Прадмова. На плошчы без слоў. Чытае Александр Лукашук. Словы зніклі тады і там, калі і дзе яны былі неабходныя як ніколі і як нідзе. Тады, у жніўні 91-го, яго выступу на плошчы чакалі тысячы людзей, з якіх у тыя імгненні назаўсёды спаўзала грамадзянства калоніі, і яны станавіліся грамадзянамі Беларусі. Плошча таксама скідала аброць імя злоснага карліка, які тырчэў пад вокнамі дома ўраду, і набывала горды назоў незалежнасці. Час, пра які ён марыў, у які верыў, які набліжаў, пераставаў быць чарадой дзён і гадзін і на вачах рабіўся найноўшай гісторыяй Еўропы. Ззаду быў здохлы пуч, вакол былі шчаслівыя сябры, перад ім быў мікрафон, але не было словаў, яго найвялікшага скарбу, які ён збіраў і вывучаў усё жыццё, ведаў іх найменшыя таямніцы і старажытныя радаводы, іх мясцовыя норавы і заморскае сваяцтва, іх званарную цвёрдасць і салодкую мяккасць. І тады ён заспяваў, як герой трох дарожанек Янкі Купалы, які абраў дарогу не на ўсход і не на захад, а тую, што вяла ў родную межаньку. І запеў жаўнер той прыгожанькі: «Гэй, гэй, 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 а ў бары тры дарожанькі». А свае словы потым вярнуліся. Яны і склалі гэтую кнігу. І сабраў Эўтах усіх жыхароў гілеядскіх і біўся з эфраімцамі. І перамаглі жыхары гілеядскія эфраімцаў са здзекам кажучы: «Вы уцекачы з Эфраіму, а Гілеяд сярод Эфраіму і сярод Манасіі». Перахапілі гілеядзяне усе браны на Ярдане, што вялі ў зямлю Эфраім. Калі які ўцекач Эфраімі сказаў: «Я хачу перайсці на той бок», гілеядзяне пыталіся: «Ты эфраімец?» Калі той казаў «не», яны гаварылі яму: «Ну дык вымаві тады слова «шыболет». Калі ён казаў «шіболет», бо па-іншаму не мог яго вымавіць, яго хапалі і забівалі каля броду Ярданавага. Тады загінула 42 000 эфраімцаў. Кніга суддзяў, раздзел 12, вершы 5-6. Заўвага аўтара. Паводле розных крыніцаў слова «шыболет» на той біблійнай тэрыторыі значыла галінка садовага дрэва, колас і бруістая крыніца, прыток ракі. Частка першая. Буцькаўшчына. Перажытая і памяць пра легенды. Прыйсці да сябе. Кожны народ народжаны ў сваім лёгасе, каб песціць маладыя дрэўцы, расціць калоще ды піць з бруістай крыніцы жыцця. Сярод шматлікіх і розных суседзяў ён мусіць аднойчы перайсці свой Ярдан. Хто мы такія? Чым мы адметныя сярод іншых? Хто я такі? Хто не пытаў сябе пра гэта, дайшоўшы да сваёй жыццёвай восені? Так было ў майго пакалення, што занадта позна зведала еўрапейскі скептыцызм і постнацыянальны нігілізм. Мы дагэтуль шукаем свой шыболет. Старазапаветная показка, напоўненая для мяне глыбокім герменэўтычным сэнсам без шпіёнска-авантурных асацыяцыяў. Як прафесійны філолог, я, здаецца, нават пішучы пра іншыя мовы і народы, усё жыццё пісаў адну кніжку эсэ. Якія мы, беларусы? Як мы адлюстраваліся ў сваім лёгасе? Мінулае для чалавека сацыяльнага, як гэта парадаксальна не гучыць, гэта не тое, што некалі было. Мінулае гэта тое, што запомнена, пра што сказана, напісана. Асэнсаваныя мемуары – гэта спроба, як бы сказалі антычныя грэкі, згарманізаваць у сабе хаос, вызваліць уласны дух і не знікнуць у часе, стаць, магчыма, працягам праз таго, хто цябе пачуе і зразумее.
І так званыя вялікія падзеі яшчэ і таму становяцца вялікімі, што нехта аднойчы пра іх расказаў, захаваўшы праз слова, малюнак, скульптуру, музыку. Шмат чаго вялікага з гэтага свету засталося для нас невядомым толькі таму, што пра яго не засталося згадак сучаснікаў. Безумоўна, успамінамі можна маніпуляваць, асабліва ў макрагістарычным дыскурсе. Маніпуляваць минулым можа не толькі адна асоба-мемуарыст. Маніпуляваць мінулым могуць цэлыя народы. Ёсць значная розніца паміж успамінамі сучасніка і успамінамі з генерацыі наступнікаў. Таму я маю, напрыклад, большы давер, так бы мовіць, да ўспамінаў Шекспіра праз ягоных герояў, каралёў, беднякоў, вайскоўцаў і рамеснікаў, чым да адпаведнага раздзелу ў сучасным трактаце кшталту «Гісторыя ангельскай цывілізацыі». Для мяне лісты да жонкі рэкрутаванага з-пад Полацку жаўнера рускай арміі, рускай я бяру ў двукосці тут, з вайны 1812 году, часам могуць сказаць больш, чым адпаведны раздзел сучаснага расейскага падручніка. Жанр так званай вуснай, штодзённай гісторыі звужае магчымасці тэндэнцыйных маніпуляцыяў. Вось тут тэрмін «штодзённая гісторыя», як ён гучыць на іншых мовах. Немцы гэта называюць «Alltagsgeschichte», ангельцы «oral history», французы «l'histoire du quotidien» ці «l'histoire orale». Праўда выпадковасці. Мемуарысты і нават тыя, хто лічаць сябе дакументалістамі, заўсёды адчуваюць падсвядомы ціск архетыпаў, паказаць тое, што падмацоўвае, так бы мовіць, прагрэсіўную канцэпцыю, адкінуць на першы погляд неістотнае выпадковае. Тады героі і падзеі атрымліваюцца настолькі выпуклыя, што хоць бяры кожную фразу і выносю загаловак, як гэта робяць журналісты. Але штука тут у тым, што тады адукаваны чытач адразу адчувае мастацкую няпраўду. У жыцці людзі не гавораць амаль афарызмамі, і падзеі не бываюць дыстыляваныя і адназначныя. У зместава-апавядальным сэнсе ў маіх нататках выпадковыя дэталі пераважаюць над рэлевантнымі, так сказаць, архіважнымі. З пункту гледжання мастацкай праўды яны складаюць аснову семантычнага тэксту. Уся праўда хаваецца ў дэталях, калі за імі стаіць думка. Мастацкая дэталь, заўважаная сучаснікам ды замацаваная ў выразным слове, не можа ці амаль не можа ілгаць. Тыя, хто добра ведаюць антычнасць, сцвярджаюць, што тады жыццё і думка ішлі поплеч, не тое, што ў наш час. Калі большасць рэагуе толькі на падзеі, а думкі і высокія рэфлексіі адкладаюцца на потым, на паліцу чакання. Ва ўспамінах пра слова жыццё і думка ідуць побач. У гэтым вертыкальнасць маіх успамінаў. Спадзяюся, што роднае слова пры мастацкім успрыманні свету дапаможа мне сказаць праўду, маляваць дэталі, так бы мовіць, на тле выпадковай вечнасці. Наколькі праўдзівыя мае ўспаміны? Як не дзіўна, пра падзеі ў сталым жыцці ў гэтым сэнсе пісаць цяжэй. Ёсць магчымасць адбору фактаў і, як бы сказаў фотааматар старой даты, ракурсу і фокусу. Пра дзяцінства пісаць прасцей. Тут усё адстаялася, падзеі, гукі, словы. Усё шмат разоў успаміналася, пераказвалася без прыхарошвання. Што ты возьмеш з някемнага дзіцяці? Успаміны дарослай памяці, як камера обскура, цягнуць усё ў свой фокус, толькі кожны раз па-рознаму выпукляючы дух узнёслага ці нізкага, у залежнасці ад стану душы, ці ад свядомага жадання намаляваць сябе лепей на тле мінулых падзеяў. На жаль, сучасныя мемуары становяцца ўсё больш мадэрнымі, чытай, цынічнымі. Аўтары дзеля дасягнення вераемнасці і шоу-эфекту пішуць адкрыта пра некаторыя рэчы, што некалькі дзесяцігоддзяў таму было абсалютна немагчыма. Як апавядальнік я стараўся быць у гэтым сэнсе як мага больш карэктным,
за выключэннем хіба раздзелаў пра ранняе дзяцінства, юнацкія гады і перыяд гадоў да 40, пасля якога я пачаў задумвацца над сэнсам быцця. Гадоў да 40 я шчаслівы прадукт натуральнага развіцця і адначасна ахвяра самарослай народнай духоўнасці з нярэдкімі праявамі амбівалентнага прагматызму. Для дасягнення праўды ў дэталях тут не пазбегнуць пэўнага цынізму. Дзіцячая і дарослая праўда. Кажуць, што добрая памяць на падзеі дзяцінства прымета старасці. Гэта абсалютная праўда. У нас у вёсцы казалі: ужо зdzяцініўся, захварэў на даўнасць. Это значыла, што чалавек пры ўспамінах пачынае прыгадваць невераемныя падрабязнасці. У еўрапейцаў ёсць цэлая цывілізацыйная традыцыя і навука – культура ўспамінаў. Псіхолагі і даследчыкі ўспамінаў, як феномену нацыянальнай вуснай гісторыі, прыйшлі да нечаканай высновы, што абсалютную большасць адстаялых дзіцячых успамінаў складаюць не ўласна жывыя ўражанні, а так званыя сямейныя легенды, стэрэатыпы. Падзеі, пераказаныя дарослымі ў прысутнасці дзяцей, якія кожны раз, у залежнасці ад аўдыторыі слухачоў, маглі мець новыя нюансы. З другога боку, псіхолагі сабралі доказы фенаменальнай здольнасці дзяцей згадваць асобныя дэталі ранняга дзяцінства, якія потым перыядычна агучваюцца і зліваюцца ў адно цэлае з пазнейшымі нармальнымі ўспамінамі і сямейнымі легендамі. Тады ўж асоба выразна бачыць карціны мінулага, чуе галасы, ўспрымае пахі і сама стварае падноўленую сямейную легенду, пераказваючы інтэграваныя і падсвядома ці ўмысна скарэктаваныя ўспаміны новаму слухачу. Так і творыцца гісторыя стэрэатыпаў. Навошта я пра гэта пішу? Каб чытач паверыў у фармальна-лагічна немагчымае праўдзівасць маіх некаторых як бы немагчымых успамінаў. Напрыклад, я не магу сам дакладна помніць, як моя сестра Лісавета згубіла мяне на клевярышчы, калі я вываліўся з куля полак, так у нас называлі пялюшкі, які яна трымала пад пахай, несучы ў другой руцэ серп і посцілку з украдзеным у калгасе клеверам. Але гэта чыстая праўда. Это пераказвалася безліч разоў. Дэталь важная, бо шмат гаворыць пра тое, як мы гадаваліся. Або іншы прыклад. Я не мог чуць, як раённы упаўнаважаны НКВД па высылках і вярбоўках у канцы 20-х гадоў зайшоў да нас у новую хату з цыгарэтай у роце і, паляпваючы пракуранымі пальцамі па вушаку, запытаў: «Ну што, шляхты, будзем на салаўкі сухары сушыць ці да чалдонаў на трылёўку паедзем?» Я не мог гэтага чуць, бо мяне тады яшчэ на свеце не было. Але і гэта чыстая праўда. Это таксама пераказвалася безліч разоў у сям'і, як гістарычная вяха нашага быцця і нашай сям'і. Я магу пераблытаць дробязі, але ключавыя словы не шляхты, салаўкі, сухары, чалдоны, трылёўка. Не пераблытаю і множную форму дзеяслова, якую часам выкарыстоўваюць, звяртаючыся да адной асобе пры размове з дзецьмі. Ну, што мы тут намалявалі? Або хворымі. Ну, як мы сябе адчуваем? І на допыце: ну што, будзем прызнавацца? Гэта ўсё мае ўспаміны. Міты, актуаліі і сантыменты. Ці на жаль, ці на радасць, не ведаю, але падобна, што я апошні сведка нашага сямейнага міту пакутаў. Унукам маім гэта ўжо не цікава. На веку кожнага пакалення пэўныя міты адміраюць, пэўныя дадаюцца. І ў кожнага народу ёсць свае пакутніцкія міты, і гераічныя. Усё гэта абавязкова.
У век лічбавых носьбітаў інфармацыі успаміны ў выглядзе здымкаў, фільмаў, аўдыёзапісаў пры ўсёй сваёй дакладнасці будуць бяднейшыя за нашыя папяровыя, вербальныя. Яны ператворацца ў экшн-кліпы і ілюстрацыі. Мне шкада нашых наступнікаў. Як кожны аўтар я зведаў мукі, шукаючы загаловак для сваіх наразаў. Некалі прачытаныя на свабодзе нататкі на блізкую тэму я назваў «Пошукі свайго выраю». Сёння праз 3 гады гэтая назва здаецца мне занадта рамантычнай. Дарэчнай здалася мне назва, якую чытач бачыць на вокладцы. Малазнаёмае для сярэднестатыстычнага беларуса слова «шыболет» – это іўрыт. Усяго толькі наша сімвалічная характарыстыка і, магчыма, нашае наканаванне. Зрэшты, Байрон і Пушкін дазвалялі сабе ўжываць гэтае слова ў іранічным сэнсе, апісваючы істотныя нацыянальныя архетыпы ў як бы лёгкім жанры. У 10 раздзеле Яўгена Анегіна Пушкін называе расейскім шыбалетам слоўца «авось». «Авось, о шибалет народный, тебе б я оду посвятил, но стихоплет великородный меня уже предупредил». Ну, тут Пушкін мае на ўвазе князя Вяземскага, які ўжо гэтаму слову прысвяціў цэлую паэму. Байрон таксама згадваў пра шыбалет, апісваючы свайго тыповага героя. Ну, Байрон, пэўна, пісаў і вымаўляў шыболет. Пушкін сказаў шыбалет, каб захаваць рытмічную карціну верша. Дык вось што ў Байрона. Joan, who did not understand a word of English, save their shibboleth, God damn. Жуан не разумеў ніводнага слова па-ангельску за выключэннем іхнага шыболету God damn. Гэта я тлумачу значэнне ангельскіх радкоў. Можна паспрабаваць без высілак і прычынна-выніковых сувязяў пагаварыць лёгка пра сур'ёзныя рэчы. Назва можа трактавацца і як развітанне аўтара з беларусцю. Мікіта Іліч Талстой, які гадоў 40 таму быў маім афіцыйным апанентам на абароне дысертацыі, прысвечанай блізкароднаснаму білінгвізму, расказаў містычны выпадак, як адна вёска перастала спяваць народныя песні пасля таго, як сталічны фалькларыст запісаў на прысягу году усе спеўныя абрады, а раённы радыёвузел потым у наступны год у прывязцы да адпаведнай даты перадаў гэтыя запісы. Вось так, сказаць і потым знікнуць у нябыт. Ад прыроды я чалавек сентыментальны і чуйны, нават да хваравітасці чуллівы да слова. Это ўсё ад маці і паэтычных краявідаў, сярод якіх я пражыў першыя гады жыцця. Край зубчаты бору і сіняя смуга палёў цешылі маё вока штодня. Калі я згадваю алегарычнае брылёўскае «глядзіце на траву», яно знаходзіць сузіральны і мілы майму дзіцячаму сэрцу працяг з іншага аўтара. Там мурашы пасуць атары, зялёнай тлі, як пастухі. Паства на сваіх і чужых радоўках была маім послухам і паэтычнай часткай жыцця. Калі б мая маці вучылася, яна, пэўна, стала Рамэнам Ролянам, а сябе я заўсёды пачуваў бы трошкі Жанам Крыстофам. У сталым узросце, калі я ўжо быў сапсаваны заходняй цывілізацыяй, у маёй памяці пачалі ажываць, як пры ЛСД-тэрапіі, нейкія іншыя з халодна-фіялетавага спектру эпізоды. Помніцца, калі я гутарыў са Светланай Алексіевіч як інфармант для чарнобыльскай малітвы і ўсё яшчэ недапісанай аўтарскай кнігі пра каханне, я мусіў сабе прызнацца, што ёсць нешта такое ўва мне ад парфюмера. Парфумер – гэта герой раману Зюскінта «Парфума», напісаны ў 1985 годзе. Гэта быў еўрапейскі бестселер на працягу 20 гадоў.
Калі я чытаю інтэрв'ю, дзе Светлана анатамізуе загадку кахання, жыцця, смерці, рэлятывізм нехрысціянскага ў маім разуменні, не прыгадваюцца некаторыя рухі маёй дзіцячай душы, якія я цяпер успрымаю зусім інакш, чым гэта было ў дзяцінстве. Атрымліваецца нейкі такі здвоены фокус, што дае відзежы, пра якія жанр аўтабіяграфічнага эсэ нават не дазваляе пісаць. Я тады пытаю сябе, ці варта лезці ў падсвядомасць дзеля разумення не толькі як, але і чаму. Амбівалентнае, дваістае разуменне і выклад згадваных падзеяў мінулага непазбежны недахоп, але адначасна і шарм мемуарнага жанру. Самае фальшывае ў ўспамінах чорна-белае маніхейства, калі аўтар ужо тады разумеў, што непрыемна чытаць і не завуалявана цынічныя прызданні слабога чалавека. Гэтыя нататкі для тых, хто збольшага ведае Беларусь. Чалавеку далёкаму яны не цікавыя. Тут, на жаль, не можа быць далёкіх прасторавых экстрапаляцыяў. Это спроба праз успаміны лепш спазнаць сябе, час і тых, з кім цябе жыццё сутыкала, яго вялікасць выпадак. Хаця маё жыццё разгортвалася ў турбулентным часе, і я нібыта быў калі-небудзь не самай шараговай фігурай у цэнтры падзеяў і нават нешта вырашаў, аналізуючы мінулае, я бачу, што мы ўсё ж схільныя перабольшваць ролю знешніх абставінаў. Мне даволі часта прыходзілася уцякаць ад абсурдных абставінаў часу, перадольваць іх, але ўсё ж свой выбар я кожны раз рабіў сам на ўсіх жыццёвых станцыях. Такіх станцыяў, паводле маіх рэтраспектыўных падлікаў, набралася аж 17. З іх толькі ў 2 выпадках я быў пазбаўлены выбару. Зрэшты, з гледзяшча экзістэнцыі, адзін выбар у чалавека заўсёды ёсць. Добраахвотны адыход з гэтага жыцця, тое, што называюць самазабойствам. У гэтым сэнсе ў маіх успамінах няма нічога эпахальнага. Проста прыватныя выпадкі з прыватнага жыцця, калі нават гаворка ідзе пра падзеі, вядомыя ў грамадстве. Тайная прага экстрапаляцыяў. Не ведаю, ці магу я сябе лічыць тыповым беларусам, аднак тое, што я разрываюся паміж усходам і захадам, як шмат хто з маіх землякоў, гэта факт. Прычым я б удакладніў, наш усход сягае далей за праваслаўную Маскву ды Канстантынополь, некуды туды далей у бок Індыі і нават Японіі. Я не кажу пра паходжанне, я кажу пра характар. Таму тут няма нічога ад фантастычных тэорыяў паходжання літоўцаў ад рымлянаў, а назвы Масква ад санскрытскага Москво, што паводле расейскага пісьменніка і патрыёта Югава абазначае аб'ядноўваю. Калі японец можа не баставаць, працаваць на фірму як прыгонны, мець адпачынак 1 тыдзень на год і гаварыць з начальствам выключна з ангельскай інтанацыяй «understatement», пра што іранічна тонка заўважае Барыс Акунін, то чым мы не японцы? Калі Зігмунд Фройд у сваіх лістах да Ромена Роляна тлумачыць, што разумець Індыю і ўсход яму перашкаджае элінскае пачуццё меры, па-старэчна-грэцку «софросюне», габрэйская цвярозасць ды філістарская баязлівасць, то чым мы не наступнікі антычнасці, габрэйскасці ды еўрапейскасці? Тут я даў іранічны пасаж пра нашы амбівалентныя рысы, якія ў залежнасці ад балансу могуць плаўна перацікаць у вартасці. А ёсць жа наша нешта, што абсалютна блішчыць. Сузіральнасць Якуба Коласа, Кузьмы Чорнага, Янкі Брыля, у траве, дубах, вершалінах шумлівых бярозаў, хіба яна менш глыбокая, чым японскае любаванне сакурай? У сваіх успамінах я не буду зашнуроўваць свае грудзі і сэрца. Будзе і Фройд, будзе і Купала з ягоным касмічна-усходнім. Крылатыя стварэнні з выраю па млечнаму пуці плывуць як шнур.
і, творачы малітву шчырую, сваіх шукаюць кінутых пячур. Мне здаецца, што ў шчырых успамінах, ідучы шляхам сэрца і розуму, дарэчы, паводле старзапаветнай традыцыі орган спазнання знаходзіцца ў сэрцы. Дык вось як і ў сапраўднай, неканструяванай паэзіі можна прыйсці туды, дзе яшчэ ніхто не быў, і зрабіць сваё невялікае адкрыццё. Ва ўсякіх мемуарах можна знайсці паэзію адкрыцця. Жыццё чалавека – гэта бесперапынны выбар і самаапытання. Выбар можа быць прагматычны і метафізічны. Нацыянальнае самавызначэнне, ці, як цяпер часцей кажуць, самаідэнтыфікацыя, на мой розум і эмацыйны досвед, як працэс і як вынік, рэч больш метафізічная, унутрана трансцэндэнтная, чым прымітыўна дэтэрмінаваная, асабліва ў этнічных кангламератах, да якіх можна аднесці і нашу Беларусь. Пра гэта я спрабаваў даводзіць некалькі гадоў таму у часопісе «Архэ». Свае амаль 70 пражытых гадоў паводле самаідэнтыфікацыі я мог бы умоўна раздзяліць на дзве часткі – будзькаўшчына і бацькаўшчына. Першыя 35 гадоў я пазнаваў сябе праз сябе, астатнія праз Беларусь. І тады яна адкрылася мне, як мой невыказаны шыболет, жыццядайная крыніца, зялёны парастак і спелы колас. Той, каму хопіць цярпення прачытаць усе гэтыя нататкі, заўважыць, што мае ўспаміны – гэта імгненныя здымкі прасторы і часу, убачаныя і пачутыя праз жыццёвы досвед аўтара. Кіркегор некалі заўважыў, што з гледзішча структуры душы чалавека заслугоўвае ўвагі тое, смяецца ён больш ці плача, бо кажуць жа, што плач прыдумаў Бог, а смех чорт. Падзяляючы гэтую мімалётную імпрэсію вялікага філёзафа, я ўсё ж не схільны прыхарошваць сваю натуру. Некаторыя эпізоды ўласных успамінаў здаюцца мне самому сцэнкамі шэльмаўскай прыгодніцкай аповесці. Няўжо гэта ўсё было? Калі вам пачне здавацца, што маёй рукой водзіць злы нячысцік, прыгледзьцеся ўважліва, ён толькі усміхаецца. Для майго пакалення класычны беларускі Багушевішаў чорт, які рагатаў у балоце, згінуў. Кніжку можна пачынаць чытаць з любой часткі, кожны раздзел самадастатковы. Цешу сябе тым, што можа нешта з перажытага мною кране чуйную струну у розуме і сэрцы добразычлівага чытача. Беларусь і Еўропа майго дзяцінства. Нашыя зарачанне і прыхадні. На пачатку краявід майго дзяцінства, паселішча двароў на 20 з даволі пашыранай у Беларусі назвай Будзькаўшчына, абмяжоўся зубчатым краем бору, полачыны паміж ветраным, вушачай і празарокамі. Потым я паступова знаходзіў новую, большую Беларусь, вобмацкам ідучы следам за мовай, якая пашырала мой дом. Захад з Вільні і панарскім узвышшам, дзе мы мелі радню, па гаворцы нагадваў нешта шчымліва блізкае, як бы я тут некалі даўно-даўно жыў. Міцкевічаў ліздейка з пана Тадэвуша, што на гары Панарскай на мядзведжай скуры ляжаў, здаецца мне цяпер зусім рэальным дзедам, які ж, канешне, гаварыў па-нашаму. Каля блакітных азёраў, дзе аднойчы назіраў абрад жаніцьбы цярэшкі, дакладна так, як у нас, я адчуваў сябе зусім як дома. Пазней я адкрыў для сябе беларускамоўныя вёскі пад Вялікімі Лукамі, Невелем, чуў родную мову у Рудні і Сутоках пад Смаленскам. Дарослым у акадэмічных экспедыцыях я прывандраваў на поўдзень да заліўных прыпецкіх сенажацяў з дубамі-адзінцамі
і плоскага ды чужога для майго паўночна-ўсходняга ўспрымання берасця. Так малая радзіма Буцькаўшчына злілася з большай этнічнай бацькаўшчынай. Гомель у пэўнай ступені Магілёў і нават Мінск, дзе я пражыў агулам 55 гадоў, доўгі час здаваліся мне чужымі. Этнічнае пачало пераходзіць у нешта большае толькі ў другой палове жыцця. Тое месца, дзе я пражыў першыя 13 гадоў, я невыпадкова назваў паселішчам, бо мае этымалагічныя веды перашкаджаюць мне назваць яго вёскай. Авестыйская «віс», лацінская «віцус», стараславянская «весь» усё ж абазначаюць нешта накшталт больш-менш упарадкаванага шэрагу пабудоваў. Наша ж Буцькаўшчына тулілася ў раскідак, сярод парэзанага ландшафту, па ўзгорках і бліжэй да Бальшаку, ды некалі даволі паўнаводнай ракі без назвы. Мая радзіма уяўляецца мне нейкім інфлянскім бабілёнам, прышляхаванай пляцоўкай і выспачкамі, дзе суіснавалі стагоддзямі балты, крывічы, нарманы, германцы ды габрэі, расцярушаныя вакол полацкага гістарычнага прыцягнення. Усіх яднала адна мова беларуская, такое нейкае ВКЛ у мініятуры. З этой нагоды я, напрыклад, вельмі добра адчуваю памежнага, я стаўлю двукосце, нямецкага пісьменніка Яганнеса Баброўскага, у творах якога побач жывуць палякі, літоўцы, немцы ды габрэі. Ягоная аповесць «Левінаў млын», як пра нашу Буцькаўшчыну. Полацкія ды балтскія прыметы так і вытыркалі ў нас у штодзённым ужытку. «Высах, як баболевы рэліквы», казалі ў нас. У Полацку адзін час захоўваліся баболевы рэліквы, мошчы. Або «Што ты разгнездзілася, як рагнеда?» Так маглі сказаць пра няўклюдную жанчыну. Магчыма, алюзія на тое, што гістарычная рагнеда папусцілася да згвалтавання. «О, гатоўка з Полацку! Во, уставіў свае 3 грошы. Глянь, і ён прыйшоў, цюк-дзяцюк. О, святы баболя!» Значыла прыблізна тое, што «О, Езус Марыя!» Не адзін Гаўрыла ў Полацку мела шмат сэнсава-сітуацыйных адценняў. Бывае шмат людзей з аднолькавымі імёнамі, або «І ты зможаш, ты не зломак», «Усё будзе як у людзей», «На ім свет клінам не канчаецца», это ўсё рознае ўспрыманне гэтага выразу, не адзін Гаўрыла ў Полацку. Праразалася нешта і пра Вільню. Памятаю пры бабуньку прыказку «Вільня дзіўна, ды мухам цяжка». У горадзе цяжка жыць. Пры гэтым расказвалася пра спрэчку 2 мух – вясковай мухі і віленскай мухі. Каму лепш жыць? Віленская муха кажа вясковай: «У вас так усё некультурна. Гаспадар цябе лыжкаю булёне зловіць і праз вакно. А мой мяне відэльцам, як паненку, падчэпіць, абцалуе, ды ў вазон пад альяс на сонейка пакладзе. Ляжу, як паня». Вясковая ж адпавядае: «Як я ў булён пападу, дык мой гаспадар мяне апалонікам як падчэрпне, ды праз вакно на выган. Дык моя ўся радня месяц корміцца». Адпаведна быў варыянт: «Ага, у Вільні мух аблізваюць. Тут адцення, што ты несянешыцу гародзіш». Літуанізмаў вакол было столькі, што мне цяпер гэта здаецца як нейкі сон. Вось драўгу сябру сабе знайшоў, як паблажліва адмоўны эпітэт. Шалтаноцыя клёцкі, астуджаныя, з халодным носам, прадаўгаватыя, крапаныя мясам клёцкі. Або гульня ў куту. Дзіця з завязанымі вачыма шукае гульцоў, якія туляцца па кутках хаты, і паўтарае «куту, куту, куту». Так і чую латышская ды літувіцкая «курту». Дзе ты? Або «сівы як яблыня»,
гаварылі пра старога чалавека. Дакладна такое параўнанне ёсць і сёння ў літоўцаў. Не ведаю, хто тут у каго пазычаў, але шмат што мы гаварылі з літоўскай афарбоўкай. Цаца, бурбуліць, абжыргаць, бусіняць, буч, ціплюк, чырва, цукрыня, бульбоўня, памёты. Памёты так называлася абложная неапрацаваная земля, часта зарослая хмызняком. А ад Александрыны, нашай суседкі, што была замужам за латышом, а прозвішча трошкі пазней, па сёння памятаю языкаломку. Гультай з гульты скок і не глыткая з глотаў. Гульта па-латышску значыць ложак. Гультай вымаўляўся тут з націскам на першым складзе. Это пра таго, хто жарэ ды спіць. Глыткі значыць смачны, што хутка глытаецца. Тут яшчэ ёсць і фрывольны падтэкст. У нас жанчыну гультая маглі назваць гульта. Як гультай з гультаіхай, або гультай з гультаіхай добра паспіць, ды тады ўсё смачнае. Шляхты ды шведы. Так часам с адмоўнай пазнакай, як нянаськіх, называлі некалькі нашых двароў суседзі зарачане, бо жылі за рэчкай. Як я цяпер магу меркаваць, шляхтамі называлі галоўным чынам сем'і з прозвішчамі наскі, кшталту барманскі. Як шляхты часцей фігуравалі паспяховыя гаспадары: Шпілецкі, добры пчаляр, Жахоўскі, грамацей, Барманскі з мянушкай Кузюля, бо быў працавіты як кузурка і ўсё меў рабіць. І Садоўскі, мой бацька, працавіты, справядлівы, моцны, стайно, і заўсёды слухаў жонку. Быў яшчэ адзін Шпілецкі, гарманіст, які часта напіваўся і засынаў, паклаўшы гармонік пад галаву. Яго шляхтам не дражнілі. Шляхтаў зарачане лічылі ганарыстымі. Недзе ў глыбіні дзіцячай памяці ў мяне захавалася першае пачуццё крыўды на бацькоў, што нас дражніць. Хацелася быць як усе. Усе гэта большасць, тыя зарачане. Памятаю аднойчы, калі маці зашчапіла нас у хаце з вуліцы і не пусціла за рэчку глядзець, які матацыкл прывёз з Поркала-Ут дэмабілізаваны Коля Сіськевіч. Поркала-Ут – гэта арендаваная СССР у Фінляндыі вайсковая база пасля заканчэння Другой сусветнай вайны. І вось калі мы сядзелі ў хаце зашчэпленыя, зарычанскія падшыванцы выводзілі ў нас пад вакном мелодыю кшталту сучаснага рэпу. У гэтым маёнтку на краю памётаў водзяцца апосталы і дзікуны. Апосталы ў нас чамусьці часта ўжывалася з адмоўнай канатацыяй. Пазней, калі я пайшоў у школу і зразумеў сваю абсалютную перавагу перад зарычанскімі абібокамі з іхнымі бацькамі-п'яніцамі, пачуццё крыўды на маці змянілася на павагу. Акрамя шляхты, на нашым баку былі аселыя сем'і з даволі экзатычнымі прозвішчамі: Карл Бруквін, Якаў Фрыдрых, зводны брат маёй маці, якая мела такое ж дзявоцкае прозвішча, Адольф Падзява, Франц Шнітка, Вальдемар Кінстач, Цід Гімра з выбухным «Г», Альфред Лавейка. З незвычайных дзіцячых імёнаў, незвычайных я зноў бяру двукосце, тады я ўспрымаў іх як звычайныя. Памятаю такія: Вольдат, Марта, Крыстоф, Зузана, Пятра ці Пятруля, Крыстына. Это афіцыйнае напісанне. Это я добра памятаю, бо маці наша была лістаноскай, і мы, памагаючы разносіць почту, чыталі адрасы на капертах. На мясцовы лад прозвішчы ды імёны гучалі іначай: Карла, Якуб, Адоля, Антось, Пятрусь, Фрэцька. Цід не змяняўся. Жонкі зваліся адпаведна: Карліха, Якубіха, Адоліха, Антосіха, Петрусіха,
За рэчкай жыла Петрачыха і Ціціха. Муж быў Ціт. Маю маці звалі Вінчыха. Бацька быў Вінцэнты або Вінка. Як экзатычнае, што ўжо засынае ў памяці, успрымаю цяпер тое, як мы называлі нашу цётку Анету, муж якой быў Міцька. Яе звалі Мітчыха з двумя «ч». Калі-небудзь жанчын называлі паводле прозвішчаў іхных мужикоў. Калі з імёнаў было цяжка нешта выкруціць па-мясцоваму. Лавэйчыха, бо цяжка сказаць Фрэдчыха ці Альфрэдзіха. Шнітчыха. Ад Франца цяжка ўтварыць жаночую форму, а ён быў шнітка. Было шмат парных жаночых імёнаў. Прануся, Пятруля, Міхаліна. Утваралі жаночыя апелятывы і паводле прафесіі мужа. Каваліха, аграноміха. Тады ўжо і дзеці маглі называцца адпаведна. Стася Кавалішка. Асабліва пасля смерці бацькі ці калі маці была галоўная ў доме, або Тэкля аграномішка. Калі наша бацькі не стала, нас пачалі называць Наташчыкі. Петька Наташчык, або дакладней, Наташчык самы меншы. Цікавая гісторыя была з адной дзявоцкай мянушкай, якую новыя людзі ўспрымалі амаль як традыцыйную сямейную – Лісавета Сапялішка. З прозвішчам Сапега, якое сустракалася ў суседняй вёсцы двор Саланевічы, або з тым, хто грае на сапёлцы, яна не была звязаная. Паводле фармальнай логікі, тут павінен быў фігураваць нейкі таямнічы сапель ці сопель. А было ўсё так. Бацька гэтай дзяўчыны меў праблемы з носам. Быў, як бы яшчэ сказалі, вазграты. Цяпер, можа б, сказалі, што ён меў хранічны насмарк або паліпы, а можа, трэснутае паднябенне. Ён чамусьці пра слова ўстаўляў дарэчы і недарэчы слоўца «цяпер». А ў яго бедненькага, простой фізічны недахоп атрымлівалася «сапель». Так і пайшло. Сапель ды сапель. Вось і дачку сталі называць Сапялішка. З узгаданых дзіцячых імёнаў Вольдат перарабляўся на Вальдука, Пятра на Пятрулю, Вальдэмар на Володьку, Крыстына на Хрысціну або Хрыстыну. Марта і Зузана не паддаваліся пераробку. Былі яшчэ імянушкі. Карла Бруквін – Латыш, дзеці адпаведна латышонкі, Якуб Таптун, Адоля Сракадул, Крыстоф Шапка 40 клёцак, Ціт Малацьбіт. Латыш, Таптун і Сракадул, бадай, не патрабуюць тлумачэння. Адкуль Шапка 40 клёцак? Расказвалі, што ў блякаду Крыстоф заклаўся з нейкім партызанам на сваю янотавую шапку, што з'есть за адзін раз 40 клёцак з душамі, з дранай бульбы, усярэдзіне мяса і абсмажаныя ў сметане. Не атрымалася, і шапку прайграў, і сам ледь не памёр. Чаму Ціт Малацьбіт? Ягоная даволі рэдкая імена фігуравала ў вядомай показцы. Ціт, Ціт, ідзі малаціць. Да гэтага ж ён сапраўды быў не вельмі злы на працы. Як мне здаецца, упершыню ў жыцці я задумаўся над тым, як нашыя імёны раствараюцца ў суседніх і чужых ужо 19-гадовым дзіцюком у 1959 годзе. А было гэта так. Шукаючы чарговую станцыю жыцця, я пішу гэта ў двукосі, па дарозе з Ярослаўля, уцёк з ваенна-фінансавай вучэльні, аказаўся я ў Маскве. Купляю раніцай на Ярослаўскім вакзале газету «Ізвесце». Чамусьці звяртаю увагу на групавы партрэт маладых дзяўчат у камбінезонах і шыракаполых касках брылях ліцейшчыкаў на першай старонцы. Чытаю подпіс. Камуністычная брыгада Сцержэншчыц заводу імя Ліхачова, прозвішча брыгадзіра ў цэнтры Садоўская Ніна. Пазнаю, гэта наша Яніна з Забораўна, моя траюродная сестра, што паехала па вярбоўцы ў Смаленск у фабзаўвучэльню. От, думаю, корэспандэнт імя пераблытаў, ці ў тыпаграфіі памыліліся і першую літару прапусцілі. Яна ж была Яніна,
а тут яна Ніна. Ёсць адрасы здымак інтэрнату, дзе культурна жывуць перадавікі вытворчасці. В Маскве маю пэўныя пляны, таму трэба недзе зачапіцца на пару дзён. Кірую в інтэрнат, дзе жыве мая сваячка. Назвы вуліцы не магу цяпер згадаць, знайшоў хутка на метро. Дзяжурны прапускае, паказваю часовае пасведчанне, што замяняе пашпарт. Відаць, што паводле пасведчання сваяк таксама садоўскі. Стукаю ў дзверы пакою, якія назваў дзяжурны. Ніхто не адзываецца. Стукаю ў дзверы побач. У дзвярах з'яўляецца постаць п'янаватага дзіцюка, потым твар таксама не вельмі цвярозай дзяўчыны. Я ў курсанцкай форме. Пытаюся пра Янину Садоўскую. Какую Янину? Ах, эту трудягу из Беларуси! А ты что, ейный хахель? Больно молодой. Ты смотри, так она Янина. Маладзён пачынае рагатаць, хахоча і п'янаватая сяброўка. У глыбіні пакою чуваць яшчэ адзін жаночы голас, які ўліваецца ў смехавы хор. Мне кажуць, што моя знаёмая на змене і з'явіцца пасля абеду. Заходжу яшчэ раз пад вечар у інтэрнат. Яніна ўжо дома. Прывітаўшыся, яна адразу кажа: «Што ж ты нарабіў? Ужо ўвесь інтэрнат смяецца, што я Яніна. Я ж тут пішуся як Ніна». Тут жа ўся ліміта з Падмаскоўя. Зрабілася мне прыкра на душы ад сябе слабога, што пайшоў шукаць часовага падсуседства сваячкі Яніны, што перафарбавалася ў Ніну ад пачцівасці перад дурной і п'янай падмаскоўнай лімітой. Не застаўся я на Нінін пачастунак і пайшоў начаваць на беларускі вакзал. У Буцькаўшчыне на тым баку за рэчкай, або, як казалі, на сяле, сярод тутэйшых з прозвішчамі Любчык, Прыстаўка, Мароз, было немало прышлых з ліку атабарных вайскоўцаў і прысланых упаўнаважаных. Навалач і пустадомкі, такімі словамі называў іх тутэйшы люд. Адзін з прышлых з мянушкай Панімаяш меў старазапаветнае імя Анах, а ягонага меншага сына звалі па-савецку Кім, ад пачатных літараў у словах калектывізацыя, індустрыялізацыя, механізацыя. Мянушка Панімаяш відавочна ўтварылася па аналогіі са словам такім як звадыяш, масіяш, з янога слоўца «панімаеш», якую ён устаўляў бязмерна часта ў сваіх начальніцкіх маналогах. Паводле ўспамінаў старэйшых, менавіта прыхадні былі галоўнымі актывістамі падчас добраахвотных вярбовак у Сібір напрыканцы 20-х, калі пасля рыскай дамовы адсяляўся ад белапольскай мяжы, я ўсё ў двукосці пішу, нерускі элемент. Пра аднаго з іх я ўжо згадаў на пачатку кніжкі. Бацька з братамі і маці сталі добраахвотнікамі, канешне ж, у двукосці, і паехалі ў той маразяны Сібір. Сібір у нас быў мужчынскага роду. Это ж Сібірам пахне. Хто пабываў у тым Сібіры, пра таго казалі рыштант Сібірака. Пад Томскам бацькі пахавалі першую дачку Леанілу. Неяк абставіны склаліся так, што яны змаглі хутка вярнуцца дадому, яшчэ задоўга перад вайной. Два бацькавы браты Антош ды Браніслаў зніклі падчас хапуна 1937 года. Абодва былі выразныя ворагі народу. Поза Польшчай, маючы пэўную адукацыю, працавалі ляснічым і лесніком. Матчыну сястру Анету выслалі ў Казахстан, у Талды-Курганскую вобласць разам з дзецьмі і мужам. Выратавала іх тое, што дзядзька Змітрок, Анецін муж, быў добры садоўнік і агароднік, і неяк схітрыўшыся, прыхапіў з сабою ў высадку ладную торбачку насення. Там праз 2 гады, як Рабінзон Круза развёў агарод, стаў добрым гаспадаром сярод ссыльных. Іхная высылка мне яшчэ помніцца тым, што пасля вайны яны прысылалі нам пасылкаю разам з рысам і кішмішам школьныя сшыткі. Дагэтуль памятаю, што па-казахску сшытак называецца дэптэр.
Шмэрка Шандзялоўскі. Згадваецца часты пасляваенны госць Буцькаўшчыны Шмэрка Шандзялоўскі. Не ведаю дакладна, ці гэта ягонае сапраўднае прозвішча, ці яго так звалі таму, што ён жыў у далекаватай вёсцы Шандзялы, адкуль прывозіў да нас газу, іголкі, мыла, шарпы, косы ды іншыя гаспадарчыя дробязі. У нас без усялякага здзеку габрэяў называлі жыдамі. Жыд увогуле быў сінонімам гандляра. Вось у жыда купіла, магла сказаць маладзіца, паказваючы нейкую рэч. Як памяць ад Шмэркі, у Буцькаўшчыне засталіся не толькі тачылкі для нажніц і кірагазы, але вясёлыя і сумныя прыпабунькі, показкі ды слоўцы. Твой сачас, як хаймаў зараз. Прасталытая самадайка. Больш паплачаш, менш пасюкаеш. Як у Вільні была, чай і кофе піла. Каб на цябе харгол. Саранча мусіць. Шмэрка заўсёды атабарываўся на нашым баку, бо дзеці прышлых буцькаўцоў з сяла дражнілі яго усякімі брыдкімі словамі, бегучы ўслед за фурманкай з гандлёвым скарбам. Мы любілі слухаць шмэркавы аповеды. Ён калі-небудзь прасіў застацца ў нас на начлег, бо баяўся, што позна вечарам па дарозе дадому могуць адабраць ягонае майно. За начлег на возе ў нашай паветцы ён звычайна нешта даваў. Напрыклад, маці тытунь турэцкай гадоўлі ў сушаных калевах. Пасля Сібіру маці пачала паліць, бо так ратавалася ад нейкага заразнага чаўдонскага кохліку. Паліла да самай смерці. Мы, дзеці, гатовыя былі біцца за тое, каму крышыць маміну табаку. Мы ўжо станавіліся, так бы мовіць, табаказалежнымі. Было страшэнна прыемна ўдыхаць незвычайна смачны тытынёвы пах, асабліва тады, калі хацелася есці. А пасля вайны, асабліва вясною, есці хацелася заўсёды. Ад Шмэркі я ўпершыню пачуў ідыш. Ён гаварыў на ідышы з сваім пляменнікам, які прыязджаў разам з ім на возе або паперадзе на ровары. Цікава, што ў шмэркавым ідышы я чуў шмат нашых слоў: хмарне, завірухе, станік, скарпетен, ашалікал, шлейкес, акофтал, чарніцес, шчавей, майткес, ашпільке. Нават памятаю цэлую фразу, якую ён паўтараў, хвалячы чаравікі з новымі саюзка і падэшве. Дzi падэшве is фун ледер, ні фун гуме. Падэшва скураная, не гумовая. Вечарам, выпіўшы паўкілішка бімберу, ён па-змоўніцку шэптам рэцытаваў: «Дзякуй Сталіну грузіну, што абуў нас у разіну». Калі-небудзь ён прывозіў самаробную едлаўцоўку з западнай, якую называў на італьянскі манер крамбамбулі з націскам на другім складзе. Шмэркавы ўрокі ідышу, не лічачы пачутых ад суседзяў літоўска-латышскіх слоўцаў, былі першай брамай маёй вучонасці ў замежных мовах. Тут варта згадаць адзін камічны эпізод. Калі ў 5-й класе ў вёсцы Гімрава, кіламетр 3 ад нас, дзе палова жыхароў мелі прозвішча Гімра, мы пачалі вывучаць нямецкую мову. Нашым першым выкладчыкам быў дырэктар школы Гесьман Михаил Яфимович, габрэй. З вайны мы ведалі шмат нямецкіх словаў: «Хэнде хох», «цурык», «зупе», «мутер», «фатер», «кіндер», «брод», «аер», «ахтунг», «тыфус». Урокі праходзілі весела. Падручнікаў для першага году навучання не было зусім. Наш выкладчык вучыў нас у асноўным вусна, прамым метадам, так бы мовіць. Нешта мы спрабавалі пісаць: «Wir bauen Fabriken und Traktoren». Мы будуем фабрыкі і трактары. І вучылі на памяць вершы. Я быў найлепшы вучань. Нямецкая мова нашага настаўніка была лёгкая і вясёлая. Праз паўгоду нам прыслалі настаўніцу з раёну. Памятаю прозвішча, яна мела такое шляхетнае, пальчэўскае. На першы урок яна прынесла нам нейкія раздрукаваныя аднолькавыя каляровыя плакацікі і папрасіла чытаць нямецкія подпісы ў голас.
Мы чыталі па чарзе, не перакладаючы. Настаўніца хвіліны дзве моўчкі слухала, а потом неяк скрывілася, як бы у яе забалелі зубы ці нешта попало ў горла, і нічога не сказаўшы, выбегла ў настаўніцкі пакой, пакінуўшы клас. Там ушчылася нейкая сварка. То чуўся пісклявы голас немкі, то прыцішаны барытон дырэктара. Пазней мы даведаліся, што быў скандал. Прыязджала праверка. Высветлілася, што наш дырэктар амаль паўгоду выкладаў нам трасянку з ідышу і нямецкай. Новая настаўніца злосна выпраўляла нашы ідышызмы і перадражніла вымаўлення, асабліва інтанацыю. Мы немку за это не любілі, надзло ёй выводзілі, як малі, пытальныя сказы з габрэйскай інтанацыяй і шкадавалі дырэктара. От хутка ад нас паехаў, а не праз гэтую гісторыю. У яго захварэла жонка на нейкую дрэнную хваробу. Гаварылі, што яна неўзабаве памерла. Яе звалі Глафіра. Яна была вельмі прыгожая. Калі цяпер заходзіць гутарка, дзе нам быць? У Еўропе ці з Масквой разам? Для мяне гэта бессэнсоўнае пытанне. На нашым баку, як мы казалі, на нашых выспах, у Буцькаўшчыне, да 13 гадоў я ўжо жыў у супольнасці еўрапейскіх народаў, сярод продкаў латышоў, габрэяў, літувісаў, нейкіх даўно аселых заходніх ці паўночных еўрапейцаў. Тут усе былі свае, тутэйшыя, роўныя. Усе гаварылі па-мясцоваму, па-беларуску. Я сам дагэтуль дакладна не ведаю, хто была мая маці з ейным ненашкім, як казалі зарычані, прозвішчам Фрыдрых. Я таксама не ведаю, чаму яна пасля смерці бацькі перайшла да сваё дзявоцкае прозвішча. Можа, гэта для яе было важна. Цяпер гэта ўжо тайна. Наколькі мне помніцца, у нас ніколі і нікога асабліва не цікавіла, якога ты паходжання. На нашым баку ніхто нікога не дражніў, злосна паводле нацыянальнай прыметы. Дражніліся зарычані прышлыя. Нашы маглі толькі лёгка пакпіць. Карлу Бруквіна мы пачалі называць латыш, а ягоных сыноў латышонкамі, услед за прышлай большасцю, але нават без макулінкі непрыязнасці. Той самы Шмэрка Шандзялоўскі сам расказваў жарт-покацку пра тое, як Хайм з мужиком дзялілі, каму які мех несці. Было два мяхі, адзін цяжкі, другі лёгкі. Хайм схапіў лягчэйшы. Па дарозе пасварыліся і пачалі мехамі біцца. У мужика ў мяху быў цяжкі прас, а ў Хаймавым мяху трошкі хмелю. Вось Хайм і будзе гаварыць: а ў маім мяшку было трошкі хмелю ў ражку, дык я па мужику як упяру, дык ён і пабег, як сабака, а ён па мне бац, дык я і ляжу, як той пан. Фігура іроніі, як у той показцы пра мух. Прышлыя, што жылі на сяле, сярод якіх было шмат прыхадняў з вайсковага гарадка, колькасна пераважалі ліцвіноў. Так маці называла тамтэйшых з нармальнымі прозвішчамі кшталту Мароз, Глебка, Любчык. І вось тыя прыхадні хутка запанавалі за рэчкай. Пачаліся бойкі, п'янкі, гулі, сямейныя закалоты. Цяпер бы я, пэўна, гаварыў нешта пра дрэнных расеяцаў, мігрантаў і гэтак далей. Тады нашы бацькі і старэйшыя нічога такога не гаварылі і не шапталі. Тады гаварылі проста пра дрэнных прышлых людзей, якія хочуць усё павярнуць на свой капыл, што это нейкая навалач і пошасць на наш край. Расейцы не заўсёды асацыяваліся з гарадскімі. З вайны помнілі партызана Ціханова з Тамбоўшчыны, які надта добра спраўляўся па гаспадарцы і ўспрымаўся як свой вясковы. За гэта нехта з прышлых даў яму мянушку кулак. Ціханаў спрабаваў гаварыць па-нашаму, за што яго ўсе вельмі любілі. Ён быў чалавек з добрай душой. Нашы неяк прыглядаліся да людзей, не спяшаліся даваць характарыстыкі ці мянушкі. Смяяліся толькі з тутэйшых, хто на людзях спрабаваў ламацца на гарадскі манер. Чамусьці ўсіх вельмі смяшылі словы «ешщо»,
і «щас», якія гучалі з вуснаў раённага фінагента, што прыехаў аднекуль здалёку будаваць у нас новае жыццё. Я сам сабе у нейкім дарослым віртуальным уяўленні запомніўся з ранняга дзяцінства як шчаслівы шчанюк, які сядзіць сярод расцвілага поля дзьмухаўцоў, што сягае да самага неба. Гэтае поле – мая буцькаўшчына, запоўненая хорам гарманічных галасоў. Яе лёс нагадвае мне старажытна-грэцкую трагедыю. Знаўцы сцвярджаюць, што грэкі пік трагічнага катарсісу зведвалі не ў момант смерці галоўнага героя, а калі гінуў хор, неадменны атрыбут старажытна-грэцкай трагедыі. У нашай буцькаўшчыне не было герояў, ні галоўных, ні другапланавых. Быў толькі хор. Яго не стала. Мне здаецца, што я пакінуў гэта райскае месца, гэта быў 1953 год, калі там з'явіўся першы прывід разбурэння. Меліяратары пачалі высекаць параснікі, што пакрывалі берагі нашай даволі воднай і рыбнай безыменнай рэчкі. Это было разбурэнне нашага Ярдану. Абсеклі галінкі, высохлі дрэвы, высохлі крыніцы. Знік наш вербальны шыболет. Я хіба апошні сведка з таго куточка эйкумены. На старых хацішчах засталіся толькі 3 хаты, купленыя цяпер прышлымі дачнікамі. Гара з назвай Крутуха, дзе мы будавалі падгоб, трамплін, і каталіся на самаробных лыжах, упаўзла ў зямлю і зморшчылася, як пральная дошка. Старыя памерлі, маладыя разляцеліся. Калі б сучасны немец ці француз прачытаў гэтыя мае моўна-этнаграфічныя ўспаміны, ён бы, пэўна, пашкадаваў запозненага усходнееўрапейскага нацыяналіста. Розумам магу пагадзіцца з гэтым шкадаваннем, але дадам. Такое яны ўжо перажылі у эпоху Фіхтэ і Напалеона, калі першы звяртаўся да жыхароў Берліна з сваімі патрыятычнымі антыфранцузскімі лістамі. Калі Зміцер Бартосік, як мне здаецца, нашчадак колішняга фіна-вугорскага Барташа, прыедзе ў свайго чарговае падарожжа ў нашу цяперашнюю буцькаўшчыну, ад якой засталася толькі назва, ніякіх латышоў, шведаў ды ліцвіноў ён там ужо не знойдзе. Вось такая беларуская драма новага часу. Ні словаў, ні рэчкі. Пра што помніцца? Падумаеш, трагедыя, скажа скептык, вёска знікла. Ці мала паселішчаў знікае? Але я не пра паселішчы і хацішчы. Знікае лёгас, падстава духу, сувязь наваколля і слова. Чалавек перастае бачыць слова. Знікае радаснае валоданне словам, пра што некалі пісаў Купала. Можа, это банальна гучыць, але пакуль жыла маці, я адчуваў нейкую повязь з тым моўным космасам. Кожны раз можна было чакаць нечаканай моўнай паслядоўнасці з вуснаў маці і прытым глыбіннай выразнасці. Для мяне слова буцькаўшчына эмацыйна мала афарбаванае. Яно хутчэй кніжны літаратурны сімвал радзімы. У маім дзіцячым свеце панавала маці у мове, у паставе, у спевах, у манеры трымацца. Сямейных легендаў пра бацьку захавалася мала. Ён больш быў па-за домам, на адходніцтве, на працы ў калгасе, на фінскай вайне, у польскім паходзе, у партызанах. Эмацыйных падрабязнасцяў пра бацькава юнацтва я чамусьці не чуў ад маці. Запомнілася толькі, як маці расказвала, што бацька быў вельмі дужы,
і, будучы маладым, ужо як быў жанаты, на вясёлках і бяседах, калі трошкі выпіваў, станаўся вельмі гадарысты і датклівы, таму часта кідаўся ў бойку з крыўдзіцелем, часта уяўным. Тады маці ўжо рушала ў клубок спрэчнікаў, абшчэплівала свайго вінку за шыю і ласкава гаварыла: «Ты мой дзядок, самы лепшы, самы гожы». Як цяпер чую голас маці: «Калі я ўжо на ім павісну, ён ужо тады і не пашавеліцца, бо сам ніколі мяне пальцам не крануў». Бацька наш памёр дома, паранены ў партызанах пры першым адступленні немцаў, калі мне быў 6-й год. Ягонага моўнага партрэту я не магу прыгадаць. Памятаю толькі, як ён спяваў таямнічы для мяне куплет, як бы звястуючы, што падзе паранены і падзе на траву. Далёкая прошча – гэта мая цёшча, зялёныя кветкі – гэта мае дзеткі. Я чуў прошча і думаў, што гэта нейкі цёмны лес. Мой брат Толік толькі сцвярджае, што там было слова «рошча». Але чаму тады кветкі? Пазней я сустрэў у купалы, як у прошчу палек будзе ісці чалавек, і мой успамін набыў пэўны містычны флёр. Памятаю яшчэ, як бацька, прыгінаючыся, каб не стукнуцца галавой аб верхні вушак дзвярэй, заходзіў у хату, чэрпаў конаўкай вады з ведра, піў прагна, што аж па вусах цякло, бо яго вусы, праўда, былі. І з папрокам звяртаўся да большых дзяцей, што не звярталі на мяне ўвагі. «Ну што паселі, бярыце мальца! Ужо, відаць, даўно адзін каб вэнчыцца». Я любіў, каб са мной гулялі, асабліва, каб чыталі кніжку, як расказвала маці роў бацькавым голасам: «Бярыце мальца!» Калі мяне не бралі, я разводзіў рукамі і пакрыўджана выводзіў: «А яны мальца не бяруць!» Гэта бадай і ўсё пра бацьку Садоўскага Вінцэнта Казіміравіча. Астатнія дэталі з пераказаў дарослых. У некаторых эпізодах я не магу адрозніць сваё запомненае ад узгадкі старэйшых. Вось такое. Немцы адступаюць. Параненага бацьку партызаны прынеслі ў хату. Ляжыць на засланым ложку, вялікі, пачарнелы, яшчэ пры памяці. Кажа: «Убачыш, матка, праўду табе Германовічыха варажыла, што ты а палове веку застанешся ўдавой». Маці стрымлівае слёзы ды кажа: «Не, Вінка, ты паправішся, цябе ж ніякія хваробы ніколі не бралі». «Не, Наташка, памру я. Глядзі дзяцей. Як будзеце мяне успамінаць, спявайце па мне. Ты так добра спяваеш». Ён замаўкае. Праз густа прастрэленую бацькаву вязанку, як з мясарубкі лезуць кавалачкі крывавага мяса. Як гэта бацька прайшоў праз дзверы ў хату, такі вялікі і прамы. Бацька ляжыць як брус. Раптам на дварэ чуецца нейкі грукат, тупат коней. Шырока расчыняюцца дзверы, і ў хату забягае немец, нейкі чужы, не наш. Это я пішу ў двукосці. Сваіх мы добра ведалі. Маці хуценька захінае нечым бацькавы раны, усхопліваецца ды бяжыць да немца. «Паночак, тут тыфус, тыфус!» Немец ніяк не рэагуе, не звяртае ўвагі на нас, як бы нас і няма. Падыходзіць да чалешніка, дастае з кішэні запальнічку, пстрыкае і ставіць на прыпечак. Нам здаецца, ён будзе падпальваць хату. Але ён расшпіляе штаны і пачынае смаліць валоссе паміж ног, цярэбячы другой рукой пасмаленыя месцы. Відаць, яму нешта моцна свярбіць. Мы сядзім здранцвелыя. Немец гэтак жа хутка знікае, як з'явіўся. Толькі забірае на хаду з крука ў сенцах вельмі добрыя скураныя лейцы, што дасталіся нам з партызанскай тачанкі. Мне здаецца, што колы партызанскай тачанкі гэтак жа стукалі, як двухконная фура
на якой ад'ехаў той немец ад нашай хаты. Маці нахіляецца над бацькам і галосіць. Ён ужо не жывы. Пазней мне вельмі хацелася даведацца падрабязнасці жыцця бацькі, але на дзіва мае два браты і сястра, хоць і былі старэйшыя, не нашмат больш ведалі з мінулага, чым я. А калі-небудзь нават і менш. Відавочна таму, што я ў маці часцей распытваў, як яно тады было. Што напісана ў радаводзе? У нашым дзяржаўным архіве я паспрабаваў раскапаць бацькаў радавод. Мне далі дрэва аж да 7-га калена. З двух магчымых адгалінаванняў, безумоўна, я знайшоў сваё. Адно адгалінаванне пацягнулася з Вялікапольшчы на Берасці і паціху абправаславілася. А імёны бацькавых каталіцкіх продкаў з Лагойскага павету гучалі ў нашай хаце далёкімі адгалоскамі ў абліччы такіх цяпер не вельмі звыклых імёнаў, як Казімір, Адэля, Гелена, Мардота, Браніслаў, Антося і Антаніна, Франц, Аўгуст, Розалія, Марцыяна, Теафіля і Туфіля, Караліна, Каміля, Паўліна. Ва ўсіх было шмат дзяцей, а зямлі не вельмі. Род Садоўскі з гербам Любіч у Лепельскім павеце Віцебскай губерні атрымаў пацверджанне свайго шляхецтва ў 1803 годзе ў Расійскай імперыі пасля апошняга падзелу Рэчы Паспалітай. Да кастрычніка 1917 году большасць садоўскіх дажыліся, маючы ўсяго па паўвалокі ворнай зямлі на сям'ю, а некаторыя ўж зусім зямлі не мелі, а былі на дзяржаўнай службе. Мой бацька быў багацейшы за маці, атрымаўшы ў спадчыну невялікі хутар. Перад калектывізацыяй меў 13 гектараў ворнай зямлі, 5 гектараў лесу і 7 гектараў пакосу з балотам. Матчыны бацькі былі беззямельныя арандатары. Адкуль з'явіліся фрыдрыхі у Лагойскім павеце і ў Буцькаўшчыне, я пакуль і не даведаўся. В архіве знайшлі толькі двух фрыдрыхаў старой даты. Першы фрыдрых Йозеф Мішель, народжаны ў літаранскай сям'і, сын палоннага француза з Эльзасу часу напалеонаўскай кампаніі, які ўжо у 1816 годзе быў занесены ў спіс ваеннапалонных, што атрымалі права віцебскага мяшчанства. Заўважу, што гэта сам па сабе цікавы факт. Палонны стаў мяшчанінам. Йозеф Мішель быў настаўнікам дзяцей багатага габрэя з прозвішчам Бранденбург у Полацку. Другі, Міхаіл Фрыдрых, праваслаўны, панамар Бабыніцкай царквы, засвяціўся ў судовай справе 1845 году праз бойку з габрэем, які меў прозвішча Цыба. Паводле судовай справы габрэй Цыба совершенно абвараваў панамара Фрыдрыха, бабыніцкага месціча. Ад нашай Буцькаўшчыны да Бабынічаў на прасткі кіламетры 2-3. У Бабынічы мой брат Толі хадзіў у школу дзесяцігодку. За Бабынічамі ўжо ляжала западная, як мы тады гаварылі, куды нашы хадзілі пасля вайны на кірмаш у Празарокі. Так што, магчыма, адзін з продкаў маёй маці умацоўваў сваім панамарскім талентам праваслаўную веру і біўся з габрэем, а другі вучыў габрэйскіх дзяцей. Недарма ж шмэрку Шандзялоўскага, пра якога я ўжо ўзгадаваў, цягнула да нашай хаты, як у запарозскую сечу, дзе ён хаваўся ад навязлівых прыхадняў зарачанаў. Ці не таму і мяне так цягне да мудрасцяў старога запавету і канцэпцыі абсалютнай габрэйскай генетыкі Хрыста, за што Юрый Хадыка лічыць мяне тыповым жыдоўствуючым. Расказвала маці яшчэ пра двух немцаў, братоў-блізнятаў з прозвішчам Фрыдрых,
што ў час першай всесветнай вайны былі на пастоі ў навінках, дзе жыў ейны дзед, і наведвалі дзедаву хату, калі даведаліся, што тут жыве іхны аднафамілец. Некаторыя з маміных сваякоў пісаліся як Фрыдрыкі, а тутэйшыя гаварылі проста Фыдрык. Да шлюбу маці служыла ў далёкай радні і па чужых людзях, нават недзе пад Пецярбургам, нянькай, дырэктарам, сядзелкай, батрачкай. Дырэктарам, гэта хатнім настаўнікам. Бацька меў толькі пачатковую адукацыю. Перашкодзіла першая ўсесветная вайна. Два старэйшыя бацькавы браты паспелі трошкі вывучыцца. Адзін на ляснога землеўпарадчыка, другі аж на лесніка, за што ў савецкі час паплаціліся. Зніклі ў хапун 1937 года. Пачутая ад маці і ў хаце. Пры маці я жыў да 13 гадоў і ўвабраў у сябе ейны моўны свет. Каб моя маці вучылася, то была б, мусіць, Ромэном Ролянам. Для мяне Ромэн Ролян самі вытанчаны мастак з тых, што я спазнаў з кніжак. Маці, Фрыдрых Наталья Йосіфаўна, вучылася толькі 2 гады ў панскім маёнтку. Вучылася я бяру ў двукосе. Гэта быў двор Буцькаўшчына, дзе пазней атабарыўся вайсковы гарадок Чырвонай арміі. Разам з некалькімі вясковымі дзяўчатамі туды моя маці хадзіла на урокі да пана. Это было тады, калі ўжо выходзіла наша ніва. Сямейнай легенды. Вучыла іх маладая паненка, пляменніца пана Сушынскага. Яна была суханогая, хадзіла з мініятурнай лясачкай, мела варшаўскую адукацыю і была прыжывалкай у багатага дзядзькі, пана Сушынскага. Ейная маці памерла недзе ў пансіянаце ў Велікапольшчы, а не вельмі дамавіты бацька прыжыўся ў багатых прымаках. Здаецца, паненку звалі Ванда. Яна была вельмі добрая. Так расказвалі моя большая сестра Ліза. Вучыла яна дзяўчат польскай мове, спевам, літаратуры, маляванню і розным умельствам, нават умельству складаць букеты. Вучыла бясплатна. Калі-небудзь дзяўчаты дапамагалі пакаёўкам прыбіраць залі і на пэўныя святы дарылі пану свае падарункі, букеты, вязаныя сурветкі, ягады ў прыбраных кошыках з бантамі. Маці расказвала, што ў іх нават была гульня «Пану ягады нясём». Калі пану цікаў ад бальшавікоў Варшавы, уся вёска плакала. Пані Ванда перад ад'ездам паклікала маміных бацькоў, дала грошы на чаравікі і пакінула свае пісьмовыя прылады, сшыткі і некалькі кніжак, сказаўшы, што на тусі трэба абавязкова вучыцца, бо ў яе добрая галава. Сярод тых кніжак быў нейкі самаробны элементар для беларускіх дзяцей, пісаны польскімі літарамі. Маці яго вельмі берагла. Яна адбрала з сабой у тую вярбоўку ў маржаны Сібір. У вайну яго скурылі партызаны. Вось гэты элементар. Самае цікавае, што на уроках чытання, акрамя польскіх вершаў і кароткіх апавяданняў, пані Ванда чытала дзяўчатам нашу ніву і Богушевіча. Да яе прыязджаў нейкі дзіўнаваты шляхцюк з Вухвішчаў, это вёска паміж Сушаным і Вушачай, і прывозіў усялякую літаратуру. Часам прывозім нават нейкіх артыстаў, што паказвалі беларускія інтэрмедыі і кароткія п'есы. Сцэна ладзілася ў панскім садзе каля маёнтку. Запрашалі ў двор Буцькаўшчыну і з вёскі дзяцей з найбольш культурных сямей. І дарослых таксама запрашалі. Наша маці ведала з таго часу на памяць шмат беларускіх і польскіх вершаў. Ад яе я памятаю з маленства ігрышча. Тое што, вядомае ігрышча. Ехаў я адканад на смаргонь, мужик і шмат урыўкаў з беларускіх пастановак. Моя жонка Тацяна хорошая здзелуха, як сын з бацькам па-польску сваталіся.
як танцоры сукно кралі, як бык ажаніўся, як мухі сварыліся. Ну, я б мог узгадваць яшчэ сёе-тое. Маці чытала кожную вольную хвіліну. Пасля вайны акуляры былі вялікай раскошай. Іх проста не было дзе замовіць ды купіць. Маці чытала праз вайсковую нямецкую люпу, якую немцы пры адступленні пакінулі ў нашай хаце разам з картай і курвіметрам. Гэта такое кіламетражнае колца для вымярэння адлегласці на карце. Так і памятаю маці за кніжкай з доўгім носам і люпай у белай хустцы. За такі вучоны выгляд мы называлі маці кузен Бенедыкт, як героя раману Жюль Верна, 15-гадовы капітан, які мы чыталі ў хаце калектыўна ўслых. Выява кузена Бенедыкта на выдатнай чорна-белай ілюстрацыі, дзе ён у трапічнай панаме разглядае праз люпу муху ЦЦ, вельмі нагадвала нам нашу маці. У параўнанні з іншымі вясковымі жанчынамі мая маці лічылася жанчынай бывалай і граматнай. Акрамя тых 2 гадоў панскай школы яна мела досвед працы ў людзях, яшчэ да шлюбу, а потым амаль 3 гады працы ў Сібіры разам з бацькам. Пасля вайны была ў калгасе лістаносцам і ізбачом, загадчыкам ізбы чытальні. Ізбой чытальняй была наша хата. Сюды маці прыносіла газеты, часопісы і даволі шмат кніг. На пачатку 50-х у нас радыё яшчэ не было. Вечарамі пры капцюльцы або смаркачцы, так называлі газавую лямпу без шкла, ці пры светачы, лучыне, чыталі ў голас узнятую цаліну Шолахава, это было на беларускай мове, быў пераклад, глыбокую плынь Шамякіна, апавяданні Горкага, Якуба Коласа і Жмітрака Бядулі і нават Мате Залку, вугорскага пісьменніка, камандзіра інтэрбрыгады ў Гішпаніі, вядомага як генерал Лукач. У нас у хаце таксама засталіся 2 вялікія скрынкі кніжак ад ранейшага пастаяльца кватаранта, прысланага перад вайной настаўніка, якога звалі Глот Станіслаў Зіноўевіч. Яго нам калгас паставіў на кватэру, калі бацька быў на фінскай вайне. Пазней гэта пастаяльца арыштавалі, ён быў эсэр. Настаўнік быў невялікага росту і меў горб. Часам зарачанскія пераросткі дражнілі мяне банкарт ад гарбаценькага. Мне было крыўдна за настаўніка, бо гэта быў фактычна здзек з яго, а не з мяне. Наш бацька быў мужчыністы і высокага росту. Наш кватарант не даставаў яму нават да пляча. З салідарнасці я нават пахаўрусаваўся з глодавым сынам, з якім мы пазней хадзілі разам у 5-ю класу ў Гімрава. У настаўніцкіх скрынях кнігі былі іншыя, не такія, як мы чыталі. Некалькі тамоў Брокхаўза і Эфрона, жыццё Ісуса, можа гэта быў Рэнан, Заля, я чытаў прозвішча Золя з націскам на першым складзе. Быў там Бальзак, Мерашкоўскі і шмат чаго іншага. Наша хата была невялікая, але стаяла на прыгожым узгорку каля прасёлкавай дарогі, што вяла праз Абрампальскі лес, Глыбачку, Гуры, праз Наўліцы да Ветрына і Полацка. У нас часта спыняліся начлежнікі, што прыбіраліся простым карацейшым шляхам у бок Полацку. Везлі зерне на мезніцу ў Заскаркі, некуды ў Западную, так у нас называлі мясцовасці, што былі раней пад Польшчай. Дык вось ехалі яны туды валіць валёнкі, або везлі таксама засаладжоную ячменную драчку на самагонку ў бок Загацця, дзе рабілі добры напой, кшталту сённяшняй старадароскай ці бакштанкі. Падарожнікі гулялі ў карты, трохі выпівалі, не абыходзячы увагай гаспадароў і нашых суседзяў. Расказвалі ўсякія прыгоды і амаль заўсёды спявалі.
Маці прасілі спяваць нянашкія песні, невельскія ды сібірскія. У яе быў нізкаваты моцны голас накшталт жаночага ансамблевага альту. Ад маці я ўпершыню пачуў оперную арыю млынара, здаецца, это Дарагамыскі, на словы Пушкіна. «Воротился ночью мельник, жонка, что за сапоги?» «Эх ты, пьяница, бездельник, где ж ты видишь сапоги? Это ведра, право. Ни во сне, ни наяву не видал до этих пор я на ведрах медных шпор». Спевала яна городский романс «Не слышно шума городского». Дагэтуль не могу здагадацца, адкуль браліся ейныя некаторыя дзіўнаватыя песні, як, напрыклад, хочется заспеваць: «Все шли мы тихим строем, подходим как к горам, Кавказские горы грозные оказывались нам». Калі-небудзь яна спявала кавказскі, калі-небудзь карпатскі. Спявала яна ахвотна і народныя беларускія, якіх ведала безліч. Асабліва любіла яна спяваць «Ці ўсе лугі пакошаны, ці ўсе сенажаці», пытаецца сын у мацеры, ды каторую браці. Сестра большая, Ліза, расказвала, што бацька спяваў горш за маці, это ўвогуле. Але гэтую песню спяваў добра і з вялікім натхненнем і заўсёды пры гэтым прылабуньваўся да маці. Мне здаецца, што я гэта і цяпер бачу. Пры дарослых бяседах і спевах, асабліва калі за сталом выпівалі, маладых да стала не пускалі. Я ляжаў на печы і рабіў выгляд, што сплю. Чаго толькі я не наслухаўся. Цікава было чуць мову людзей з далячэйшых вёсак. Нас маглі раздзяляць толькі рэчка ды з два лясы, а шмат што называлася зусім інакш. Так ужо 6гадовы я ведаў, напрыклад, дыялектныя синонімы: коробка спічак, карабок запалак, пушка сярнічак, або грубка, шчыток і печка. Печка – гэта якраз грубка, маленькая печка. Вялікую печ усе называлі проста печ. Ніколі не чуў, каб нехта гаварыў, што яна руская. Жыццёвы тэатр. Пачутае ад маці людзей хацелася ўзнавіць самім. Мы з братам Толікам, самі таго не разумеючы, утварылі свой хатні тэатр. Мы гулялі ў людзей. Да нас, як гледачы, а потым як артысты, далучаліся некаторыя суседскія дзеці. У нашым тэатры 2 актораў мы загадвалі або па заяўках паказвалі людзёнка. Я меў мянушку Масіяш, жывы, гаваркі, хітры і па-даросламу разважны, з нечым ад ведзьмака, і быў больш актыўным персанажам. Толік быў больш статычны артыст, сядзеў, слухаў, нешта для звязкі гаварыў. Дзе-небудзь у пуні ці проста на паляне каля кустоў мы паказвалі сюжэты з жыцця і выяўлялі людзей. Хвалько, злодзей, абжора, п'яніца, грамацей, працаўнік Кузюля, блядун. Хвалько была, напрыклад, Мікіціха, наша суседка, якая ўсім расказвала, як добра жыць, калі ёсць цёплыя валёнкі і ходзікі, такі гадзіннік на сцяне. Вось я сяджу на сцэне у матчаных самаробных бурках, гэта як бы валёнкі, і раз-пораз паглядаю на ўяўны гадзіннік на сцяне. Ой-я-я, уже ж пора курэй шчупаць, ужо ж 6:30, ай-я-я, ужо ж чубатка, мусіць, разгнездзілася. Пора бегчы глядзець, каб шашок яйкі не з'еў. Больш за тое, аднойчы мы прыдумалі такі вельмі сінтэтычны жанр, якому я нават назвы не магу даць. Было это так. Круглаватую па перыметры бляшаную вараўню, вараўня – гэта склад, якую немцы пабудавалі побач са стацыянарнай кухняй, мы ператварылі ў своеасаблівую панарамную выставу,
дзе малявалі крэйдай сюжэты і суправаджалі іх вершаванымі тэкстамі і дзікаватым завываннем без всякай гармоніі, ходзячы вакол вараўні. Такі нейкі хросны афрыканскі ход вакол вараўні пад какафанічны, як бы я цяпер сказаў, рэп. Сюжэты мелі часцей за ўсё баёвы змест. Напрыклад, партызаны залеглі ў кустах і страляюць. Немцы падаюць. Вось мы маршыруем і спеўна шлебізуем. Партызаны страляюць, немцы ў штаны панасіралі. Пад малюнкамі рабіліся як бы назвы, літарамі большымі і меншымі. Аднойчы дзея закруцілася яшчэ глыбей. Мы пачалі спяваць не сюжэтна, а паводле прынцыпу «варону бачу, варону спяваю». Як вот мы цяпер кажам нешта падобнае пра нанайцаў. Мой брат, калі дайшла ягоная чарга, апявалі сюжэты па чарзе, вырашыў апець подпіс, зроблены велізарнымі літарамі. Ён зацягнуў басам «10 напісалі», што значыла, гэты подпіс вялікімі літарамі зрабілі вучні 10 класы. У адказ я пачаў імгненна, пісклявым голасам падводзіць як малое дзіця, агучваючы маленькія літары. «Гэта первачкі напісалі». Разумеючы парадокс нашай імправізацыі, першакляснікі ж пішуць вялізнымі літарамі, мы паваліліся на зямлю і пачалі рагатаць. Потым яшчэ некалькі разоў вярталіся да гэтай мізансцэны. Бачым, у мове фактычна сыходзіўся і малюнак, і мелодыя, і драматургія. Я разумею прагрэсіўнасць усялякага мадэрну ў мастацтве і ў прыватнасці пры стварэнні сучасных тэкстаў. Аднак мяне не пакідае адчуванне, што некаторыя сучасныя маладыя літаратары, карыстаючыся тэрмінам жывапісу, малююць а-ля Пікассо, але не могуць намаляваць пазнавальнага партрэту. І вінаваціць іх нельга. Яны не чуюць жывога слова. Для майго вуха палінізавана-украінізаваная мова сучасных беларускіх маладых аўтараў – гэта своеасаблівы патрыятычны мадэрн, дзе, на жаль, не адшукаеш уплываў Чорнага, Коласа, Лукаша Калюгі, Гарэцкага. Самае цікавае, што, напрыклад, украінізмы Караткевіча ці палянізмы дарэвалюцыйнай нашай нівы шмат хто з сучасных маладых пісьменнікаў успрымае як беларускія моўныя адкрыцці. Мая генерацыя – апошнія з магіканаў, хто яшчэ помні тыя ландшафтныя паркі нашай мовы. Мы яшчэ гулялі ў мову і тварылі яе, чэрпаючы з крыніц, што бруіліся побач. Словы паміж небам і зямлёю. Гадоў 35 таму, працуючы ў Акадэміі навук, тады яшчэ БССР, я прачытаў Сартравы словы, па-французску «le mot», і ўпершыню асэнсаваў тое, што мяне пачынала падсвядома гнясці. Мой кніжны досвед і рэальнае жыццё ў вобразах пачалі не супадаць. Свядомасць запаўнялася заношанымі вербальнымі штампамі. Жыццё траціла смак, бо я пераставаў бачыць і чуць мову. Як своеасаблівая тэрапія пачалося пісанне абразкоў, пракручванне кадраў дзяцінства, у выніку чаго з'явілася маё першае філалагічнае эсэ «Гаворыць мая буцькаўшчына». Яно было надрукаванае ў акадэмічным выдавецтве. Я адчуў да болю фізычную патрэбу агучыць і ажывіць гукі маёй унутранай мовы, якая пачала засынаць у памяці. Дазволю сабе працытаваць адзін невялічкі фрагмент з раздзелу, дзе гаворыцца пра тое, як я чуў свет у дзяцінстве. Вось сядзім мы з маці пад калгасным швірнам. Мама старажыха. Праўда, толькі ноччу. Удзень яна разносіць пошту і пасе гусей. Дакладней, гусей пасем мы, дзеці.
Нас усяго 4. Бацька загінуў, калі яму было 42. Прыцюцькаешся да маткі, прылабунішся і слухаеш, як жыве ноч. Шау, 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 з-пад стрэшша ў глухое в акно паплыла лятучая мыш, кажан. Скрэм, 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 точыць мышка свае зубы ў засеку. Патачыла і змоўкла. Зноў ціха. Толькі цвыркуны шашчаць сваёй пясочнай мелодыяй. Але вось дзесьці за аборай чуецца мерная талых, талых, талых. Гэта воз з нечым цяжкім куляецца па раллі. Так і ёсць. Гэта барманскі вязе камень нажорны. А вось і ягоны сабака. Хамыль, хамыль, ён ужо тут вялізны нямецкі аўчар. Нюх, нюх, нік, нік. Абшныпарыў усё заўголле, абнюхаў нас, віль-віль сваім куртатым хвастом і пабег на другі бок свірну. Пашча ў сабакі як мае быць, але завуць яго крываляпы, як колішняга сапраўднага гаспадара нямецкага фітфебеля. У яго быў рот на бок, крывая ляпа. Ляпа, таму што ён заўсёды на ўсіх роў і моцна лаяўся «Сакрафікс нохмальс». Цяпер вось фельдфебеля, або, як мы казалі, фітфебеля няма, а сабака ёсць. А вось і сам барманскі. Так гэта ён. Таргік, таргік. Збіраецца ён на пугірак, падцягваючы правую нагу. І боты яго шлок, шлок, лох, лох, б'ють шырокія халявы па лытках. «Здаров, начнік!» – вітаецца маці першая. «Усё жаронцы майстрэчыш?» «А майстрэчу, хай іх халера, надо ж! Усё сотня якая будзець!» Раптам крываляпы забрахаў. «Ціхо, ціхо, хто это там?» Я трошкі падбягаю наперад, прысядаю, бачу постаць супраць неба. Прыслухоўваюся. Штых, штых, штых сыпле нехта ціхім драбняком з-пад фермы. Відаць, баба. Кавыль, кавыль, і яна ўжо заварочвае за пуню. Дык гэта ж Мікіціха, што з рэчкі. Леташнюю асянчыну карове патроху на посціль носіць. Хай сабе носіць. Я ў маткі за падстарожку. Хай крадзе калхозная. Я ўсё чую і бачу. Нашто нам сабака? Ён болей за мяне з'есць. Квяк, квяк, пераступіла Мікіціха праз гразкую канаву. Вароты шчалык, і яна прапала. А барманскі раскурвае ўжо цыгарку, па, і нешта дудукае з маткай. Мне шкада коня. Ён час ад часу трасе галавой і працяжна адсопваецца. Прытаміўся і галодны. Я нават чую, як у яго юрчыць у жываце. У коня, як і ў чалавека, дарэчы, калі ён выхартаецца, юрчыць у жываце. Але вось барманскі ўжо дакурыў, гіп, хуценька ўстаў, пагладзіў пяшчотна свой камень, праверыў падпругу пад сядзёлкай і, валюх, закінуў сябе адным махам у калёсы. Склых, вых, застагнаў даўно мазаны перадок. Конь, не чакаючы голасу вазніцы, рушыў насустрач доўгачаканаму начлегу. Перачытваючы цяпер гэтыя запісы ўспаміны 30гадовай даўніны, я раптам прыемна спатыкнуўся не на курсівах, якімі я мэтанакіравана нагрузіў тэкст. Выданне ж было навуковае, а не мастацкае. Я прыпыніўся на адным слоўцы усяго, што падсвядома лягло ў радок. Было напісана: «Нас усяго 4, усяго 4. Бацька загінуў, калі яму было 42. З гледзяшча цяперашняга часу напісання, гэта быў 1977 год, гэтае ўсяго не вельмі зразумелае, бо 4 дзіцёнкі гэта немала.
Аднак тут, у пустой прасторы, паміж двума кароткімі сказамі інтуітыўна схаваўся другі, нявымаўлены слой. Тут ёсць туга па бацькавай мары. Ён хацеў мець шмат дзяцей. Сам у сям'і быў 6, за ім яшчэ ішлі 2 меншыя браты. У тым далёкім 1977 годзе я не канструяваў тэкст. Ён запісаўся на адным дыханні, таму ў ім усё праўда. Для мяне гэта цяпер успрымаецца як маленькая пэрлінка ад мастацтва. Вось гэты пропуск. Мастацкі тэкст жыве недавыказаным. Слізкая рыба у ружовым акварыуме. З самага ранняга. Узгадкі пра мінулае як бы прэтэндуюць на адказ пра сэнс жыцця. За сваё жыццё я прачытаў шмат успамінаў. Асабліва мне падабалася чытаць тыя мемуары, дзе гаварылася пра дзяцінства. Я не ведаю, як павінна выглядаць нармальнае дзяцінства, бо маё дзяцінства, як і ўсё жыццё, падпадала пад пераходны перыяд. Мае ўспаміны пра дзяцінства як лоўля рыбы ў акварыуме, які рухаецца насустрач святлу. Уявіце сабе, акварыум рухаецца, а вы ловіце ў ім рыбу. Ненармальнасці жыцця згадваюцца як кадры фільму, дзе рознакаляровыя, а найбольш цёмныя, слізкаватыя сілуэты рухаюцца ў сярэдзіне гэтага ружовага імклівага акварыуму. Памяць ловіць іх. Некаторыя выслізгваюцца, некаторыя застаюцца ў руцэ. Але ці то проста часцей трапляюцца ружовыя, ці то цёмныя ружавеюць, як выцягваюцца з вады. Гэта той эфект успамінаў з двайным фокусам і спектрам, фіялетавым і ружовым, пра які я пісаў ва ўступе. А акварыум усё некуды імкне. У мяне ўсё недарэчнае пачалося з нараджэння, амаль як у зюскіндаўскага парфумера. Бацька на фінскай вайне, а я нарадзіўся 2 лютага на каталіцкія грамніцы, 7-месячным. У сенцах, калі маці звалілася з драбіны, лезучы на гарышча падулі. Гадоў да 2 я быў нехрышчоны, бо ўжо не было дзе. Хрысціў мяне тайна недавучаны п'янаваты поп перад прыходам немцаў. Казалі, немцы будуць выразаць нехрышцяў. Адгэтуль, відаць, ідзе мой дзідраізм. Потым былі невераемныя прыгоды. Сястра Лізавета згубіла мяне соннага на калгасным клевярышчы. Толькі шчаслівы выпадак выратаваў мяне ад наладаванага возу, што праехаў за паўметра. Пазней мне раскроілі цемя, ударыўшы незнарок аб дзвярны вушак. Цемя маё было слаба зрослае ад нараджэння, як у 7-месячнага. Потым я тапіўся ў памыях у цабэрку, што стаяў каля печы, калі палез па агурковыя лупіны. Потым заходзіўся ад густа намазанай масі ад каросты. Здаецца, это быў крыалін, якім мазалі карослівых кароў. Ужо думалі, што памёр, надта ўзяло за сэрца. Потым ледзьве не памёр ад трасцы, так звалі малярыю. Выратаваў хінін. Потым ледзь не з'елі ваўкі. У дарослым жыцці туды паслалі, адтуль выгналі, туды не пусцілі, там нешта укралі, адтуль удала уцёк. І ўсё так весела і не трагічна, таму што вакол было шмат добрых людзей. Як у той показцы пра павешанага беларуса. Балела, хлопцы, але перацярпеў. Вяроўка толькі трохі шыю казытала, таго і пасміхаўся. І гэта таксама частка нашага беларускага шыбалету. Афіцыйны пропуск у гэты свет адбываўся таксама весела. У копіі пасведчання аб нараджэнні мяне памаладзілі на 2 гады, калі ставілі пасля вайны, як тады казалі, на наружны від.
У вайну ўсе дакументы згубіліся, і дзяцей гуртамі вазілі ў раён, калі з вобласці прыязджалі ўпаўнаважаныя для выдачы новых дакументаў. Так было і ў нас. Пагрузілі на фурманку і павесілі. На пыльным пляцы, але злужанай пасярод, дзе па калена ў вадзе стаялі 3 брудныя гусакі, нас выкулілі з возу ў цэнтры мясцечка Ветрына. Так у нас называлі мястэчка Ветрына. І павялі ў дзверы будыніны з незразумелай назвай райсабес. З цёмнага калідору запусцілі ў вялікі пакой з фікусам і графінам. Вазніца, дзядзька Якуб, глухаваты і праставаты мужчына, усунуўся ў пакой бачком і стаў ногі ў кучку каля бочкі з фікусам. Галоўная дама, што сядзела каля графіна, паглядзела на парэпаныя пяты ягоных босых ног і пугу ў руцэ, забрала ў яго квіток з нашымі прозвішчамі, абкручаны вакол пугаўя, і сказала камандзірскім голасам: «Пачакайце ў калідоры, калі будзе трэба, вас паклічуць». Ну, а мы стаялі, як кучка гусянят пасярод пакою, пакуль адна дама шлібізавала з квітка неразборліва напісаныя прозвішчы, а другая нетаропка пісала. Дама ля графіна вырашала, каму колькі гадоў, не звяртаючы ўвагі на запісы ў квітку. Толькі пыталася пра большых і меншых 6 братоў. Выглядала ўсё неяк так, як у таго Багушевіча Галіндаркі. Пазней казалі, што было зверху ўказанне маладзіць дзяцей пэўных гадоў нараджэння для атрымання нейкай патрэбнай дзяржаўнай статыстыкі. Увогуле ж, з незразумелых мне дагэтуль прычынаў, пасля вайны бацькі схільныя былі маладзіць сваіх дзяцей. Ці можа, каб лягчэй атрымліваць сякую-такую сацыяльную дапамогу? Ці каб даўжэй не ісці ў калгас на працу або на службу ў войска? Калі па праўдзе, дык мы, зануджалыя і вузкагрудыя, выглядалі нашмат маладзей за свае гады. Дарога ў браму вучонасці. Яно і добра, што нас маладзілі. Яшчэ гады 2 я не хадзіў у школу. У нашай вясковай школе першай класы не было, бо не было дзяцей і настаўнікаў. У другую класу я пахадзіў да снегу, пакуль можна было хадзіць босым. У канцы вясны зноў пайшоў. Прыйшла пасылка ад цёткі Мітчыхі з казахстанскай высылкі, дзе разам з рысам, сшыткамі, дэптэрамі і кішмішам ляжалі дзіцячыя боды з хромавымі халявамі. Левая была трошкі святлейшая за правую, а галоўкі былі керзавыя, але мне ўсе заздросцілі. Добрыя былі боты. Я іх панасіў месяцы 2, а летам мы іх абмянялі на муку. У школе мне падабалася. Групка, у нас сказалі шчыток, была заўсёды добра натопленая, а галоўнае, я займаўся адразу ў 3 класах, 2, 3 і 4. Другакласнікаў было 2. Володька Глот і я. Ну, Володька Глот той сын таго арыштаванага эсэра. За доўгай метры на 3 партай разам з намі сядзела 3 класа, 2 вучні. На астатніх 3 партах гэткі ўжо доўгіх чацвертакляснікі. Усе ваенныя пераросткі. Класны журнал быў на ўсіх адзін. Мае старонкі ў журнале былі як засеяныя бульбай. У кожнай клетачцы 5, бо выклікалі штодня. Найбольш мне падабалася, калі настаўніца прасіла мяне сказаць тое, чаго не ведалі пераросткі зарачане, што былі на 2 класы вышэй за мяне. Па чытанні пісьму і гісторыі я ведаў усё і за 4 класу з прачытаных за лета братавых кніжак. У школе было ўсё па-беларуску. Настаўніца Ніна Філіпаўна, па-вясковаму Нінка Піліпішка, лёгка адпускала мяне дадому, калі ў гэтым была патрэба. Напрыклад, адбыць ратоўку на пасты ці яшчэ што. Настаўніца сама пакідала пры неабходнасці школу ў час заняткаў, паглядзець хворую маці, што не ўставала з ложку, або падаіць у абед карову. У гэты час мы бегалі каля хаты, дзе месцілася школа. Калі мы бачылі здалёк, што Ніна Піліпаўна ўжо пераходзіць рэчку, то дружна займалі свае месцы ў клясе.
На занятках было амаль усё як дома. Нешта падобнае я адчуваю цяпер, выкладаючы нямецкую мову ў падпольным коласаўскім ліцэі. Хіба што карову не хаджу даіць. Ніна Піліпаўна была вельмі добрая, толькі мне было яе шкада. Я была лежачая хворая маці і моцна пахла з роту. Калі яна нахілялася, каб паглядзець сшытак, яна заўсёды прыкрывала рот даланёй, і ад гэтага свайго сораму, здавалася мне, была не вельмі строгая. Па-мойму, яна была яшчэ занадта паблажлівая, бо баялася нахабных зарычанскіх пераросткаў з прышлых сямей. Аднойчы яна паставіла аднаму з іх кол і выгнала з клясы. Дык той ужо ў дзвярах, не паварочваючы галавы, прысіпеў: «Бляць нямецкая». Тут, як кажуць, кожнаму не патлумачыш, рот не загародзіш. Родны брат нашай настаўніцы быў пры акупацыі бургамістрам, але быў і сувязным у партызанах. Шмат каго выратаваў. Сястра ж мусіла часам немцаў гарэлкай з мёдам частаваць ва ўласным доме. Ну, а цяпер прыходзілася трываць. Як той казаў, воўк сабакі не баіцца, але звягі не любіць. І гэта наша беларуская, наш шыболет. У 5 класу з Буцькаўшчыны ў гімназскую школу нас хадзілі толькі двое – Володька Глот ды я. Да школы было кіламетры 3,5, або, як мы казалі, з гакам. Якія гэтыя кіламетры мы перадолевалі толькі гадзіны за 3. На пачатку верасня па дарозе забегалі яшчэ ў лес, у варэхі, ужо апошнія. Зімою на лыжах асвойвалі простую дарогу, якая часцей аказвалася даўжэйшай за бальшак. Вясною ў паводку доўга шукалі праход праз канавы і балацявіны. Цікавы і вясёлы шлях здараўся зімою в адлігу, калі ідзеш па цаліку. Хадзіў я ў школу ў дзервяках. Так зваліся самаробныя чаравікі ці боты з драўлянай падэшваю. Вычасаны, прафіляваны пад форму падэшвы драўляны брусок звычайна прыбіваўся да скуры кавалкам тэлефоннага проваду, пасля вайны якога безліч валялася вакол. У такім абутку рухаешся, куляючыся, як самаходная танкетка, што перадольвае акопы. У адлігу снег страшэнна прыліпае да дрэва, што ведае кожны лыжнік-аматар, калі лыжы добра не падмазаныя. Дык вось, пасля кожных 10-15 метраў самаробны абутак ужо нагадваў старажытнагрэцкія тэатральныя катурны, вышыня якіх перавышала даўжыню. І хадыка проста траціў роўнавагу і падаў у снег. Каб не валяцца ўсю дарогу, прыходзілася браць з сабой кій з загнаным у мацнейшы канец цвіком. Гэта называлася канструкцыя кій з гакам, нешта кшталту цяперашніх лыжных кіёў. Калі цяпер чую чэшскае гачак, робіцца цёпла на душы. Праз кожныя крокаў 30-20 прыпыняешся і па чарзе адколваеш гакам гэты снежныя прыліпкі. Яны так і заставаліся стаяць па дарозе, як загадка прыроды. Калі б дастаялі да нашага часу, людзі б думалі, што гэта меткі нейкай іншай цывілізацыі. Гэта было раніцай. А калі вярталіся ў другой палове дня са школы дадому, прыходзілі паўз рэшткі сваіх ранішніх слядоў, якія, як заснежаныя вожыкі, старажылі наш шлях да ведаў. Было ў гэтым нешта урачыстае, як у грэцкім тэатры, што ўздымаў артыстаў на катурнах да духоўнай узнёсласці. Простыя жаданні. На заняткі не спазняліся, проста раней выходзілі з дому. Я заўсёды стараўся прыбегчы нават раней у школу, каб панікаць па партах. Можа, хто што ежнае забыўся. Кавалак хлеба ці якую бульбіну. Дагэтуль памятаю смак халоднага драніка, які аднойчы знайшоў у парце каля вакна. У ім была ямка ад кавалачка сала, якое запяклося, утоптанае ў драннё.
Нічога смачнейшага ў сваім жыцці я не еў. Володька па партах не нікаў, это глот Володька, бо маці давала яму заўсёды нешта з сабою, што ён называў «адпачуйка да школы». Ён быў маці адзін. Яна працавала ў калгасе бухгалтарам, таму ёй плацілі грошы, а не налічалі працадні. За грошы можна было недзе нешта купіць. А нас было 4. І маці, і сестра Ліза, і старэйшы брат Змітрок працавалі за працадні, на якія нічога не давалі. Працадні людзі жартам называлі палачкі. Іх брыгадзір выводзіў у сваім сшытку супраць прозвішчаў калгаснікаў. Кожная палачка абазначала адзін працадзень. Кожнаму даросламу даводзіўся так званы мінімум. Трохі менш, але так каля 300 працадзён на год. Не выпрацаваў мінімуму, не атрымаеш каня дроў прывезці. Калі Володька пачынаў есці па дарозе сваю адпачуйку, я стараўся адысці куды-небудзь у бок, далікатна спаслаўшыся на пільную патрэбу, ці салгаўшы, што тут побач я, здаецца, бачыў куст з малінамі ці маленькі баравік, які ўжо пэўна падрос. Не хацелася яго мусаваць. Значыць, мусоўна неяк уздзейнічаць на яго, каб ён даў мне укусіць. Ён сам хацеў есці, а тут трэба было мне абавязкова даць угламзіць. Это мы так гаварылі тады. Такая была сяброўская этыка. На нашым баку у Буцькаўшчыне не было прынята прасіць «дай угламзіць». Хто што меў, дзяліўся сам. Зарачане і гімраўцы рабілі гэта як нахабныя вароны. Мы з братам Толікам калі-небудзь парушалі этыку галоднага рыцара, выдумляючы, напрыклад, такі хітрык. Уявіце сабе. Пасляваенная вясна, усё з'едзена, толькі сёе-тое насення схаванае. К маці, лісаветы, Змітрок на працы. Мы з Толікам адны дома. Хочацца есці. Тое, што зварана ў печы, а крайчы хлеба ў рушніку ў судніку, чапаць нельга. Усё будзем есці разам толькі ўвечары. Мы ўжо ўкралі па адной бабіне з торбачкі, што на семя, і паклалі за шчаку. Суслілі вельмі хутка. Тады брат і будзе гаварыць мне: «А ведаеш, Пятрок, схадзі ты да цёткі Марты, ды папрасіў яе малатка. Скажы, што мы свой згубілі, а пільна трэба. Можа, гароху жменю дасць». Мы ведаем, што цётка Марта накрала ў калгасе гароху. І ведае, што мы ведаем, што яна накрала. Вось такая канфігурацыя. Бягу гусенька да цёткі Марты. «Дзень добры, цётка Марта. Можа, ваш малаток гуляе? Мы свой згубілі, а пільна трэба. Я хутка прынясу». Мае вочы бегаюць па стале і па прыпечку. Цётка Марта глядзіць мне ў вочы і усміхаецца. Ідзе за перабойку, перагародку. Ідзе за перабойку каля печы, корпаецца там з хвіліну і прыносіць мне ў прыполе жмені 3 гароху. «На, Масіяш, бяры свой малаток». Узгаджваючы гэты вясёлы галодны час, я падсвядома адчуваю, чаму мяне ў свой час не ўразіў раман Гамсуна «Голад», якім шмат хто з маіх знаёмых зачытваўся ў адліжныя 60-тыя гады. Рэч не ў тым, што Гамсун быў калабарантам, а ў тым, што ягоны выснаджаны герой грэбаваў на сметніку тым, што я вясною 47-го года ахвотна з'еў. Уяўляю сабе, як сюррэалістычна і магічна я выглядаў, калі аднойчы паспрабаваў на смак історыю ВКПБ, краткі курс таварыша Сталіна. Як лістаноска мая маці прынесла з сельсавету гэты краткі курс для канспектавання старшыні нашага калгасу, чэкісту, Грышку прыстаўку, брату нашай настаўніцы. Маці прынесла і да вечара паклала на стол пад абраз вось гэтай історыю ВКПБ, краткі курс таварыша Сталіна. А вокладка ў кніжцы дыхтоўная, каляная, брунатная і патыхае як бы шакалядай з пасляваеннай амерыканскай дапамогі. Пасярод шаўковы паясок закладка. Лежу панадную вокладку, мацую на зуб,
кусаю. Маці моцна не сварылася. Толькі, здаецца, неяк вусны кусала, каб не расплакацца. Яна так яшчэ рабіла, калі я малы прасіў піць пасля таго, як паліцаі забралі карову. «Мама, я хочу піць, але я не малака, я вады». Сюррэалізм падзеяў, што прыпалі на дзяцінства, палягаў у тым, што яны нават у параўнанні з нашым сённяшнім сціплым быццём былі экстрэмальна незвычайныя. Мы раслі самапасам, без боскіх стандартаў пра дабро і зло, справядлівасць, межы людскасці. Каб выжыць, людзі кралі, але не ў суседзяў. Красці ў калгасе не лічылася грахом, бо калгас успрымаўся як пошасць, як град, вайна, вялікая руіна. Я не вельмі згодны, што народная ментальнасць нясе ў сабе спрэс, пазітыўны пачатак. Дзеля выжывання чаго не зробіш. Хто ў лесе не злодзей, той дома не гаспадар, прыдумаў селянін класава-маёмаснае апраўданне вымушанага зладзейства у выглядзе прымаўкі. Калі ў прымаўцы, значыць, так робіць усе, значыць, гэта можна, дапушчальна. Тут свердзілася першароднае права селяніна на лес, як на частку наваколля, як самачыннае усталяванне праўды. Праўда, праз такое жыццё потым нішто не магло прымусіць жахацца перад цяжкасцямі ды мярзотамі быцця, а жыць паводле прынцыпу. Рабі так, каб не стала горш ні табе, ні тваім блізкім. Не рабі людзям зло, а там будзе як будзе. Дзяржава, начальства, прышлыя ўпаўнаважаныя – гэта былі яны, адчужаныя, непрыналежныя да блізкага жыцця, варожыя стварэнні. Наш беларускі шыболет таго часу нагадваў свой асаблівы будызм. Натуральнае існаванне. І жартам, і ўсур'ёз. У дзяцінстве я практычна быў будыстам. Узгадайце 4 высакародныя ісціны будыста. Існаванне пакуты як адзінства з хадою і зменай рэчаіснасці. Жаданне як прычына пакуты. Падаўленне жадання як сродак падаўлення пакуты. Дасягненне нірваны праз непасрэднасць, медытацыю і разумнасць учынкаў. Усё жыццё будавалася менавіта так. Слова «нірвана» мы не ведалі, але шчаслівыя былі заўсёды. Па ўзровень жаданняў заўсёды быў умераны і адпавядаў магчымасцям. Калі я стаў дарослы і пры пэўным збегу абставінаў мусіў змагацца з унутранай рэфлексіяй, што патрабавала задавальнення жаданняў, я прабягаў у дыялогу сам з сабою па ланцужку прычынна-выніковых сувязяў, і шалі чуйнага сэрца прыходзілі ў раўнавагу. Для мяне асабіста так званае пераадольванне цяжкасцяў, змаганне за фізычнае выжыванне, замілаванне жывымі істотамі, таямніца нараджэння жывога, жыццё і смерць, усё тое, што потым цягам доўгіх гадоў навучання прыходзілася паводле дыдактычных распрацовак слухаць, здавалася, калі не смешным, дык і не вартым таго, каб гаварыць пра яго ўзнёсла. Прыпамінаю, як у сувораўскай вучэльні кіраўнікі літаратурнага гуртка, імі былі выкладчык літаратуры падпалкоўнік Чумакоў і Язэп Семяжон, наш выкладчык замежных моў, вядомы перакладчык, абураліся маёй глухатой да вялікага. Я вялікага пішу ў двукосе. Я без энтузіязму гаварыў пра подзвіг Аляксея Марэсева. Вяла рэагаваў на роспач вершніка і пакуты каня Браслета II з купрыноўскай аповесцю. Мяне, здавалася маім выкладчыкам, мала кранае гора тургенеўская Герасіма і адзінокай, непрыгожай горкаўскай гераіні, што сама сабе пісала лісты кахання і потым, душачыся салодкімі слязамі, чытала іх, схаваўшыся на гарышчы. З майго боку ўсё было вельмі шчыра. Мне было шкада Муму, але ж я не ўспрымаў гэта як трагедыю, нават з улікам пакутаў Герасіма, бо я сам разы 2 на год
тапіў кацянят у сажалцы. Яны былі яшчэ шляпыя, з цёплымі гладзенькімі жывоцікамі. Сумныя вочы купрыноўскага пакалечанага браслета мяне моцна не ўражвалі, бо ў мяне ўваччу стаяла жаласнае аблічча нашай каровы германкі, якую абдало ад марзянай руні. Яна вісіць на вяроўках, у азаддзя ўстаўленая пляшка з адбітым дном, а ейныя бакі мнуць і жмакаюць мужчыны, каб выціснуць сярэдзіны нагнанае языком паветра. На ейныя вочы я і цяпер не магу забыцца. Яна, на жаль, амаль што здохла. Яе, як казалі, у нас прырэзалі, ужо паўмёртвую зарэзалі, каб потым заклейміць, паставіць кляймо, што мяса годнае, у базарнага ветэрынара і прадалі на мяса. Натуральна, за такое кляймо ўжо трэба было даваць магарыч. Наконт Марэсьева. Аднойчы летам, мне было тады гадоў 7, я цягнуў з лесу вялізныя бярэма сырой надранай лазы, каб потым высушыць, здаць у нарыхтоўчую кантору, ды купіць за гэтыя грошы патрыманыя падручнікі. Вострая маленькая лазовая сякерка, якую я засунуў за вязьмо, сарвалася і ладна раскроіла мне левае калена. Не ведаю, што прабіў сёння 7гадовы хлапчук. Я ж апрацаваў рану секунамі, так абвязаў саколкай ды лазой і пацягнуўся з гэтым перавязаным каленам з нялёгкай ножкай да хаты. Ладна сышоў кроўю, колькі дзён ляжаў плазам, потым кульгаў яшчэ больш за месяц да самай восені, але хадзіў ветрана на заробкі, ганяючы на паству чужых кароў. Розумам я гатовы ўспрыняць учынак Марэсьева як подзвіг, але эмацыйна для мяне гэта нешта звычайнае. Мне здаецца, што я б таксама смог лётаць з пратэзам. Абсурдныя карціны дзяцінства узгадваюцца бясконца. Позняя весна. Яблыні скінулі кветень, звязваюцца яблычкі, вакол гудуць пчолы. Суседка ў слязах сякерай карчуе Антонаўку, яблыню. Большы сын хавае ў лес вуллі, пакідаючы на месцы абломкі дошак, старыя рамкі як бы зруйнаваных пчаліных хатак. Усё дзіка і проста. Кожны двор абклалі падаткамі, на кожную яблыню, на кожны вулей, на кожнае парася. Вось такі наш пасляваенны вішнёвы сад. Яшчэ адзін кадр у фіялетава-чорным дарослым спектры, які тады ў дзяцінстве ўсё роўна здаваўся ружовым. Нас 3 хлапчукоў. Як тое прынята, мы мыемся з бабамі, са сваімі матулямі і сёстрамі. Большыя хлопцы мыюцца з мужчынамі. Усе дарослыя жанчыны спрацаваныя худыя, з віслымі грудзямі. На ўсіх замытыя кужэльныя падвязнікі, мяшочкі паміж ног для вываленых матак. Трымаюцца на клубовых паясах, як на партупеях. Вось жанчыны асцярожна абмываюць распавітыя маткі, як дзяцей. Нам цікава і смешна. Мы называем маткі кукурузіны. Глядзім на свае стручкі. Маткі павыпадалі ў жанчын ад цяжкай працы. Яшчэ ў вайну пачалі араць на бабах. А ўжо пасля перамогі дык тое было зазвычай. Не было мужчынаў, не было коней. Цяпер думаю, што тая мізэрыя ды пакуты чэснай прастытуткі ў адвержаных Віктора Гюго. Дагэтуль памятаю незразумелыя сцэны гвалту. Пасля вайны вясковыя хлопцы на вечарынках, на падпітку і цвярозыя часта біліся. Вёска ішла на вёску, сцяна на сцяну. Ці то выходзіла нейкая агрэсія з людзей, што хавалі свой страх, затаіўшыся ў лясных сховах і бачачы здалёк гвалт і забойствы. Ці то гэта таксама была своеасаблівая гульня ў вайну. Але бойкі былі сур'ёзныя, біліся да калецтва, чым папала,
Найперш рвалі калы з агароджаў. Меншыя падносілі боепрыпасы, камяні, шварны з калёсаў, качалкі для бялізны. На вечарынкі маці нас не пускала. Але разы два я ўсё ж такі дабег. Як цяпер бачу карціну. Коля Пархвенаў, Зарычанскі, збіў з ног хлопца з суседніх Саланевічаў, падставіў яму калена на грудзі і раздзірае рот вялікімі пальцамі рук. Такое ўбачыш цяпер толькі ў бандыцкіх серыялах. Нажоў не ўжывалі. На другі дзень усё забывалася, калі падчас бойкі захоўваўся пэўны няпісаны кодэкс гонару, напрыклад, не біць ззаду па галаве. У міліцыю не заяўлялі. Прайшоў пэўны час і як адрэзала. Бойкі раптам перапыніліся. Это таксама загадка нашай ментальнасці. Мне цяпер бачыцца гэта як своеасаблівае самаедства. Немцаў біць было страшна, а сваіх можна. Глядзець на ўсё это было тады цікава і весела. Цяпер згадваць цяжка і загадкава. Амаль як нармальную я ўспрываў у маленстве пастаянную прысутнасць магчымасці памерці і не адчуваў межаў небяспекі для жыцця. Цяпер чытаю ў разумных кніжках, што гадоў да 10, а можа і пазней, у дзіцяці яшчэ не сфармавалася так званае астральнае цела. Таму дзіця баіцца цемры, кустоў, пустых пакояў. Я такога не ведаў. З тым жа Володькам, глодам, мы ўставалі зімою штодня гадзіну 5, кралі з калгаснай аборы снапы 2, а то і 3 сартаванага лёну і сунуліся хутчэй, правальваючыся да пупа ў снег у бок бальшака. Там тужэй перавязвалі снапы, каб даўжэй гарэлі і запальвалі, падыходзячы да лесу. Так бараніліся ад ваўкоў. Людзей тады ніхто не баяўся. Калі паліць з розумам і не падстаўляць агонь роўна пад вечар, аднаго снапа магло хапіць на кіламетр. Згадаю, можа, адну з самых вясёлых прыгодаў свайго школьнага дзяцінства. Было гэта акурат пад Піліпаўку. Володька захварэў, і мне прыйшлося ноччу аднаму пераадольваць тыя заснежаныя кіламетры да гімраўскай школы. Пры гэтым я ішоў без ільнянога факелу, бо адзін не змог дацягнуцца да закратаванага вакна ў аборы і выцягнуць тую пару снапоў. Звычайна мы рабілі гэта стоячы адзін у аднаго на плечах, як цяперашнія амапаўцы ці пажарныя. Ну дык вось прасоўваюся я па глыбокім снезе да баравіны, што перад Саланевічамі, і заўважаю, што справа за мосцікам як бы нейкія кусты з'явіліся раней, якіх не было, і шавеліцца. Дзіва, ветру ж няма. Падыходжу бліжэй, гайня сабак мітусіцца. Раблю як трэба. Стаю і не кратаюся. Гэта ў нас ведала кожнае дзіця. Калі за табой гоніцца сабака, стань роўненька, не махай рукамі і маўчы. Пасля вайны бегала шмат здзічэлых сабак, сярод іх і нямецкія аўчары. Дык вось стаю я і не дыхаю, падбягаюць, абнюхваюць і адбягаюць. Але вось адзін неяк стаў каля мяне блізка і пусціў цёплы струмень на калені. У мяне ногі зрабіліся як з ваты, і я, здаецца, ушкодзіўся. Потым падбегла яшчэ 3 ці 4 і абцубэсілі мяне з усіх бакоў. І дружна жвава зніклі. Стаю мокры, але чамусьці лёгкі, мяне як бы ўверх цягне. Трэба было б дадому вярнуцца, да школы далей, чым да хаты. Але неяк сорамна, будуць жа смяяцца і мянушку дадуць, тыпу Петька Сцуль сабачы. Іду ў школу. Пакуль прыйшоў, штаны зрабіліся як бляшаныя і вельмі смярдзяць. Мароз быў, праўда, не так, каб вялікі. У клясе нікога няма, толькі цягнічка Тэкля, што грубку топіць. Петька, куды ты ўваліўся, што так смярдзіш? Расказваю.
А маё ты дзіцятка, гэта ж не сабакі, гэта ж ваўкі, сабача ж зусім не так смярдзіць. А я як зараву, аж зайшоўся, доўга не мог спыніцца. Здёрла тэкля з мяне ўсё, што знізу было, утаптала ў вядро з вадой, каб прапаласкаць, а мне дала кавалак чырвонага лёзунгу з парашутавай тканіны і сваю кажарку. Пажалела, прыціснуўшы да грудзей, што пахлі кіслай капустай. Ды сказала лезці на сухія дровы, складзеныя за печчу. Там я і праспаў аж да апошняга ўроку. Это былі спевы. Мае сябры ў адзін голас, як авечкі, спявалі. Среди Китая и Маньчжуры там была родина моя. Отец мой был природный пахарь, и вместе с ним работал я. На нас напали злые немцы, село родное все сожгли. Сестру убили первой пулей, а мать живьем в огне сожгли. Вёў спевы однорукі Бихалка з медалём за ўзяцце Будапешту. Акурат, як у вядомай песні на словы Ісакоўскага «Врагі сожгли родную хату». Вось так у дзяцінстве было шмат чаго гнюснага, неверагоднага і алягічнага. Як тых немцаў сярод Китая і Маньчжуры. Ці не таму ўсё навокал было неверагодна прыгожае. І трава, і сонца, і вада, і пчолы, і коні, і апавяданні ў кніжках, і рыба ў рацэ. Калі я цяпер бачу карціну Чурлёніса, дзе сярод прыроды сядзіць дзіцё з круглай патыліцай, а над ім страшны хіжы птах, я не адчуваю небяспекі. Я бачу сябе толькі малога сярод ярка-жоўтых дзьмухаўцоў і зялёнага акіяна травы. Калі быў малы, я дакладна ведаў, што ўсё будзе добра, што ўсё яшчэ будзе. Ці не таму і сёння жыццё здаецца такім радасным, нават пры ўсёй гнюснасці агульнага жыцця. Сонца ж і трава засталіся тыя самыя. Розум і душа спрачаюцца. Розум кліча на плошчу, а душа не хоча выходзіць з лянівай гармоніі сузірання і ўсё разумення, з разумных кніжак і ціхага дыялогу сам-насам з сабою. Мне здаецца, гэта таксама беларускае. Можа, гэта і пра нас напісаў Рыльке. Ціхае сэрца толькі пазнае некранутую сутнасць рэчаў і маўчыць. І вось аднойчы сутнасць рэчаў стане нашай сутнасцю, вялікае сэрца прыроды пераселіцца тайна ў нашае сэрца, і тады мы закрычым, як маці і немаўля. Мы — сама сутнасць, змена і ява, Wesen, Wandlung und Gesicht. Ці будзе гэта калі? Моўны космас. Пакуты і новыя адкрыцці. Як рыба на беразе. Адрозніваць сваё і чужое ў мове я вельмі добра навучыўся, калі 13-м годам пасля 5-й класы беларускай школы, як сын загінулага партызана, стаў выхаванцам Менскай сувораўскай вучэльні. Тут мяне ў волю накармілі, абулі ў новыя чаравікі з падкоўкамі, апранулі ў штаны з лямпасамі і расказалі пра 62 пераможныя паходы Суворава. Аднак сытасць і уніфармаваны камфорт парушаліся трывогай уласнай непаўнавартаснасці. Вакол была чужая гаворка. У нашай хаце ў 5-й класе ў Гімраве я ўжо чуў расейскую мову, але гэта было нешта немусовае, па-свойму цікавае, як усё новае. Там я заставаўся ў сваім моўным свеце і мроях, а тут з 6:00 да 22:00 выскрэбавалася ўсё, на чым трымаліся мае ўяўленні пра блізкае і далёкае наваколле. Здавалася, што не хапае паветра.
У вясковай школе я таксама разумеў не ўсе словы ў расейскіх падручніках, але гэта не выклікала негатыўных эмоцыяў. А тут раптам усё маё нутро пачало супраціў. Чытаю ў падручніку: Цёма влез на дзерава. Чаму не ўзлез? Як ён туды? Галавой як у мех тачыўся? Повозка поднимается в гору. Чаму не под гору? Салазки катятся под гору. Чаму не с горы? Оденьте палки, командуя вусатый физрук. Чаму не возьмите кийки? Палки у нас вунь за поветкой лежали. Брат нарвал щавеля на щи. Это сказ с параграфу про шипящие согласные. Не разумею, что такое шчы, да таго ж, як гэта можна рваць шчаўе. Яго ж збіраюць. Калі рваць, яно будзе з травой. Зразумеў, брат званітаваў, яго вырвала шчаўем на нейкае шчы. Можа, на тое, чым ён пасюкаў? Вот гэта, так бы мовіць, простыя лінейныя моўныя цяжкасці, а былі і больш складаныя, духоўна-вертыкальныя. Так я ніяк не мог эмацыйна прыняць, што свята і празднік адно і тое ж. Наша бацькаўшчына не была вельмі набожная, але ж на свята, каляды, вялікдзень, тройца, дзяды, дома была не толькі асаблівая ежа, але была ціхая радасць. Усё чыста вымыта, ніхто не сварыўся, больш шчодра давалі міласціну таму, хто хадзіў па беднасці. Каб хто моцна маліўся, не скажу. Зусім іншая празднік, да яшчэ ў пасляваенным Менску пачатку 50-х. Як цяпер памятаю, атрымаў першую увальнительную на празднік Октября. Як пустацікавец шпацырую па прылегла да вучэльні вуліцах. На горка і купалы равуць гучнамоўцы талеркі. Утро красит нежным светом стены древнего Кремля. Вакол вечер і пыл. Каля лазні на пачатку вуліцы Астроўскага, тут цяпер дом Мусінскага, б'юцца п'яныя. Вось і міліцыянты валакуць аднаногага дзядзьку ў афіцэрскім фрэнчы. Кажуць, нешта ўкраў. Каля свіслачы пасецца худая аблезлая карова. Шкада яе. Як яна есць такую перапэцканую траву? Тут жа валяецца разламаная бочка з салёнымі агуркамі. Усюды шмат вайскоўцаў. Нагадвае нядаўнюю вайну. У рэдкія хвіліны, калі не гучалі каманды і не трэба было па хвілінах рабіць усё як усе, спакваля свядомасць шукала ў новым наваколлі хоць якое падабенства роднага, знаёмага, накшталт таго, як знаходзіш жаданыя абрысы ў воблаках, лежачы на спіне. Галоўны корпус вучэльні на вуліцы Богдановича, як і цяпер, прылягаў да свіслачы, дзе зімой у драўляных бочках захоўваліся салёныя агуркі. Пэўна, дзяржаўныя, іх было шмат, можа, з паўкіляметра. Да рэчкі туліліся драўляныя хаткі. Это прыблізна тут, дзе цяпер помнік афганцам. Бочкі былі прымацаваныя да калкоў. Калі снег шапкамі накрываў донцы бочак і калкі, то здавалася, што з вады вылезаюць партызаны са стрэльбамі. Калкі выдавалі стрэльбамі. Зіма, партызаны, прырода, стрэльбы, снег – это вобразы дзяцінства, бачаныя, чутыя, чытаныя ў кніжках. Мне іх тут не ставала. Пасля вайны ў нас у хаце разам з нашай сястрой Лісаветай збіраліся дзяўчаты з калгаснай фермы і чыталі ўслых партызанскі раман Івана Шамякіна «Глыбокая плынь» пра сям'ю Маеўскіх і Женьку Лубяна. Нават цяпер чую, як свішча снег пад хуткімі лыжамі Женькі Лубяна. Чыталі да позняй ночы, пакуль была газа ці лучына. Партызаншчына была дарагая для мяне тэма, як памяць пра бацьку. Дык вось,
Гэтае месца з бочкамі было мне нейкае роднае. Знаёмы пах кропу, прыемная гурковая кісля і партызаны-віцязі са стрэльбамі. Я заўсёды чакаў з імі сустрэчы, калі быў стомлены ад лыжнага кросу, які звычайна праводзіўся ў цяперашнім парку каля Камсамольскага возера. Салёны гурковы пах рэзаў, прывентыляваныя марозам лёгкія, але было радасна на душы. Это быў родны астравок Буцькаўшчыны тут у Менску. Першыя калівы дыялектнай беларушчыны я адкрыў для сябе яшчэ ў сваёй Буцькаўшчыне, слухаючы прышлых хлопцаў і дзяўчат, калі хадзіў у суседняе Гімрава. Вымаўлялася менавіта так з бухным «г» – Гімрава. Яно было адгароджанае ад нас лесам і 2 рэчкамі. Мы ўсе добра ездзілі на лыжах і каталіся з крутых гор. У нас у Буцькаўшчыне трамплін заўсёды называўся падгоп, а гімраўцы гаварылі прыганка. Невялікую печ у клясе яны называлі грубка, а мы шчыток. Калі мы пачыналі адказваць каля дошкі, яны смяяліся, бо ім здавалася, што мы спяваем. У нас сапраўды была свая адметная інтанацыя, як у яўрэяў. Беларусікі ў мундзірах. Моўная мазаіка праступала ў сувораўскай вучэльні. Мы ўсе стараліся гаварыць па-расейску, але ж вясковыя слоўцы і формы так і сыпаліся з вуснаў уніфармаваных хлопчыкаў. «Пайдом паіграем в шахматы», гаварыў мой сябра Віктор Спадсвяцілавічаў. «Пайдом», казаў ён. «Я потерял своего ремня». Гэта Міша з Мазыршчыны. Рускія ж кажуць звычайна «я потерял свой ремень». Мы так за полчаса машину наладуем. Это Анатоль са станцыі Жалудок Градзенскай вобласці. Пазней я згадваў гэтых маіх сяброў сувораўскай вучэльні, калі даведаўся, што аўтар вядомага слоўніка вялікарускай мовы Уладзімір Даль велізарную колькасць словаў запісаў ад рэкрутаў царскай арміі, калі служыў вайсковым лекарам. Калі я сустракаю ў Даля знаёмае родненькае слоўца з паметай западна-рускае, я думаю, што за ім стаіць наш земляк. Я добра ведаў амаль усіх з вясковых, хто дзе жыве. Было цікава чуць новыя беларускія прозвішчы і геаграфічныя назвы. Імёны нашых 24 сувораўцаў з 2-го ўзводу 3-й роты я магу цяпер хоць у сне пералічыць паводле расійскага альфабету. Будны, Бурдо, Варзоў, Ганчар, Генін, Яромаў. Апошні, дарэчы, ужо тады пісаў вершы. Некалькі гадоў таму у Санкт-Петербургу я выйшаў выдатны зборнік маладой лірыкі. 6,5 гадоў запар я чуў іх на вечаровай праверцы. Да таго ж мне давялося быць бы як нештатным пісарам у роце. На сваё няшчасце я вельмі прыгожа пісаў. Гэта вынікі урокаў чыстапісання пяром жабка з націскам у буцькаўскай пачатковай школе. І ў роце мяне прымусілі пісаць усялякія паперы, у тым ліку, напрыклад, праязныя дакументы на ўсю роту на час вакацыяў. Яны называліся літары. Дагэтуль памятаю, што суворавец нашага ўзводу Лейкін Леў Григорьевич ездзіў да сваёй маці Красільшчыкавай Розы ў Віцебск, а сірата Драб Анатоль ездзіў да сваей бабулі Марцэлі да станцыі Жалудок праз масты і Ваўкавыск. Так пісалася ў праязных дакументах, так званыя воінскія трэбаванні. У нашай 3-й роце былі сувораўцамі з прозвішчамі Райцаў, Драб, Жаўняровіч, Салдатаў. Тут табе адгалоскі і цені магдэбургскага права і збройная шляхта ВКЛ і польска-расейскае суперніцтва ў лёсе беларусаў. Мае новыя сябры з Градзеншчыны, Мазыршчыны былі як бы і не мае буцькаўскія, але ўсё ж свае. Мы не кпілі адзін з аднаго з нашай вясковай мовы і выдатна разумелі адзін аднаго.
але мы адчувалі сябе неякавата, калі выкладчык расейскай мовы выклікаў да дошкі чыста рускага для ўзорнага чытання, які фарсіста слебізаваў «язык, сегодня, еще». Было неяк сорамна перакручваць сябе, і часта шмат што не атрымлівалася. Асабліва не вганяліся беларускія мяккія «щ», «ж», «ц», «дз». Не шепелявіць, аж пунсавеў настаўнік, калі мы чыталі «Светлый праздник октября, нам вставать уже пора». На уроках нямецкай мовы чамусьці было не сорамна, як малпа, падрабляцца пад тэўтонца. Мой іранічны тон, які праглядае распораз праз радкі ўспамінаў, згадкі пра сувораўскую вучэльню не выключэння. Усё это ёсць вынікам пэўнай падсвядомай аналітычнай мадэрнізацыі тэксту з пазіцыі майго сённяшняга разумення. Гэтым ёсць свая неправда. Тады нюансы эмоцыяў маглі быць вельмі розныя. Мая біялагічная экзістэнцыя ў сценах вучэльні была нашмат больш камфортная, чым у галоднай пасляваеннай вёсцы. Рэгулярнае харчаванне, чысты ложак, цёплая прыбіральня. Трэба прызнацца, што сістэма выхавання, інфармацыйны асяродак, адукаваныя выкладчыкі і, што надзвычай важна, пасляваенная атмасфера савецка-расейскага патрыятызму, як кажуць, рабілі сваё. У нашы душы пачаў запаўзаць ваяўнічы патрыятычны аптымізм, які сягаў нават да часу царскай Расеі. У час вечаровай прагулянкі у калоне па 4 і з песняй, якая была закладзеная ў штодзённы расклад дзейнасці выхаванцаў, мы спявалі юнкерскі марш, маршыруючы ўздоўж тэатру оперы і балета ў кірунку Свіслачы. «Звейте, соколы, орлами, полно горы горевать, то ли дело под шатрами, поле лагерем стоять». Тут выраз «то ли дело» ужыты ў значэнні «як добра». Як добра быць салдатам айчыны, шчаслівым і рашучым. Это приблизно тое самае, што цытаваў кожны гітлераўскі жаўнер. «Ich bin Soldat, ich bin es gern, о, welches Glück, Soldat zu sein». Сорамна прызнавацца, але сёння ў мяне перахоплівае горла, калі я чую юнкерскі марш у дакументальных ці мастацкіх фільмах. Падобнае у двукосці, канешне, імперыялістычнае пачуццё я зведаў, прыязджаючы ў 1991 годзе на цягніку праз польска-беларускую мяжу, калі польскі памежнік паводзіў сябе па-хамску, размаўляючы з нашымі ціхмянымі і безабароннымі чаўнакамі. Маючы дыпламатычны пашпарт, я дазволіў сабе зрабіць заўвагу пану, што статус ужо суверэннай Польшчы не дазваляе яму быць хамам. Мне прыпомнілася, што падчас існавання ССР у цягніках польская мытня і жаўнеры-памежнікі паводзілі сябе як пакорлівыя цеплюкі, нават сутыкаючыся з тыпова савецкімі норавамі. Еўразійскае таварышаванне. Вярнуся да вучэльні. Свет маіх культурных уражанняў да еўразійскіх маштабах пашырыўся, калі до нас у сувораўскую вучэльню на пачатку 50-х гадоў прыязджалі ў госці пасланцы сацыялістычнага лагеру, кадэты з ГДР, Кітаю і Альбаніі. Немчыкі так і зваліся кадэттен з Наумбургу, а альбанчыкі скандербегаўцы з Тыраны. Ёсць такі іхні легендарны герой змагар за незалежнасць Скандербег. Нам шмат разоў паказвалі ў вучэльні фільм «Великий воин Албаніі». Вось там быў галоўны герой гэты Скандербег. Кітайскія сувораўцы называліся паводле прозвішча іхнага славутага маршала часу вялікага паходу Мао Цзэдуна.
Ягонае імя я дакладна не памятаю, здаецца, Джудэ. Кітайскі візіт асабліва застаўся ў памяці, бо ён адбываўся ў межах тыдня кітайскай культуры. Нас тады ўсёй вучэльняй вадзілі на кітайскую оперу у памяшканне тэатру насупраць. Кітайская опера зусім іншы свет, мелесу, сцэнаграфіі, касцюмаў і рухаў. Асабліва ўражвалі шматтанальныя ці то рэчытатывы, ці то спевы. Дарэчы сказаць, сувораўцам я пераслухаў увесь рэпертуар опернага тэатру. Некаторыя пастаноўкі нават некалькі разоў. Тады тэатр быў нашым культурным шэфам, і калі не было збору, такое тады здаралася даволі часта, нас увечары знімалі з так званай самападрыхтоўкі і прымусам вялі ў оперу. Найбольш мне запомнілася, спадабаліся такія рэчы, як «Страшны двор» Манюшкі і «Дзяўчына з Палесся» Цікоцкага. У першай пастаноўцы я часам чуў адгалоскі знаёмых мелодый дзяцінства, а ў другой спявалі па-беларуску. Асабліва мяне ўразіла арыя эсэсаўца «Вы не людзі, вы быдло». Спяваў ён такі стромкі, хораша апрануты і прыгожы. Нечым ён быў падобны да добрага перакладчыка аўстрыяка з прозвішчам Пут з часу акупацыі, які, як у нас сказалі ў вёсцы, стаяў пры штабе і часта даваў нам дзецям жуйкі і цукеркі. Аўстрыяка-перакладчыка толькі было невялічкае брушка капшучок. Памятаў я і немцаў адступоўцаў ліпеня 1944 года. Яны былі ўсе пыльныя, узлахмачаныя, на матацыклах і ў чорных камбінезонах. Тыя сустрэчы з альбанцамі ды кітайцамі бадай яшчэ глыбей страсянулі маю філалогічную душу. Жывых немцаў мы помнілі з вайны, а тут нешта зусім іншае. Хаця шмат хто з гасцей мог гаварыць па-расейску, але былі такія, што гаварылі з перакладчыкамі. Як мы ўслухоўваліся ў чужую боўную плынь. Усе звярталі ўвагу на розны акцэнт у расейскай мове альбанцаў, немцаў і кітайцаў. Мы слухалі па-дзіцячаму непасрэдна, і нават калі-небудзь рагаталі з расейскай мовы гасцей, за што атрымліваю пасля суворыя заўвагі ад афіцэраў-выхавальнікаў. Шыхтаванне па-замежнаму. Апошнія 3 гады вучэльні мы мелі штодня па 2 гадзіны нямецкай мовы ў маленькіх групах. Клас дзяліўся на 2 групы. Гэта будзіла цікавасць да мовы яшчэ больш. Нашымі настаўнікамі былі афіцэры з досведам вайсковых перакладчыкаў часу Вялікай айчыннай вайны і выкладчыкі ін'язу. Так тады называлі лінгвістычны універсітэт. Нам паказвалі нямецкія трафейныя дакументы, размоўнікі для допыту ваеннапалонных, ладзілі дні замежных моваў, калі ўсе каманды дзяжурных афіцэраў у роце дубляваліся паўзводна на ангельскую, нямецкую ды французскія мовы. Дагэтуль у вушу стаяць і англійскія выразы «fall in», «shun», «it is», «dismiss». Это значыла «шыхтуйся», «зважай», «вольна», «разыходься». «Shun» – это скарочанае ад «attention». Базавых падручнікаў мы не мелі. Выкладчыкі самі складалі тэксты паводле замежных крыніц. Пазней чамусьці больш пачалі налягаць на савецкую тэматыку. Тады тэксты сталі менш цікавыя, бо было відаць, што гэта пераклад. У 1958 годзе менская вучэльня заняла першае месца сярод усіх сувораўскіх вучэльняў СССР. І да нас прыехалі генсек КПСС Хрушчоў, вайскавод Варшаўскага дагавору маршал Грэчка і камандзір беларускай ваеннай акругі маршал Цімашэнка. Пасля гэтага візіту нам яшчэ павялічылі колькасць гадзінаў па замежнай мове, зрабілі выпускны экзамен з атэстацыяй на вайсковага перакладчыка і ўпершыню ў Беларусі ўвялі 11гадовае навучанне. Нават памятаю тэкст, які ўсе роты з адпаведнай ступені складанасці вучылі на памяць на замежных мовах.
Вось як ён гучаў. Падчас візіту ў Беларусь генеральны сакратар ЦК КПСС М.С. Хрушчоў наведаў МНСВУ. М.С. Хрушчоў цікавіўся побытам будучых афіцэраў. Так, зайшоўшы ў спальню малодшай роты, ён сказаў: «Яны хоць і з пагонамі, але яшчэ дзеці. Кладзіце ім каля ложкаў маленькія дыванкі, няхай яны ў вольны час там пагуляюць, як дома». Падобныя тэксты пра добрых і разумных правадыроў Леніна і Сталіна мы ўжо вывучалі раней. У час так званай самападрыхтоўкі, калі ўвесь звод, класна кляца, сядзіць на сваіх месцах у пастаянна адведзеным для яго пакоі, дазвалялася выходзіць на калідор, у спальню, у які-небудзь куточак павучыць. Это значыла пазубрыць у голас. Вось, выйшаўшы на калідор з этой кляцы, можна было назіраць такую карціну. Маладзён на 1,80 м, распора зазіраючы ў канспект і закідаючы назад галаву, заплюшчанымі вачыма шпацыруе, як чаўнок, па калідоры паміж спальняй і туалетам і напаўголаса выводзіць: «Modesty was a very typical feature of the Stalin's character». Сціпласць была характэрнай рысай характару таварыша Сталіна. Гэты тэкст бралі са школьнага падручніка і нечым дапаўнялі. У падручніку ён так і называўся «Сціпласць, modesty». Мы, немцы, у двукосі, вучылі камбінаваны тэкст пра сталінскую сціпласць, ягоны вайсковы талент, параўноўваўся з Суворавым, і ленінскае захапленне замежнымі мовамі. Дагэтуль памятаю, што Ленін las gern Wörterbücher zur Erholung. Для адпачынку Ленін любіў чытаць слоўнікі. Это з успамінаў Крупскай, ягонай жонкі. Ротную французскую мову я не любіў, таму што яе выкладаў несімпатычны мне афіцэр. Аднак я чамусьці запомніў назвы амаль усіх дэталяў пісталета па-французску са схемай, што вісела ў кабінеце замежных моў, дзе заўсёды была вельмі сімпатычная мне настаўніца, капітан Ша. Это пачатковая літара яйнага прозвішча. Я пра яе буду пазней пісаць. Дык вось, якія я замежныя словы з французскай мовы запомніў. «La glissière» – затвор. «Le ressort de rebondissement» – зваротная спрунжына. «Le chien» – курок. «Le guidon» – мушка. Мусіць, падсвядома, я хацеў яго забіць, гэтага выкладчыка французскай мовы, прыгажуна капітана. Англічанак у роце было аж 4. У адну з іх, якая выкладала ў нас і нямецкую мову, я закахаўся, чым і тлумачыцца мая юнацкая англаманія, якая пазней пэўным чынам паўплывала і на мой выбар спадарожніцы жыцця. Першае в акно ў Нямецчыну – сацыялістычнае ліставанне. Яшчэ адным адкрыццём сувораўскай вучэльні была для мяне перапіска, як тады казалі, з нямецкімі сябрамі. На уроках нямецкай мовы мы чыталі моладзевую газету ГДР «Junge Welt», што значыць «Свет моладзі», дзе была рубрыка «Müllers Briefecke» – паштовы куточак Мюллера. У ГДР у той час на дзяржаўным узроўні усяляк падтрымлівалася перапіска з сябрамі з ССР. Перадавыя грамадзяне нават запісвалі сабе у сацыялістычнае абавязацельства такі пункт – пачаць перапіску з грамадзянінам ССР. І вось мой сябра Леў Лапачонак з вёскі Лапачонкі, Варапаеўскага сельсавету і я далі ў мюллераўскі куточак свае прозвішчы і адрас. Тыдні праз 3 у вучэльню пачалі паступаць лісты, бандэролі і нават пасылкі з ГДР. Паслухмяныя бюргеры выконвалі рэкамендацыі новай сацыялістычнай улады. Лістоў былі сотні. Гэта быў 1957 год. Лісты чытаў увесь звод, рота і вучэльня. Цікавасць да нямецкай мовы ўзрасла невераемна.
Бібліятэка мусіла нават заказаць вельмі тоўстыя слоўнікі. Работнікі палітаддзела цэнзуравалі змест. На некаторыя лісты разам з выкладчыкамі мы пісалі адказы. Перапісвацца пачалі амаль усе. Тады я ўпершыню сутыкнуўся з рукапісным старанямецкім шрыфтам, які памылкова амаль усе называюць гатычным. Ён ніякіх адносін да готаў не мае. Гэтым шрыфтам пісалі немцы сталага ўзросту. Каяліся ў злачынствах, расказвалі, як яны дапамагалі нашым ваеннапалонным, кляліся ў вечнай дружбе, цытавалі радкі гімну на словы Яганнеса Р. Бехера «Паўстала з руінаў новая Германія» «Auferstanden aus Ruinen». Тады было прынята так вымаўляць імя і прозвішча аўтара гітлераўскага гімна Йоганнес Р. Бехер. Это так, як мы сёння, напрыклад, агучваем імя амерыканскага прэзідэнта Джордж W. Буш. Некаторыя лісты затрымліваліся ў палітаддзеле, калі праглядалася пошта. Нам перадавалі палітычна вытрыманыя пасланні, бандэролі і нават пасылкі з новымі самаробнымі палітычнымі клейнодамі ГДР, молатам і цыркулем. Адзін затрыманы ліст з фатаграфіяй мне перадала таемна сакратарка палітаддзелу, сама прыгожая маладая кабеціна. У адрасе для мюллераўскага куточка мы забыліся назваць свой узрост. Таму узроставы кантынгент немцаў быў самы розны. Дык вось, на той фатаграфіі, якую мне таемна перадала прыгожая супрацоўніца палітаддзелу, была выява страшэнна прыгожай бляндынкі, гадоў 25, можа 23, у ложку, з распушчанымі валасамі і ў даволі фрывольнай начной кашулі. І звалася яна Карына. Карына пісала мне: «Мілы Петр, у мяне быў сябра, таксама Петр, але ён здрадзіў мне так цяжка на душы. Кажуць, што ў вас у СССР вельмі танныя натуральныя тканіны. Можа б ты мог мне прыслаць 1 метр 20 сантыметраў натуральнага Манчэстэру без сінтэтыкі і сваю фатаграфію. Я вельмі хачу мець штаны з Манчэстэру. Я б тады паказала здрадніку Петэру сябе у штанах з Манчэстэру і тваё фота майго новага сябра». Вось такая яшчэ адна невялічкая фортка у Еўропу. Пошукі на вышняга. Свой і чужы досвед. Побач з уладыкам. Дзяцінства праз прызму тэалогіі пачало ў мне раскручвацца нанова ужо ў паважным узросце, калі ім суседам злева у Вярхоўным Савеце 12 склікання, гэта 1990-1996 год. І вось маім суседам аказаўся уладыка Філарэт. Уявіце сабе, амаль 3 гады з некаторымі пропускамі ты сядзіш побач цэлы дзень з патрыяршым экзархам усяе Беларусі. Перадапошнія 2 гады дэпутацтва я толькі эпізадычна з'яўляўся на сесіі, прыязджаючы з Нямецчыны, бо быў амбасадарам, першым амбасадарам. Наша суседства было для мяне драматургічна захапляльнае. Уладыка асоба з глыбокімі тэалагічнымі, дагматычнымі ведамі, велізарным досведам кантактавання з бязбожнай савецкай уладаю і практыкай душпастырства ў асяродку скалечаных душ. Я па натуры лютэранец з хаатычнымі тэалагічнымі ведамі, але начытаны з еўрапейскіх крыніцаў пра найбольш болевыя кропкі у дыскусіях паміж царкоўнымі тэолягамі і прадстаўнікамі секулярызаванага грамадства. Я не назыляў уладыку прафанскімі пытаннямі, а толькі прасіў на час пракаментаваць кампактныя цытаты спрэчнікаў з заходніх крыніцаў або выказванні публічных праваслаўных тэолягаў, тыпу сёння папулярнага айца Андрэя Кураева. Як мовазнаўца я быў прыемна ўражаны моўнай інтуіцыяй уладыкі Філарэта,
калі часам прасіў яго патлумачыць некаторыя месцы з біблійных перакладаў на розных мовах. Паралельныя тэксты і сінхраністычныя табліцы – мой любімы занятак. Аднак вярнуся да пачаткаў. І на чужы святы не кідай у ніты. Гадоў да 20 я рос, як бы цяпер сказалі, у шматэтнічнай вёсцы. Усе пісаліся беларусамі і гаварылі аднолькава па-нашаму, на полацка-ветранска-вушацка-празароцкай гаворцы. Але звычаі і побытавая арыентаванасць былі шмат у чым адрозныя. Адсюль, пэўна, пайшлі мясцовыя жартаўлівыя азначэнні ды прозвішчы: латышы, шведы, зарачане, зарэцкая шляхта, гарадоцкія пасялкоўцы, ліцвіны. Латышамі, шведамі ды зарэцкай шляхтай нас называлі прышлыя зарачане, што атабарыліся каля ліцвінаў, паціху перасяліўшыся з расфармаванага вайсковага гарадка на лепшую вясковую зямлю. Называць нас, праўда, было за што, бо імёны і прозвішчы на нашым праку былі вельмі нянашкія: Карл Бруквін, Альфред Шнітке, Вальдемар Шнітке, Адольф Падзява, Яков Фрыдрых, Марта Фрыдрых, Вольга Кімстач і цэлая шавенька шляхтаў: Барманскі, Жахоўскі, Шпілецкі, Садоўскі. Сярод ліцвінаў былі Мароз, Глебка, Прыстаўка, Сіськевіч, Барэйка. Мая маці мела дзявоцкае прозвішча Фрыдрых і была замужам за садоўскім Вінцэнтам Казіміравічам, таму звалася Вінчыха, бо бацька быў Вінцэнты або Вінка. Нярэдкімі гасцямі былі ў нас габрэйскія дробныя гандляры з недалёкіх вёсак і мястэчкаў: Бабынічы, Празарокі, Шандзялы. У загаловак я вынес нашу мясцовую прымаўку. Яна гучыць: і на чужы святы не кідай у ніты. Гэтая прымаўка вымаўлялася як рыфмаванка з націскамі на апошніх складах у словах святы і ніты. Святы значыла тут святая асоба. На святы значыла на Мікола, на Юр'я, на Яцэп. З нітамі складаней. Гэта тэрміналагічнае словазлучэнне. Калі навівалі кросны, то частка працэсу называлася кідаць у ніты. Это значыць адлучаць ніткі петляў у кроснах для падымання асновы па 4, па 12, а то і па 16 нітак. Тады казалі ткаць у 4, у 12, у 16 нітоў аж. У 16 нітоў магла ткаць не кожная ткальля. Это было нешта накшталт стварэння шэдэўру, які рабіў вучань у сярэднявечным цэху рамеснікаў, каб атрымаць тытул майстра. Кіданне ў ніты было самай складанай і карпатлівай справай, і рабіць гэта не было прынята на крывыя вечары ды на святы. Не толькі на свае, але і на чужыя, асабліва суседскія. Тут да звычак, перанятых яшчэ з паганства, прымешвалася вельмі прыгожая этыка суседства, што складалася ў нашай падобна здаўна шматэтнічнай і шматканфесійнай мясцовасці, якая знаходзілася ў полі полацкага прыцягнення. Суседзі дакладна ведалі, хто, што і калі святкуе. Каталік Жахоўскі мог на свой Вялікдзень прынесці праваслаўнаму Марозу на пачастунак кавалак свайго свянцонага пірага. А невядома якога вызнання Фрыдрых не агрэбаваў пачаставацца мацой ад шмэркі Шандзялоўскага. На вялікае суседава свята стараліся не рабіць надта шумную працу, стукаць, грукаць, распачынаць вялікае мыццё, развешваць, сушыць бялізну, паліць дымныя кастры. Суседзяў паважалі. Наша маці была не надта набожная, але нам заўсёды казала, каб мы ж бегалі на сяло да суседа, калі той трымаў пост. Бегаць на сяло значыла прыйсці, сесці, тамака крычаць, гулёкаць.
Вось ад маці і пачуў я прымаўку: і на чужы святы не кідай уніты. Калі хто-небудзь з праваслаўных у свой пост весела бавіў час, тутэйшыя без асаблівага здзеку маглі заўважыць, што ён спраўляе нямецкую масленіцу. Ну, пазней я ўбачыў, як гэта выглядае. Шум, гоман і радасць. Мне здаецца, каб цяпер была жывая мая маці, яна б па-свойму народнай мове рассудзіла б некаторых сучасных публічных ды духоўных асобаў. Журналісту, асуджанаму за публікацыю карыкатураў на мусульманскага прарока з інфармацыйнымі мэтамі, яна б сказала: «Сынок, а ты нічога не малюй, а проста ўсё словамі скажы, чаго яны там у Еўропе сварацца. Можа, тут каму непрыемна будзе глядзець на тыя глумныя малюнкі». Пачуўшы пра тое, што ў Беларусі з'явіцца праваслаўная радыё, мітрапаліту Філарэту і прэзідэнту яна б, магчыма, сказала: «Уладыка ды прэзідэнт, давайце зробім царкоўнае радыё для ўсіх. У нас жа здаўна ўсякая вера жыла. Вунь і апостол Паўля з рымлянамі лагодна гаварыў, а то пасварыце людзей. Веру чалавек павінен сам выбіраць». Калі Мікіта Міхалкоў, той, што з Москвы, кажа, што праваслаўе гэта больш, чым рэлігія, то чаго вам баяцца, сказала б мая маці, прэзідэнту і мітрапаліту. Шмат чаго сённяшняга штодня яна б магла ацаніць у кароткіх прымаўках. Новым рускім бабкам, бясполым трансвестытам, якія нам паказваюць па тэлевізару, яна б, відаць, сказала так: «Пабойся Бога, не глуміся са старога». Тым, што, пацішаючыся, змагаюцца з п'янствам са сцэны, магчыма, згадала б яшчэ адно наша выслоўе: «На людзях з грэшніка глуміцца, чыстых у грэх зводзіць». Пачуўшы, як наш расійскамоўны прэзідэнт публічна глуміцца з мовы сваёй маці, ужываючы беларускае слова толькі ў злосці, да іншадумцаў крывічы твар, яна, пэўна, толькі празвяла рукі і, схапіўшыся за скроні, прашаптала: «А маё ты, дзіцятка, ці ж быў у цябе бацька на радзінах?» Так шкадавалі ў нас самага няшчаснага і грэшнага. Экуменічны начны хрост. Храму ў нас у вёсцы не было, ні каталіцкага, ні праваслаўнага. На прасткі да польскай мяжы было кіламетраў 6-7, прымежная зона. Тое, што было ў блізкіх вёсках, ужо ў канцы 20-х гадоў было ці то разбурана, ці перароблена на склады ды целятнікі. Самая большая сестра моя, Леаніла, што памерла ў Сібіры, калі бацькі былі на абавязковай вярбоўцы, была хрышчоная яшчэ адкрыта ў касцёле, а ўсе астатнія 3 дзяцей, акрамя мяне, таемна ў царкве. У той завірушны час шукалі хоць якога бога. Мяне да вайны хрысціць не паспелі. Усё трэба было рабіць таемна, ехаць да святара кіламетраў за 30 і там неяк дамаўляцца. Баяліся уладаў і хапуна. Бацькавых братоў 2 забралі. Перад прыходам немцаў пайшла пагутка, што ўсіх нехрышчоных немцы будуць расстрэльваць. Уладаў ужо ніхто не баяўся, усё начальства паразбягалася. Але да святароў таксама было не дабрацца. Тады нашы вясковыя дзяды, недзе пад Вушачай, з таго краю, дзе Рыгор Барадулін, знайшлі недавучанага папа, які некалі служыў дзякам у праваслаўнай царкве. За паўмеха жыта і кавалак сала прывезлі ноччу да нас у вёску. Сабралі ўсіх нехрысцяў, сем'яў каталікоў і праваслаўных у нашай чыстай хаце. Ну, чыстая хата, гэта, інакш яшчэ кажучы, тая хата, гаварылі, гэта пакой, дзе толькі спяць ды калі-небудзь балююць, а днём не спатыкаюцца. Вось сабралі ў нашай такой хаце, у пакоі, ды ахрысцілі. Ну, мела месца такое народнае, тайнае, калектыўнае, зрэшты, экуменічнае далучэнне да почыту хрысціянскіх душ. Вот я яго зведаў у простай сялянскай хаце.
Былы дзяк выдаў бацькам уласнай рукой напісанае пасведчанне пра той начны калектыўны чын. Нашай маці, як самай граматнай, ды яшчэ з дзявоцкім прозвішчам Фрыдрых, даручылі быць захавальніцай гэтай паперынай на выпадак, калі немцы будуць знішчаць паганцаў. Немцы, праўда, не пыталіся пра хрост. Іх больш цікавілі партызаны, яйка ды млека. Так яны гаварылі, прайшоўшы Польшчу. Ужо дарослым я шмат думаў пра новы хрост, аднак застаўся такім, як ёсць. Вырашыў Бог лёс, не я. Пасля вайны, калі пайшоў у школу, я ўважліва разгледзеў нашыя абразы, што віселі на куце над сталом, абпятыя ручніком. Адзін абраз – старая драўляная ікона з выявай Ісуса. Другі – нешта, як бы выразка з часопісу, пісанага лацініцай, з выявай Маці Боскай. Братолік, які ўжо разбіраў лацінскія літары, прачытаў мне подпіс. Там было лацініцай: «Ратуй нас, матка, дай нам рады». Пазней я пачуў ад сястры, што гэта была старонка з каталіцкага малітоўніка на беларускай лацінцы, які маці яшчэ зусім маладой атрымала ад пляменніцы пана Сушынскага, калі хадзіла ў панскі маёнтак на клясы, у двор Буцькаўшчыну. Дарэчы, да чытання гэтага подпісу дайшло, калі мы з братам, а было гэта перад тройцай, у нас сказалі тройца, не казалі сёмуха. Вось мы тады атрымалі ад маці даручэнне, астаючыся дома. Акрамя звычайнай дзяжурнай працы, это нарваць трусам травы, наглядаць за курамі, ну і шмат чаго іншага. Нам яна загадала пашараваць гальнём, дзіркачом, можна сказаць, падлогу, памыць вокны, непаклееныя сцены, каб усё было чысценька. Пры гэтым маці, як нам здалося, неяк выразна паглядзела на покуцце. Мы вельмі стараліся. Зрабілі ўсё. Пасыпалі падлогу айгерам, нават наламалі маю, маладых бярозак і паўтаркалі паабапал уваходу ў хату. А яшчэ мы памылі багоў і павесілі сушыць над чалечнікам на вяроватцы. Ікону прывязалі за вушка, а цупкую папяровую Маці Боскую перагнулі і падвесілі, каб не звалілася. Убачыўшы гэтую прыгажосць, маці толькі закрыла твар рукамі ды сказала: «Ах, мае ж вы працаўнікі!» і не сварылася. Усё паправілі. Гэта потым стала сямейнай легендай, як Толік з Пётрам багоў памылі. Як маці малілася. Маці пра Бога і царкву з намі ніколі не гаварыла. Відаць, баялася непрыемнасцяў для дзяцей. Сама яна была, як я цяпер сам разумею, не зусім правільная верніца, але малілася. Не так, каб штодня, а больш у цяжкую гадзіну, як паміраў паранены бацька, як хварэла карова, калі чакаўся прыход фінагента, які мог апісаць маёмасць, перад навальніцай, калі баяліся граду, ці калі мы паміралі ад трасцы. Маці прасіла нас выйсці, калі малілася, але мы часам падглядалі праз дзверы. Мы дурныя гаварылі: «Маці робіць сіў-сіў-сіў». Яна не стаяла на каленях, не хрысцілася, не заўсёды нешта шаптала. Начасцей проста сядала на ўслон насупраць абразоў, азіралася, ці не глядзіць хто на яе, злучала рукі ў прыполе і ўзіралася ў твары святых. Сядзела доўга, як бы чакала з'яўлення нечага. Калі яно вось гэта, нешта, яно прыходзіла, твар маці ружавеў, рабіўся маладым, яна схіляла голаў, нешта ціхенька гаварыла, сядзела яшчэ з хвіліну і шчаслівая нетаропка выходзіла з хаты. Услон заставаўся перад іконамі. Яна тады была радасная, вельмі ласкавая і пяшчотная. Калі-небудзь гэта не атрымлівалася. Маці тады сядзела доўга, як бы просячы ў святых дапамогі. Перабірала пальцы рук, твар яе быў заклапочаны, як нежывы.
Як бы не дачакаўшы нечага, маці шпарка ўставала, выбегала з пакою, у адной руцэ ўслон, у другой чыстая батыставая хустачка, якую яна сцягвала на хаду з галавы і пачынала нешта хутка рабіць, завязваючы звычайную паркалёвую касынку, якую жартам называла абыдзённая намётка. Мы адчувалі, што да яе лепш цяпер не звяртацца і стараліся не пападацца пад руку. Пасля маці, як бы вінаватая, сама падыходзіла да нас, шурпатай рукой церабіла нашы валасы і нешта добрае гаварыла. Як я цяпер разумею, яна малілася шчыра, таму чакала, каб быць пачутай. Душа ж не заўсёды адкрываецца. І яно там, гэта нешта, не кожны раз з'яўляецца. Дэміюрг і трансцэндэнтнасць. У мяне таксама фармаваўся свой бог, хаця, зразумела, без аніякага душпастарства, іконаў ды посту. Пачы паста і малітвы быў послух, паслушанне па-царкоўна-славянску. Шмат послуху. Пасвіць карову, казу, рваць траву трусам, паліваць грады, драць і сушыць лазу, каб потым здаць нарыхтоўшчыку і купіць увосень падручнікі і яшчэ шмат чаго іншага. Мой бог быў нейкі дэміюрг, стваральнік усяго вакол мяне, але пантэістычны, напалову паганскі, рассыпаны паўсюдна, у хаце, у рацэ, у хлеве, у садзе. Я нават сам на хаду складаў сабе малітвы. Іду, напрыклад, у сад шукаць паданкі, рваць з дрэваў нельга, маці будзе крычаць, это значыла сварыцца. Шапчу сам сабе: «Господи Ісусе Христе, дай же мне яблык у лісце. Калі ападыш не найду, тады галінку заламлю». Ці то я быў пачуты, ці то быў чысты выпадак, але звычайна пасля такой аўтарскай малітвы сярод лісця пад яблынямі пальцамі босых ног я намацваў паданкі. Тут я, канешне, быў крывадушны. Прыніжана, аддана, просячы ў Хрыста зямных дарункаў, я пагражаў зрабіць зло, заламаць галінку. Звярніце ўвагу, не зламаць, а заламаць. У вёсцы ўсе ведаюць, якое гэта зло, зрабіць залом, напрыклад, у жыце. Згадайце выкарыстанне паганскага вобразу заломаў у купалаўскай паэзіі. Калі пазней мне давялося чытаць выклад хрысціянскай метафізікі апосталам Паўлам простымі словамі у выступе на афінскім арэапагу, я злавіў сябе на тым, што ў дзяцінстве, не сапсаваны крытычнымі ведамі, я быў блізкі да разумення першахрысціянскага бога. За выключэннем хіба што разумення, што галоўная хата Хрыста недзе на небе, а гасцёвая недзе там, у рукатворным храме, у бабынічах ці празароках. Ужо студэнтам Інстытуту замежных моў я сустрэў у Шляербахера псіхалагічнае вытлумачэнне імкнення чалавека да веры. Рэлігія – гэта спаталенне уласцівага душы пачуцця залежнасці ад бясконцасці. Калі мне было гадоў 5, я нейкае падобнае пачуццё зведаў у апошнюю ваенную зіму. Адна дэталь. Наш бацька, смяротна паранены ў партызанах вясной 44-го году, пры першым адступленні немцаў, быў пахаваны спачатку на ўзгорку, недалёка ад хаты, і толькі пасля перамогі перахаваны на брацкія могілкі разам з іншымі палеглымі. Дык вось пра тое першае пачуццё трансцэндэнтнасці. Прахапіўшыся аднойчы невядома чаго сярод ночы не па патрэбе, у сваім драўляным нізкім ложку з падрэзанымі ножкамі. Ножкі былі падрэзаныя, каб не так балела, калі балоя вываліцца ноччу. І вось я прахапіўся ноччу, невядома чаго, бачу маці. Яна сядзіць каля вакна. Вакно ў нашай чыстай хаце прарэзана высока, ды ложак мой нізкі, і мне нават відаць кавалак неба ў зорках. Маці старажыць ноччу калгасны швіран, ток і вараўню. Вараўня – гэта склад, па-нашаму.
Яна ў ватоўцы і ў самаробных бурках. Глядзіць у вакно. Праз вакно на ўзгорку відаць крыж на бацькавай магіле. Маці глядзіць туды, як мне здаецца, на крыж. Я ўстаўляю ціхенька ногі ў вапоркі, што стаяць каля ложку, выбягаю ў сенцы і выходжу на ганак. Дзіўная месячная ноч. Усё ў зорным малацэ. Мне не холодна, не страшна. Снег як вата. Можа, я сплю? Гляджу ў неба, мне робіцца неяк млосна. Там бездань і зоркі, і так хочацца памерці. Мне здаецца, што мяне ўжо няма, а на ганку толькі апоркі стаяць. Раніцай прачынаюся, мне чамусьці трошкі страшна. У хаце нікога няма. Гляджу на покуцце, дзе багі, і супакойваюся. Першая Біблія лютэранская. Чытанне святого пісьма пачалося ў мяне на пачатку 60-х гадоў, калі я быў студэнтам 2-го і 3-го курсаў ІНЯЗу, Інстытуту замежных моў. Цяпер гэта лінгвістычны універсітэт. На расійскай мове нам тады пападаліся толькі савецкія здзеклівыя кніжкі кшталту забавнага Евангелія. Арыгінальныя тэксты былі тады пад забаронай, хаця на лекцыях па эстэтыцы ды антычнай літаратуры мы павінныя былі невядома адкуль ведаць, што такі Саул, Давыд ці Галіяф. Біблію тады было купіць немагчыма, а ў бібліятэках давалі толькі паводле спецыяльнага дазволу без права вынасу. І вось так атрымалася, што мая першая ўласная Біблія была на нямецкай мове. Гэта было санкт-пецярбургскае выданне 1817 году з вядомай друкарні Фрыдрыха Дрекслера у вокладцы з целячай скуры і напісанай старанямецкім шрыфтам, які ўсе памылкова называюць гоцкім, хаця гэта да готаў не мае ніякага дачынення. Адкуль узяўся гэты арыгінальны лютэр? А вось адкуль. На Залатой горцы ў касцелі святога Роха, дзе цяпер каберная заля філармоніі, у той час, гэта быў 59-60 год. І вось у гэты час там быў кніжны склад, дзе знаходзіліся кнігазборы з трафейных нямецкіх бібліятэк. Тых, хто ведаў нямецкую мову, асабліва, хто хоць збольшага разбіраў так званы гэты гатычны шрыфт, за невялікую плату наймалі перапісчыкамі. Сярод некалькіх студэнтаў ІНЯЗу быў і я. Працаваў я ў той час з складу, дзе былі зваленыя кнігі з расейскай тургенеўскай бібліятэкі. На штампе значылася «Бібліотэк Рус де Тургенев». Вось гэтыя кнігі нібыта немцы вывезлі з Парыжу ў Нямецчыну, а нашы, у сэнсе, чырвоная армія, адпаведна забралі іх у Саюз. Кніжкі са штампамі «Für die Soldaten der Wehrmacht» для ваяроў вермахту, сярод якіх былі і зусім прыстойныя, разам з літаратурай еўрапейскіх тэасафічных таварыстваў адкідалі ў асобную кучу, каб потым спаліць. Кнігі з гэтымі штампамі не дазвалялі вывозіць нават на макулятуру. Палілі тут жа ў двары касцёлу, дзе яшчэ былі жывыя каталіцкія пахаванні, якія пазней зраўнялі з зямлёй бульдозерам. Гарэлі зляжалыя кнігі дрэнна, толькі абгаралі. Наглядал з гэтым працэсам жанчына, не то стораж, не то бібліятэкар. Памятаю дагэтуль ейнае прозвішча Каткоўская. Яна вымаўляла Катковска на польскі манер. Гаварылі, што ейныя бацькі працавалі на нейкай пасадзе яшчэ пры жывым касцёле. Я да яе паддобрыўся, дэманструючы сваю прыхільнасць да пальшчызны, ды яшчэ даў ёй набор тады рэдкіх у нас шарыкавых асадак. Гэта быў паўлегальны падарунак ад немцаў з ГДР, якім я тады ўжо праводзіў экскурсіі па Менску. Пані Катковска дазволіла мне цягаць з крымінальнай кучы ўсё, што я хацеў. Вось адтуль і лютэр. Адтуль быў і Амар Хаям па-ангельску, і двухтамовая энцыклапедія «Ля Рус» на французскай мове,
гісторыя класычнай антычнасці па-нямецку і шмат чаго іншага. Па маладой дурноце шмат чаго было там прададзена, падаравана, па дабрыні, пры добрым настроі, прагуляна. Цяпер шкадую. Трошкі пазней, ужо на 3-м курсе, калі мы пачалі вывучаць іспанскую мову, я стаў уладальнікам аргентынскага школьнага падручніка па рэлігіі, які мне падараваў студэнт 1-го курсу іспанскага факультэту Толя Пстыга, беларус, рэпатрыяваны з Аргентыны. Я спецыяльна пасяліўся з ім у адным пакоі, каб хутчэй загаварыць па-іспанску. Чытанне святого пісьма на замежных мовах стварыла ў маёй свядомасці цікавы феномен. Калі-небудзь пры недасканаласці ведаў і праз розныя традыцыі транслітэрацыі і перакладаў, адна і тая ж дзейная асоба з Бібліі на розных мовах часта ўяўлялася мне рознымі фігурамі. Так, напрыклад, на пачатку для мяне Ян Хрысціцель з расейскіх крыніц і Хуан Баптыста з аргентынскага падручніка рэлігіі былі не адно і тое ж. Хуан Баптыста ў аргентынскім падручніку быў вельмі прыгожы і малады, а ў савецкіх прапагандысцкіх кніжках стары і злы. Яны жылі ў маёй галаве асобна. Пазней я даведаўся, што Ян Хрысціцель быў не шмат старэйшы за сваіх вучняў-паслядоўнікам, амаль аднаго да Хрыста. Былі яшчэ сур'ёзныя адкрыцці, якія я зрабіў пазней, чытаючы ўжо сучасную сінадальную праваслаўную Біблію і параўноўваю яе тэкст з лютэраўскім 1817 году. У новых сучасных рэдакцыях, не толькі ў расейскім праваслаўным, але і ў заходнееўрапейскіх, тэксты былі прыгладжаныя у бок змякчэння старазапаветных жахаў, каб не шакаваць слабадушных. Хто каму што з ворагаў адрэзаў, хто колькі сваіх патрушчыў. У апошнія гады я прачытаў пра гэта больш сістэмна ў 1-м томе крымінальнай гісторыі хрысціянства Карл-Хайнца Дэшнера. Храм і душа. Як мне здаецца, у тым узросце мая душа ўжо чула лёгкую прагу вызвалення з хаосу да таемных ведаў, якія вядуць да гарманічнага стану душы. Гэтае пачуццё то абвастралася, то знікала. Хаця я люблю паэзію і ўсё рытмічна арганізаванае, аднак, як не дзіўна, гэтае імкненне да трансцэндэнтнага знікала тады, калі я чуў або чытаў стылізаваныя тэксты прафесійных святароў. Я чуў у гэтым нейкую фальш. І калі я ўжо пачаў чытаць Евангелле, дзе як бы цытаваўся сам Хрыстос, пачуццё адчужанасці ўзрастала, бо за літарамі я чуў фальшывы голас святара з павучальнымі інтанацыямі катэхізатара. Мне, пэўна, не шанцавала на святарскія галасы. Я не мог сабе ўявіць, каб той жывы Хрыстос гаварыў так узнёсла з тымі, якія сталі першахрысціянамі. Ужо на старэйшых курсах інстытуту прыкрае пачуццё душэўнай пустаты прыводзіла мяне эпізадычна ў царкву. Я ўжо быў ладна начытаны тэарэтычна і нават ведаў, як што называецца ў службе, разумеў усе алегорыі дзеянняў святароў. Аднак эмацыйна я адчуў, што я не з тых будучых вернікаў, якія могуць праз шчырае стаянне ці сядзенне ў храме прыйсці да Бога. Я ўжо быў на паўшляху, паверыўшы розумам у дзіўную гармонію створанага свету, якой не магла даць ніякая дарвінская эвалюцыя. Аднак сваёй тэафаніі, або, кажучы па-праваслаўнаму, эпіфаніі, каб паверыць, што гэтаму навышняму лёгасу падуладны і наш тунцень, я не прычакаў. Гадоў да 30 я быў такім чынам чыстым дэістам. Пазней я пачаў назіраць і постфактум прыпамінаць даволі цікавыя невытлумачальныя з'явы, якія спрыялі мне выходзіць з абсурдных негарманічных жыццёвых абставінаў. Я сам як бы не прыкладаў асаблівых намаганняў, аднак усё складалася як спецыяльна для мяне. Пра гэта больш падрабязна напішу ў заключнай частцы нарысу.
Я кожны мой сучаснік, што жыў у спрэс-пераходны перыяд ад нечага да нечага, я прыглядаўся да розных рэлігіяў. Але, будучы некатахізаваным, я быў вельмі залежны ад уласных уражанняў храмавай службы, як гэта прыблізна апісана ў Нестаравай хроніцы. Это застаецца і па сённяшні дзень. Вось, напрыклад, адно моцнае ўражанне з вельмі дарослага жыцця. Нядзеля, Вялікдзень, Мінск. Еду я з цэнтру гораду трамваем у серабранку, каб адведаць унукаў. На прыпынку каля вайсковых могілак, дзе царква святога Александра Неўскага. У трамвай пад рукі ўводзяць амаль непрытомную жанчыну, сяк так уладковаюць сесці. Перапыхнула кабета, адсоплася, загаварыла з суседкай. «Ах, моя ж ты дачушка, я ж гадзіны 2 на службе прастаяла, там жа дыхаць няма чым, ні прысесці, ні павярнуцца». Людзі рэагуюць па-рознаму. Мне мільгае мінорным іерогліфам незваротны з часу. 1994 год. Апошнія тыдні майго амбасадарства ў Нямецчыне. Разам з жонкай блукаем па вулках перадкаляднага Мюнхену. З намі супрацоўніца беларускай рэдакцыі «Радыё Свабода» Ларыса Верас. У Мюнхене нетыпова маразяна, градусаў 10-12, ды і вільготнасць немалая. На вуліцы холадна. Заходзім у касцёл пагрэцца. Фрауенкірche am Marienplatz. Это так называется касцёл. Ёсць вольныя месцы, сядаем. Лавы пакрыты мяккім аксамітам і неяк па-штукарску з сярэдзіны ацяпляюцца. Зямны рай, арганы, бах, бясконцая глыбіня спічастага неба вабяць увысь, у вечнае. Шчаслівая гармонія зямнога і нябеснага. Акурат выходзіць, калі іранічна пераасэнсаваць аугсбургскі рэлігійны мір. Cuius regio eius religio. Зноў вяртаюся ва ўспаміны да вайсковых могілак. Там было не так. Раскоша інтэр'ераў праваслаўных храмаў і замучанае ад шматгадзіннага стаяння бабулі ў хусцінках нешта ненатуральнае для мяне. Я не магу адэкватна ўспрымаць адбудаваны храм Хрыста Збаўцы ў Маскве. Аслепляльная пазалота пры ўключаным асвятленні, бязмежная раскоша. Да таго ж, будучы аднойчы камандзіраваным у Маскву для працы у патэнтных фондах сталіцы, я тады працаваў на мотавелазаводзе, я больш як месяц штодня купаўся ў басейне Масква ў душнае лета 1970 году, калі гарэлі тарфяныя кашыра і шатура. Басейн быў на месцы старога ўзарванага храму Хрыста Збаўцы. Уся Масква была прапахлая тарфяным гарам, вада ў басейне смярдзела потам і яшчэ шмат чым. У Астанкінскім стаўку, куды мы часам спрабавалі хадзіць купацца, было яшчэ горш. І вось, калі думаць пра храм, мне здаецца, увесь час, што храм Хрыста Збаўцы штучна адрамантаваны, стаіць на паганеным месцы і здзекліва багаты. Асаблівае фарысейства мне бачыцца ў храме, калі туды прыходзіць патрыярх Аляксій, алігарх Лужкоў ды найрахманнейшы хрысціянін Уладзімір Пуцін. Это па тэлевізару. Усе трое абсалютна не першахрысціяне, такая тройца цэзарапапізму. Да ўсім, пэўна, вінаватае маё беднае галоднае дзяцінства. Нават у бяднейшых менскіх цэрквах мне згадваецца Леў Толстой, які сказаў аднойчы: «Царственное великолепие православной церкви затмило благодать ее откровений». Паміж сістэмай і метафорамі. Прайсці другую частку шляху свайго духовага вызвалення і пазбавіцца ад дэізму мне не дае мой псіхічны склад.
хочацца ўсё звесці ў сістэму. А сістэмы ніяк не атрымліваецца. Догматы і логіка ведаў ніяк не сумяшчаюцца. Вось чытаю папскі каментар да катэхізіснага кампендыуму з 2006 году. Это па-нямецку. Шлюб прызнаецца адным з 7 сакраментаў, таму скасаванне яго забароненае. Аднак у выключных выпадках шлюб можа быць скасаваны пры ўмове, што каталіцкі суд у справах шлюбу канстатуе, што гэты шлюб ніколі не існаваў. Логіка даволі гумовая атрымліваецца. Вось наш беларускі хрысціянскі мітрапаліт у найлепшых традыцыях расейскага цэзарапапізму бласлаўляе прэзідэнта пры інаўгурацыі на новы тэрмін, кампіляванай цытатай са старога запавету, дзе імплікаваны дахрысціянскі прынцып вока за вока, зуб за зуб. Чым я прынцып прамой тэалогіі рэлігійных экстрэмістаў? Гляджу дакументальны фільм, зняты на святой зямлі у дзень уваскрошання Хрыстовага. Вось святыя айцы каля гроту здрады, каля гефсіманскага саду, на крыжовым шляху з 14 прыпынкамі. Вось адзін пілігрым ліжа камень апошняга памазання, другі насоўкай збірае з каменя рэшткі вечнага алею. Трэці, уже вельмі немалады, нясе на плечах арандаваны крыж натуральнага памеру павія доляроса, чакаючы на скрыжаванні, пакуль загарыцца зялёнае святло на вуліцы. Крыж мае на сваім даўжэйшым канцы гумовыя колцы, але пілігрым нясе яго, выбіваючыся з апошніх сілаў. Потым камера аператара спыняецца на апошніх адбітках ступакоў Хрыста. Тут жа побач ідзе тэкст, это можна знайсці ў інтэрнэце, это фактычна лекцыя рэктара Гумбольдтскага універсітэту Крыстофа Маркшеса, всесветна вядомага спецыяліста ў патрыстыцы і біблійных старажытнасцях. Вось ён гаворыць: той Іерусалім, які бачыў Хрыста, ляжыць у нас пад нагамі на глыбіні 4-5 метраў. Пад намі друз 2000-годдзяў рухомай гісторыі, парэшткі рымлянаў, персаў, мамелюкаў, крыжакоў і брытанцаў. Рэальна з таго часу захаваліся толькі руіны некалькіх муроў, каменных склепаў для нябожчыкаў, лесвіц, падземных сасудаў для збору вады і 2 руіны ад збудаванняў тагачаснага квартала вілаў. Канец цытаты. Вось сабе думаю, як бы гэта выратаваць Бога ад некаторых не вельмі разумных пасярэднікаў з ліку царкоўных дзеячаў. Пры нашай беларускай прыслужніцкай царкве ды ніякай тэалогіі і да і адказнасці кожнага чалавека і чалавецтва за будучыню нашай цывілізацыі, якую нясуць дэкалог і апакаліпсіс, падобна можа вырадзіцца ў пачварную прафанацыю не толькі ў прысабечанай уладай царкве, але сярод інтэлігенцыі дэмакратычнай арыентацыі. Вось Павел Севярынец абяцае вызваліць праз хрысціянства не толькі Беларусь, але Расею і Еўропу. Можа, мне не шанцуе, але колькі помню сябе, амаль заўсёды мне было не вельмі камфортна, калі я чуў публічна з вуснаў дэмакратычных палітыкаў імя Бога або спасылку на хрысціянскія каштоўнасці. Было адно выключэнне. Это Зянон Пазняк. Было адзінства вобразу, слова, чын, пастава. Было нават нешта ідэалагічнае ад апостала Паўлы. Паўла не вітаў апостальскае кармленне ад багатых спонсараў, а карміўся сваёй прафесіяй. Быў усё сваё апостальскае жыццё шпалершчыкам і, як бы цяпер сказалі, дызайнерам намётавых інтэр'ераў. Ён вельмі ашчадна ставіўся да царкоўных ахвяраванняў, не даваў хабару, а каб выйсці з-пад арышту падчас апошняга наведання Іерусаліму, нават запісаўся ў гурток жабракоў. Можа, я занадта датклівы, але вось уявіце сабе,
Канец 90-х гадоў Менск, палац Сукно на вуліцы Матушевіча, з'езд інтэлігенцыі. З усёй Беларусі сабралася, мо, чалавек 400. Харызматычна, так бы мовіць, дзеля дабра сабраліся, прыехаўшы за свой кошт і здаўшы па 5000 рублёў на абед кожны. Казалі, што ніякіх спонсараў больш не было. У фае прадаюцца цікавыя патрыятычныя кнігі. Пачатак пасяджэння. У прэзідыуме паважаныя людзі: Владзімір Колас, Алесь Марачкін, Станіслаў Шушкевіч. З дынамікаў хрыпла гучыць нацыянальная мелодыя. Хвілін 10 затрымка. У першых радах залі пачынаецца нейкі рух. Чалавек 10 немаладых кабет з КХП БНФ, это партыя, якой кіруе Пазняк зараз. Дык вот, гэты 10 немаладых жанчын пачынаюць спяваць магутны Божа. Заля, зразумеўшы, што гэта за спевы, устае, неяк няёмка. Кабеты пяюць слаба і нячыста. Той сёй з залі спрабуе падпяваць. Спеў закончаны. Зноў зацягнутая паўза. З прэзідыуму ніхто нічога не гаворыць. Злева перад прэзідыумам з'яўляецца фігура святара ва ўборы беларускай аўтакефальнай царквы, айца Леаніда. Айцец Леанід – это мой колечны калега па педінстытуцкай кафедры. Нехта з прэзідыуму прапануе ўсім памаліцца за Беларусь, паўтараючы ў паўзе словы малітвы за святаром. Айцец Леанід сваім ад прыроды не вельмі зычным голасам нешта гаворыць. Першыя рады нешта паўтараюць. Адчуваю, што большасць сабраных, як і я, пачуваюць сябе неякавата. Некаторыя выходзяць з залі. Заля прыходзіць у гарманічны стан толькі пасля другога ці трэцяга выступоўцы. Мне здаецца, што прыёмы харызматычных дэнамінацыяў кшталту жывой царквы Хрыстовай у штаце Алабама сярод непасіянарных беларусаў і слаба падрыхтаваных прапаведнікаў не для нас. Мегамалітвы на стадыёнах – гэта цэлая сістэма тэхналагічнага шоу. Нам, беларусам, добра падышло штодзённае лагоднае чытанне па тэлебачанні маральных павучэнняў Гарацыюса, вялікага лірыка і царадворца, які прапаведаў умеранасць, мэтазгоднасць і залатую сярэдзіну, кажучы па-лацінску «ауреа медіокритас». Мы б тады хутчэй наблізіліся да Еўропы, бо там прыдумкі геніяў паспяхова рэалізуюцца ў жыцці праз абложную працу сістэмных, вельмі часта пасрэдных, але шчаслівых выканаўцаў. Наш шыболет трэба шукаць і тут. Канфірмацыя ў Ротэнбургу. На заканчэнні сваіх нататак пра пошукі навышняга розуму распавяду гісторыю пра беларускага хлопчыка Дзяніса, які цяпер жыве ў Нямецчыне ў невялікім гарадку Ротэнбург am Neckar, што кіламетраў за 30 ад Штутгарту. Для мяне гэтая гісторыя мае пэўны алегарычны сэнс. Гэта чужы досвед, прапушчаны праз сэрца. 15 гадоў таму Дзяніс, ад якога адразу пасля нараджэння адмовіліся бацькі, быў узяты з дому дзіцяці ў Менску нямецкай бяздзетнай сям'ёй. Хлопчык меў шматлікія дэфекты здароўя: вывіхі суставаў, глухата ад перадазавання антыбіётыкаў, скрыўленне шыі, дэфармацыя чэрапу і гэтак далей. Я на той час быў стрышнём камісіі Верхоўнага Савету БССР па замежных справах, а пазней першым амбасадарам Рэспублікі Беларусь у Нямецчыне. Склалася так, што я непасрэдна дачыніўся да лёсу хлопчыка. Пры адсутнасці тады закону пра ўсынаўленне я фактычна на практыцы апекаваўся адным з першых выпадкаў з замежнымі бацькамі. Сітуацыя ускладнялася яшчэ тым, што дзіця было вельмі хворае. Пазней ужо як амбасадар я быў куратарам гэтага прэцэдэнту паводле сваіх абавязкаў. Вось, уласна, перадгісторыя. Бог ды царква пачаліся мяне тут з таго, што маці Дзяніса і яе грамадзянскі муж
былі паводле словаў загадчыцы дому дзіцяці людзі царкоўленыя. Да таго ж бацька хлопчыка быў мастак і нават маляваў на продаж іконы. Калі мы немцам падбіралі дзіця, можна было толькі хворае. Нечамусь і так скала шкада гэтага хлопчыка, што, як мне здаецца, толькі дзякуючы майму пасярэдніцтву, баюся сказаць харызме, быў зроблены менавіта такі выбар. Быў яшчэ адзін аб'ектыўны плюс. Хлопчыку не было і году. Такіх дзяцей бяруць ахвотна. Гады за 2 ў Нямецчыне Дзяніс цудам і не без дапамогі нямецкіх лекараў, як бы сказалі ў нас у вёсцы, выкачаўся з сваіх хваробаў і стаў Дэнісам Краўзе. А пасля канфірмацыі в ангелічнай царкве 19 сакавіка 2006 году, это якраз у дзень нашых прэзідэнцкіх выбараў, набыў яшчэ дадатковае імя Петр. Цяпер ён Дэніс Петр Краўзе. Ідэю даць яму такі middle name падаў евангелічны пастар, які быў на працягу амаль 2 гадоў катэхізатарам Дэніса, і з якім я некалькі разоў сустракаўся, прыязджаючы амбасадарам адведаць тады яшчэ грамадзяніна Беларусі Дзяніса. У немцаў ёсць апостол Петрус. Петрам зваўся дзед па лініі цяперашняга бацькі, ды я, так бы мовіць, дабрадзей з Менску завуся Пётра. Набралася шмат добрых супадзенняў. Святар вырашыў, што менавіта я павінен быць далёкім хросным бацькам. Месяцы за 2 да канфірмацыі я атрымаў запрашэнне ад бацькоў Дэніса і ад евангелічнай царквы Ротенбургу быць ганаровым госцем на канфірмацыі, як былы першы амбасадар і добры дух у лёсе хлопчыка. Пра тую канфірмацыю і падзеі вакол яе я хачу зараз расказаць больш падрабязна. Сабраўшы каля 100 подпісаў за Мілінкевіча, кандыдата ў прэзідэнты, і не галасаваўшы датэрмінова, я загадзя за 3 дні прыляцеў у Штутгарт, як прасілі пра гэта мае нямецкія сябры. Я папрашу святара дазволіць мне папрысутнічаць на генеральнай рэпетыцыі канфірмацыі. Гэта заключны занятак гутарка святара з дзецьмі і бацькамі. На канфірмацыі, дзе можа быць любы прыхаджанін, а не толькі блізкія, дзецям можна з залі задаваць пытанні. Святар на гэтай рэпетыцыі папрасіў прысутных дарослых пагутарыць з дзецьмі, запытацца што-небудзь з катэхезы. Дзеці былі абсалютна свабодныя і не хваляваліся. Нас, дарослых, было чалавек 10. Канфірмавалася 8 хлопчыкаў, сярод іх 1 эфіёп і 1 грэк. Эфіёп быў абсалютна цёмнаскуры і ў белым гарнітуры, грэк з грэцкім прозвішчам і тыповай знешнасцю. Глядзелася, як у біблійным сюжэце. Ахвотнікаў задаваць пытанні не было, і святар звярнуўся да мяне, сказаўшы прысутным, хто я такі. Я сказаў, што хачу задаць пытанне, на якое я сам, як не катэхізаваны чалавек, не ведаю адказу. Сказаць шчыра, я трошкі какетнічаў. Залей дзеці ажывіліся. Я сапраўды задаў пытанне, на якое некаторыя дарослыя вернікі не заўсёды могуць складна адказаць. Я запытаўся пра другое прышэсце, як жа быць. Першахрысціяне ўжо рыхтаваліся да апакаліпсісу, прадавалі маёмасць, а Христос і па сёння не прыйшоў. Святар хацеў пачуць добраахвотнікаў. На маё здзіўленне адказваць выклікаўся грэк, Элін. Тут пачалася для мяне галоўная алегорыя. Хлопчык гаварыў на бліскучай нямецкай мове, ягоны бацька грэк-эмігрант, маці са Шры-Ланкі. І вось ён сказаў прыкладна такое. Першахрысціяне былі наіўныя людзі. Яны разумелі кожнае слова Хрыста амаль літаральна. Ды ён сам гаварыў для іх простымі показкамі, каб яны зразумелі. Той час у разуменні лёсу адрозніваецца ад нашага. Сёння ніхто, акрамя Бога, не ведае, калі наступіць той вялікі дзень другога прышэсця. Каб людзі гэта ведалі, жыццё б страціла сэнс, і не было б неабходнасці імкнуцца быць дасканалым у Богу. Я, прызнацца, быў бясконца здзіўлены,
Гэта гучала як у вельмі дасведчана дарослага святара ці проста прыхаджаніна. Асабліва мяне ўразіў акцэнт у адказе пра тое, што без чакання апакаліпсісу жыццё чалавека страціла б сэнс. Гэта ж амаль цэнтральнае звяно ў разуменню пераходу чалавецтва ад антычнасці да хрысціянства. Круг, я выдзяляю ў двукосе слова, ператвараецца ў стралу-спіраль. Пазней, седзячы за святочным сталом у бацькоў Дэніса, яны людзі не бедныя, уласны дом каштуе каля 1 мільёна еўра і дзялка пад дом 300 000. І вот я ў гэтым доме сядзеў побач са святаром, я запытаўся ў яго, як ён працуе з дзецьмі ў час катэхізацыі. Святар сказаў, што ў пытаннях катэхізацыі лепш пачуваю сябе на грунце рацыянальнага параўнальнага гістарызму. І з улікам гэта набірае групу, чые бацькі даволі адукаваныя, групу дзяцей. Ёсць іншы святар, які працуе з дзецьмі з менш адукаваных сямей. Той часцей можа апеляваць да містычнага пачатку, хаця тут няма выразнай мяжы. Сам ён шмат выкарыстоўвае царкоўныя музыкі, але ў самай рознай палітры, ад Баха да амерыканскага хрысціянскага джазу, у залежнасці ад сітуацыі. На уроках медытацыі Бах, а на уроку практычнай харызматыкі, напрыклад, прыборка тэрыторыі, джаз. Дарэчы, канфірмацыя пачыналася пад гранне царкоўнага ансамблю электроннай музыкі, які выконваў на ангельскай мове «When Israel was in Egypt's land», калі Ізраіль быў у егіпецкім палоне. На лаўках для вернікаў былі раскладзеныя тэксты з нотамі, тэкст быў на ангельскай мове, ахвочыя падпявалі. Мяне ўразіла агульная атмасфера адкрытасці і свабоды паводзінаў усіх прысутных і ў царкве, і ў доме у Дэнісавага бацькі. Людзі ведалі, што рабіць, як трымацца. Ніхто не быў занадта набожны, але ніхто не апускаўся да царкоўных анекдотаў жартаў. А тэма царквы, веры і мігрантаў была на працягу 2 дзён святкавання, з'ехаліся сваякі з усёй Нямецчыны, бадай самай галоўнай. І што самае цікавае, тэма нацыі, царквы, іншаземцаў была вытрыманая ў самых талерантных танах. Прызнаюся шчыра, на пачатку застольнай бяседы, калі закранулі тэму мусульманізацыі Еўропы, я ледь не папаўся на сваім правым радыкалізме, засвоеным з рэспектабельных, рэгулярна чытаных «Süddeutsche Zeitung», это самая тыражная газета ФРГ з каталіцкай Баварыі, «Welt», «Die Zeit», «Spiegel». Аказалася, што сабраныя тут разнамасныя бюргеры не падзяляюць алярмісцкіх настрояў салідных газетаў, бо лічаць іх занадта палітызаванымі. Магчыма, прычына была ў тым, што Штутгарт і наваколле адна з самых непраблемных мясцін у Нямецчыны, а гаспадар амерыканізаваны паспяховы бізнесмен. Беспрацоўных тут нешмат, свабодныя месцы традыцыйна запаўняюцца немцамі з усходу, якія доўгія гады цягнуцца за першымі абозамі выгнаннікаў з Польшчы ды Чэхіі. Мусульманскіх гета і паралельных грамадстваў тут няма. Замежнікі паспяхова адаптуюцца, засвойваюць нямецкую мову і, што вельмі нечакана, прымаюць евангелічную веру. Гэта ўсё расказваў святар, які сядзеў за сталом. Магчыма, гэта ўплыў царквы, якая шчыльна займаецца эмігрантамі. Царква дапамагае інтэгравацца. У гэтым я меў магчымасць пераканацца, перажыўшы сустрэчы з старшакляснікамі ў мясцовых гімназіях. У мяне было 2 сустрэчы там. Вось і выходзіць. Бог агульны і элліны становяцца немцамі. Няма змешанага мультыкультуралізму. Гаспадар дому, цяпер бацька нашага беларускага Дзяніса, буйны менеджер амерыканскай кампутарнай фірмы Hewlett-Packard, на якой ён адпрацаваў больш за 20 гадоў. Ва ўсім надзвычай адкрыты чалавек. Ён не 1 год пражыў у Злучаных Штатах, настойны на пратэстанцкай этыцы працы. Ягоны прынцып не поспех любой цаной і хутка, а абложная, разлічаная на доўгі час працоўная аскеза.
Ён лічыць, што праблемы палітыкі, НАТО і царквы узнікаюць тады, калі дрэнна працуе эканоміка, калі няма грошай на інтэграцыю імігрантаў, калі сама нацыя не мае чаго прапанаваць з матэрыяльнай і духоўнай культуры наезджым людзям. Як чалавек лютэранскай традыцыі, хаця ён у царкву ходзіць рэдка і рашэнне аб канфірмацыі Дэніс прымаў сам, ён за рацыянальны выклад асноваў розных рэлігій у школе. Паводле парады бацькі, Дэніс з 7 класы запісаўся на рэлігійны спецкурс, з якога плаўна перайшоў у групу евангелічнай катэхезы. Думаючы пра далейшы лёс беларускага хлопчыка Дзяніса, які стаў еўрапейцам Дэнісам, ягоных бацькоў і сваякоў, прыходжу да высновы, што свой поспех і шчасце ён знойдзе праз штодзённую актыўнасць і духоўны рацыяналізм. Дапісваючы гэтыя радкі, я выйшаў у інтэрнэт паглядзець электронную пошту. Сярод агляду публікацыяў звярнуў увагу на анатацыю з назвай па-рускі. Более 250 тысяч человек поклонилось деснице Спиридона Тримифуцкого. Даведаўся, што на паклон да правіцы грэцкага цудадзея прывезены з вострава Корфу у Москву. За 3 дні ў храме Хрыстазбаўцы прыйшлі 300 тысяч, а ў Данілаў манастыр за 2 дні ўжо больш як 250 тысяч пілігрымаў. Людзі стаяць у сярэднім 12 гадзін у чарзе. Святыя рэліквы Спірідона дапамагаюць бедным, асабліва бяздомным і тым, хто жыве ў цеснаце. Вынікі ўжо ёсць. Намеснік манастыра, так па-расейску пасада называецца, архімандрыт Аляксій паведаміў журналістам, што адна жанчына, пакланіўшыся святому Спірідону, дома адразу ж атрымала званок з муніцыпальнай службы, што падышла ейная льготная чарга на атрыманне кватэры. Вось думаю сабе, як па-рознаму вырашаюць хрысціяне кватэрныя пытанні ў Маскве і невялічкім гарадку пад Штутгартам. Людзі зробленыя з аднаго мяса і касцей. Толькі сістэма жыцця ў Нямецчыне схіляе вернікаў да працоўнай аскезы, а ў новакапіталістычнай Маскве сотні тысячаў людзей усё яшчэ спадзяюцца на цуд. Дэнісаў бацька, каб зарабіць свой мільён, правёў у самалётах паміж Чыкага і Ганконгам агулам больш за 2 месяцы. Цяпер перад адыходам на пенсію атрымаў ад фірмы цэлы год перад пенсійнага адпачынку з поўным захаваннем сярэдняга заробку. Пэўна, ўсё ж палітыкам трэба шукаць шляхі, як змяніць сістэму жыцця і гаспадарання, але не праз харызматычную катэхізацыю насельніцтва на плошчах. Не факт, што маскоўскія бабкі, якія стаялі 12 гадзін у чарзе, каб пакланіцца святым рэліквам, прагаласавалі на прэзідэнцкіх выбарах 2008 году за кандыдата, які забяспечыць ім годнае жыццё. Еўрапейскі чалавек не ведае нічога лепшага за габрэйскі дэкалог і новазапаветны апакаліпсіс. Кожны час мудрыя тэксты прачытвае па-свойму. Мы не ведаем адказу, але мы шукаем. Здаецца, што Христос таксама сказаў: «Я не апірышча на шляху, я шлях». Бог афрыканскі і эйнштэйнаўскі. З таго, што я прачытаў пра іншыя рэлігіі і веравызнанні, мяне асабліва ўразіў звычай афрыканскага племені, якое практыкуе культ духу Мбоны. Яго добра апісаў амерыканскі біёлаг Дэвід Слоун Уілсон, які ў сваім творы «Храм Дарвіна» аналізуе 35 рэлігійных супольнасцяў з гледзяшча суадносінаў эвалюцыі, рэлігіі і грамадства. Ягоны погляд на рэлігію, як на функцыю для арганізацыі культурнай эвалюцыі асобных групаў, справядлівы для еўрапейца толькі як частка парадыгмы,
Аднак як алегорыя для нашага беларускага выпадку вельмі пасуе. Дык вось, жыхары аднаго афрыканскага племені ўсё жыццё будуюць капішча для духу Мбоны, але з падручных матэрыялаў, якія хутка разбураюцца, хаця вакол дастаткова больш трывалага будаўнічага матэрыялу. Цывілізаваныя місіянеры прапаноўвалі ім дапамагчы збудаваць храм з каменю, але яны адмовіліся, растлумачыўшы, што кожны новы будынак свяцілішча яны пачынаюць будаваць толькі тады, калі вернікі заканчваюць свае спрэчкі па самых штодзённых праблемах уладкавання жыцця ў племені. Уласна кажучы, жыхары не цывілізаванага ў нашым разуменні грамадства прыйшлі да разумення рэлігіі, да яе сутнасці, а іменно, вялікія рэлігійныя ісціны не з'яўляюцца тэарэтычнымі пастулатамі ў сэнсе логікі. Міт адпавядае прагматычнаму разуменню ісціны. Ён арыентуе нас на магчымасць дзеяння. З вуснаў Хрыста паводле Мацея і Яна цывілізаваныя вернікі чуюць з дзяцінства. Менавіта вось што яны чуюць. Па пладах пазнаеце ісціну. Калі застанецеся ў слове маім, то спазнаеце праўду, і праўда зробіць вас свабоднымі. Людзям належыць судзіць і пазнаваць рэлігію паводле тых пладоў, якія яны прыносяць. У гэтым сэнсе жыхары афрыканскага племені бліжэйшыя да разумення боскага, чым нобелеўскія лаўрэяты прыродазнаўцы, якія адчулі піетэт перад дзіўна ўладкаваным парадкам прыроды і паверылі ў творцу. Эйнштэйн прызнаваў бога Спінозы, у двукосці бога Спінозы, панлягізм і матэматычна-філазофскую гарманічную карціну свету. Гэтая новая тэалогія захапляе сваёй гармоніяй, аднак усё роўна пакідае адкрытым пытанне пра тыя плады, якія будуць выгадаваныя ва ўлоне гарманічна разумелых прыроды і свету. Першыя жарсці, рамантычныя прыстанкі і сямейная гавань. Ва ўлоні прыроднага. Гэта раздзел пра грэх, спакусы і выратаванне. Першае каханне ў тым 20-м стагоддзі прыходзіла да нас бадай так, як і цяпер. Толькі мы былі не такія раннія. Дзяўчаты шпелі гадам к 18, і большасць хлапцоў ішлі ў войска з некранутай цнатлівасцю. Пасля вяселля абое маладыя ўпершыню зведвалі сапраўдныя любошчы. Былі, канешне, і выключэнні. Разам з тым, я гавару пра вёску, тайна нараджэння, жыцця і смерці не была для нас тайнай. Мы бачылі зблізу штодня тое, што дзеці сёння пазнаюць, гледзячы канал «Планета жывёлаў». Мы дапамагалі дарослым вадзіць карову да калгаснага быка, насілі цёплую ваду ў хлеў, калі цялілася карова, бачылі, як зайграецца курыца, каб яйкі былі жывыя. У выніку гэтага, дагэтуль не ведаю, добра гэта ці дрэнна, я працэс нараджэння новага жыцця, прыродныя інстынкты людзей успрымаў увесь час абсалютна асобна ад духовага існавання. Пішу это без какетства і мужчынскага цынізму, бо не лічу, што жанчыны павінны адчуваць неяк інакш. Мне цяпер здаецца дзіўным, як можна сумнявацца ў тым, што пры сапраўдным чалавечым каханні аддаецца не цела, а дух. Дух можа быць аддадзены толькі блізкаму чалавеку. З ніжэйшым па духу сапраўдная здрада блізкаму чалавеку немагчымая. Арыстакратычнае выхаванне ў антычнасці і ў новы час раздзяляла выразна гэтае паняцце. Звычайная пансексуальнасць чалавека, як вайна, рэлігія і навука, жаданне спасцігаць новае,
непазбежныя спадарожнікі і перадумовы усякай эвалюцыі. У свае маладыя гады я нават немаўлят успрымаў не як чалавекаў, а як кацянят ці сабачанят. У вайну дзяцей нараджалася мала, таму мы, даваенныя дзеці, як нейкі цуд успрынялі з'яўленне ў мірны час у нашай вёсцы першых немаўлят – Тамарачкі і Віцечкі. Усе суседзі ведалі, як Віцечка трымае галоўку, на якім месяцы Томачка пачала хадзіць, што щітата значыць пагушкай, а щіту пайшлі на прагулянку. Калі Томачка і Віцечка падраслі, мы нават выкарыстоўвалі іх як лялек, клалі адно на аднаго пад калгасным швірнам і гулялі ў тату і маму. Рабілася это ўсё неяк жыццёва натуральна, як гульня ў вайну ў кустах каля рэчкі, калі мы палонных у двукосці прывязвалі лазой да чорнай алешыны і травой затыкалі рот. Пры натуральным бегу рэчаў біялагічныя веды не будзілі інстынктаў і перверзіяў, што ў век тэлебачання да інтэрнэту часам назіраецца сярод дзяцей у вельмі раннім узросце. Бурсацкія жаршці амаль па Фройду. Калі мне было 13 гадоў, паводле пашпарту 11, як сына загінулага партызана, мяне прынялі ў сувораўскую вучэльню ў Менск. Ніхто не меў ніякіх думак пра вайсковую кар'еру. Ведалі, што там накормяць і апрануць, а тады, глядзі, можа, дзіця і ў людзі выйдзе. А быў горад, абы з калгасу. Я быў дома 4, самы меншы, Безбацькавіч. У МНСВУ такую абрэвіятуру мы насілі на пагонах. Мяне апранулі ў чорныя ваўняныя нагавіцы з лямпасамі і добра адкармілі. Аднак тут перапынілася вольная вегетацыя ва ўлонні прыроды. Пачаўся сістэматычны адукацыйны дрыл, які паводле законаў эвалюцыі патрабаваў і паралельнага сексуальнага развіцця. Фізкультура, добрая ежа паводле 8-й афіцэрскай раскладкі, суворы парадак дня рабілі сваю справу. Колішнія зануджалыя рахітыкі пераўтвараліся ў маладых жарэбчыкаў, якіх загналі ў стадолу. Часта здаралася тое, пра што немала напісана ва ўспамінах заходніх аўтараў, якія выхоўваліся ў закрытых школьных установах бурсах. Гэта калектыўныя эмацыйныя эпідэміі. У савецкай літаратуры гэтую з'яву выдатна апісала Марыета Шагінян, згадваючы гісторыю сваёй ранняй глухатой. Пераказваць гэту гісторыю я не буду, думаю, яна большасці чытачоў вядомая. У нашым выпадку выхаванцы старэйшых ротаў з розных памкненняў, гэта рабілася вельмі часта з мэтай адпомсціць нядобрым афіцэрам-выхавальнікам, навучалі малодшых сувораўцаў розным дарослым хітрыкам, пры якія мы, вясковыя гарманічныя дзеці, ніколі не думалі. Даходзіла да таго, што мы заставаліся эмацыйна ўзрушаныя нават на уроках, асабліва калі іх праводзілі выкладчыцы, маладыя жанчыны. Абсалютная большасць настаўнікаў былі ўжо не маладыя афіцэры, маёры ды падпалкоўнікі. Настаўніц з пагонамі было ўсяго 2. Астатнія хадзілі ў цывільным. Калі я быў у 3-й роце, гэта адпавядала 9-й клясе, мне спомнілася 16 гадоў. І вось адкрылася бяда. Я закахаўся ў настаўніцу замежных моваў, капітана Ша. У яе было рамантычнае для майго вуха імя. Буду называць яе Эмілія. Як выдатніку вучобы, яшчэ ў 8-й клясе на ўрачыстым сходзе мне падаравалі з афіцыйным надпісам і печаткай вучэльні дзетства в людзях маі універсітэты Максіма Горкага. Адтуль я вынес мрою дзіцячай рамантычнай закаханасцю дарослую жанчыну. І капітан Ша стала маёй каралевай Марго.
Я не ведаю, колькі ёй тады было гадоў. Магчыма, 30, як маёй сястры Лісавеце. Не сказаць, што яна была вельмі прыгожая. Вастраватыя рысы твару, як у лісіцы, неяк кантраставалі з пульшнымі вуснамі і жывымі круглымі грудзямі, што вырываліся з форменнага кіцелю. Калі яна ў гімнасцёрцы была, другі гузік неяк знізу часта расшпіляўся. Ловячы на сабе нашыя погляды, яна раз-пораз зашпільвала непаслухмяны гузік, але калі яна нешта пісала на дошцы, гузік зноў вырываўся з пятлі. Гаварылі пра яе рознае. Казалі, што ў яе закаханы нават наш генерал, начальнік вучэльні, герой Савецкага Саюзу. Я нічога не хацеў чуць. Яна была мая Марго. У адрозненне ад вытанчанай і строгай горкаўскай гераіні, якая штораніцы ў вузкіх жакейскіх рэйтузах выходзіла ў двор каня і пяшчотна кранала ягоную шыю рукой у белай пальчатцы, так мне помнілася. Моя пасія утульна напаўняла сваім целам паўмяккае крэсла, што стаяла каля настаўніцкага стала. Час ад часу адхілялася спіной да дошкі, так што крэсла станавілася толькі на 2 ножкі. Пры гэтым вузкаватая форменная спадніца спакваля падымалася вышэй за калені, і тыя, хто сядзеў наперадзе, добра бачылі прыгожы працяг трошкі расстаўленых ног у серабрыста-сталёвых панчохах. На уроках нямецкай мовы у нас не было пастаянных месцаў, бо ўзвод дзялілі на 2 часткі. Усе імкнуліся сесці на першыя месцы бліжэй да настаўніцы. Я ненавідзеў прымітыўных пустацікаўцаў, што аглядалі ейныя ногі. Я больш п'янеў ад тонкага паху парфумы, які нагадваў водар з амерыканскіх пасылак, якія мы атрымлівалі пасля вайны ад Чырвонага крыжа. Я не мог адарваць позірку ад рук маёй каралевы. У яе былі вельмі прыгожыя доўгія пальцы. Яна мела звычку пазногцямі адной рукі адлушчваць лак на пазногцях другой. Так моя маці чысціла рыбу. Ад гэтага відовішча я амаль паміраў. Мне хацелася прытуліцца да яе, як да маёй каралевы і як да маёй маці. У творчай працы чалавек, які мне падабаецца, я прызнаўся ёй па-нямецку ў каханні, сплагіяціўшы нешта ў Хайнрыхе Хайне. У гэтай працы я атрымаў больш падкрэсліваннем, чым звычайна, і першую 3 па нямецкай мове ў жыцці. Мне здаецца, што тады сшытак незвычайна моцна пах парфумай. Аднак пасля гэта, як мне здавалася, настаўніца пачала дражніць мяне, калі падыходзіла да партыі і нахылялася так, што ейныя валасы казыталі маю шчаку, або калі пасылала мяне ў кабінет замежнай мовы, каб я прынёс з ейнага стала дамскі рыдыкюльчык, дзе акрамя набору прыгожых мініятурных алоўкаў ляжалі парфума і памады. Мне здавалася, што яна забывала гэтую рэч знарок, каб я, як сабака, прынёс яе. Але мне падабалася быць сабакам. Ростам і знешнасцю я быў так сабе. Пазней жанчыны казалі, што ў мяне ёсць нешта такое ў вачах. Але тады я нічога такога пра свае вочы не ведаў. Я быў безумоўна найлепшы па нямецкай мове. Каб звярнуць на сябе ўвагу, вывучаў на памяць цэлыя старонкі арыгінальных тэкстаў. На жаль, капітан Ша не была нашай адзінай настаўніцай, а вела толькі так званае хатняе чытанне і замяняла пры нагодзе асноўнага выкладчыка, маёра Язэпа Семяжона, ужо тады вядомага беларускага перакладчыка Бернса і Шекспіра. Маё каханне працягвалася і ў 10 класе. Каб бачыць настаўніцу часцей, я пачаў наведваць гурток ангельскай мовы, які яна вела, і атрымаў дазвол дапамагаць днявальным штодня прыбіраць кабінет замежных моваў у час пасляабедзеннага сну,
Днём я спаць не любіў. Кабінет знаходзіўся адным паверхам вышэй, у ціхім левым флігелі і быў для мяне своеасаблівай аазай, дзе можна было схавацца ад гнятлівай людской населенасці. Я націраў паркет, записываў новыя паступленні ў тоўстую амбарную кнігу, склейваў ацетонам парваную магнітную стужку. Зрабіўся тут у кабінеце як бы прадметам мэблі. На мяне ўжо ніхто не звяртаў увагі. Жанчыны-выкладчыцы пры мне, 16гадовым дзіцюку, нават падцягвалі панчохі, залупліваючы ладна свае спадніцы. У тым кабінеце я зведаў першы боль юнацкага расчаравання. І як кафкіянскі герой, незнаёмае салодкае пачуццё быць прыніжаным і растаптаным. Злым дэманам стаў капітан А, таксама выкладчык французскай і ангельскай моваў, амаль 2-метровы прыгажун, што вазіў выкладчыц па чарзе катацца на сваёй тады яшчэ рэдкай імпартнай мадэлі, якую ён прывёз, як казалі, з Ірану, дзе быў з нейкай сакрэтнай місіяй. А моя каханая Эмілія стала злой валькірыяй. Так аднойчы ціха, як злодзей. Стаю я падчас мёртвай гадзіны, калі сярота спіць пасля абеду, на калідоры, каля кабінету замежных моваў, каб чарговы раз убачыць сваю Марго. У той дзень была ейная чарга дзяжурыць, калі ўсе выкладчыкі ўжо пакідалі, як прынята было гаварыць, распалажэнне роты. У мяне на адной назе чаравік, на другой шкарпэтка і шчотка для націрання паркету. Дзверы трошкі адчыненыя. На мой лёгкі стук ніхто не рэагуе. Расчараваны, што яе там няма, усё ж заходжу. Вялікі кабінет пусты, толькі чуваць прыглушаная гамонкай музыка ў кабінеце гуказапісу, спецыяльна адгароджаным пакойчыку з шкляным акенцам і шчыльнымі дзвярыма. Я пачынаю рассоўваць крэслы, што стаяць вакол вялікага стала. На грукат крэслаў адчынаюцца дзверы кабіны, і адтуль выходзіць моя Марго. Расшпілены кіцель, распушчаныя валасы і вусны без памады. Я чую не толькі звыклы пах парфумы, але і віна. Ад нечаканасці я хутенька спрабую павярнуцца, аднак раблю гэта вельмі няўклюдна, як кульгавая качка. Не хочацца схаваць мой правы ступак са шкарпэткай, што ўкладзены ў хамут шчоткі. Здаецца, што нага голая. І адначасна мне хочацца выйсці. Але моя пасія бярэ мяне за плечы, паварочвае тварам да сябе і, дыхаючы мне віном у твар, кажа: «Ну што, мой паш, спужаўся? Не бачыў сваю капітаншу без гальштука?» З кабіны вывальваецца бамбіза капітан А. Расчырванелы і размяклы, ды кажа вальяжна сваім нізкім прыгожым басам: «My pussy, kiss and love him». Слабо, што табе, шкада? Я дазваляю? Ты ж казала, што гэты выдатнік у цябе закаханы. Можа, з ім дабяжыш? Гэтыя словы як біблейны мінетэкаль, я помніў шмат гадоў. Я ведаў, што такое пусі. Па роце хадзілі непрыстойныя карты. Аднак апошняга з дабяганнем я тады не разумеў. Як у сне я падпарадкоўваўся ейным гарачым рукам. Помню толькі мяккія грудзі і вельмі гарачыя расслабленыя вусны, з якіх яна ліе мне ў рот віно. І ненавісны прыгожы голас бамбізы капітана, што ўжо кабіне аддае мне гіпнатычныя каманды. Пах парфумы, віно і салодкая крыўда душаць мяне. Я невыразна памятаю, як тое ўсё было далей. Помню сябе ўжо спустошаным, на калідоры ў адным чаравіку. Правая нага ніжэй за левую, бо без чаравіка. Шчотка, сведка маёй горкай асалоды, засталася ў кабінеце. Адтуль з калідору, недзе там, за дзвярыма, ужо далёка,
я чую смех у два галасы. Так закончылася маё першае каханне. Прайшлі гады. Загаіліся раны першага рамантычнага захаплення, пакінуўшы ў глыбіні псіхікі свой амбівалентны цень. У маёй маладой галаве часам нараджаліся мроі, што я дзіця злога кону, які штурхае мяне ў абдымкі спакусы і потым уцякае, душачыся сарданічным смехам. Пазней, калі ўжо дарослым я чытаў папулярную літаратуру пра фізіялогію і псіхалогію кахання, я пасміхаўся з сваіх юнацкіх вертэраўскіх пакутаў. З кніжак я даведаўся, што закаханасць актывізуе тыя самыя ўчасткі мозгу, што і какаін, што на першай ступені закаханасці, якая можа пачацца з банальнага флірту, адбываецца магутны выкід стрэсавых гармонаў, павышаецца крывяны ціск, адбываецца тое, што цяпер называюць кайфам і драйвам. За ўсё жыццё я толькі адзін раз дзеля эксперыменту паспрабаваў цыгарку з марыхуанай. Можа, зелле было неякаснае, ці можа, з'едзеныя перад гэтым два ладныя шашлыкі з віном і каўказскай зелянінай былі вінаватыя, але ніякай загадкавай асалоды я не адчуў. Кілішак добрага віна, смачная ежа і радасны спеў з сябрамі, асабліва з усведамленнем таго, што ты апошнім часам шмат і плённа працаваў, што ў цябе ўсё добра, што ты адчуваеш мускульную радасць, былі для мяне найлепшым радасным допінгам. Это, пэўна, тое, што еўрапейцы называюць эпікурэйствам. У савецкім лексіконе гэты панятак звужалі часам да простага лянівага сузірання, нічога не роблення і выпіўкі. Выкідаўся самы істотны элемент эпікурэйства – працоўная аскеза. Узорным эпікурэйцам быў Гёте, які лічыў, што для доўгага, здаровага і творчага жыцця трэба не шмат. 5,5 дзён абложанай працы на тыдзень, а ў канцы тыдня сябры і віно. Пажадана, каб сярод сяброў была тая, якую табе захочацца закахаць у сябе. На дзяўчат я глядзеў праз лярнет. На сваю будучую жонку я звярнуў увагу яшчэ на першым курсе ін'язу. Яна тады была на другім, паступіўшы за мяне раней на год. Паводле пашпартоў мы раўналеткі. Але я са сваёй сувораўскай 11-годкай адставаў у студэнцтве на год. Маю знаёмую звалі Валянціна. Тады былі ў модзе дзяўчаты фармату залатога сячэння, сталі, як у Людмілы Гурчанкі з карнавальнай ночы, не вельмі даўгалытыя, з элегантнымі шчыкалаткамі, як у ангельскіх ледзі, далікатныя косці без вострых ключыцаў, клубы шырэйшыя за плечы, але не вельмі, брунеткі, лацінаамерыканскія вусны і тэмперамент, як у Ляліты Торес. Пачынаючы ад 161 сантыметра росту, усё яна гэта мела. Трэба сказаць, што не адзін я лярніраваў гэтае мілае стварэнне. Усю ейную постаць асабліва увыдатнівалі мініятурныя перлямутравыя ангельскія туфлі-клаксы на вельмі высокіх абцасах. Калі яна ішла па калідоры, нават жанчыны паварочвалі галовы на гэтае дзіва. Ін'яз тады быў у асноўным вясковы. Найбольш дагледжаныя і знешне кідкія дзяўчаты былі на ангельскім факультэце, дзе вучылася і мая будучая жонка. Яна была дзяўчына гарадская. Нарадзілася ў Маскве, вырасла ў Гомелі, дзе пасля вайны застаўся працаваць ейны бацька. Вось такую, як мне тады здавалася, выдзеліў я яе з натоўпу. Не раўнуючы Адысеі, голас маёй сірэны я пачуў на канцэрце мастацкай самадзейнасці ў старым корпусе цяперашняга лінгвістычнага універсітэту.
і наспявала ў дзявоцкім ансамблі ангельскія песні. Белая строгая блузка, чорная спадніца і салаўіная ангельскія міжзубныя зычныя «с-з». У нямецкай мове такіх нема. Слушна напісаў Бернс: «Ты свісні, сябе не прымушу чакаць». Мне чамусьці запомнілася песня ансамблю пра цяжкую працу неграў на плантацыях спякотнай паўднёвай Караліны. Такая спеўная хаціна дзядзькі Тома. Аднак, па праўдзе сказаць, запеўныя строфы яе былі, я б сказаў, даволі бравурныя. А падрадкі з прыпеву «So early in the morning before the break of day» увогуле хацелася кінуцца ў скокі. Відаць, усё тлумачыцца разыходжаннем семантыкі негрыцянскага і беларускага мэлясу. А можа, гэта была проста маладосць. Потым постаць Валянціны часова знікла для мяне недзе ў віры студэнцкага жыцця. Пасля другого курсу я пераводзіўся ў маскоўскі ін'яз імя Марыса Торэза, бо ў нас была толькі адна замежная мова. А за год моя неспакойная натура зноў адчула прагу зменаў. Я ўжо быў залічаны на 3-й курс нямецкага аддзялення ў Маскве і наведаў амаль месяц заняткі ў Новасакольніках, аднак упартая рэктарка Валянціна Івановна Тур, дарэчы, маці цяперашняга намесніка міністра эканомікі Беларусі, не дала згоды на перавод, што было тады абавязковай умовай. Матываў было 2. У нас таксама ўводзіцца выкладанне другой замежнай мовы, да гэтага была толькі адна. І другое, моя заява пра перавод – амаральны ўчынак, які сведчыць пра поўную адсутнасць пачуцця меры і ўдзячнасці з майго боку. Бо прынялі мяне ў менскі ін'яз як выключэнне паводле хадайніцтва міністра адукацыі. У наш час такое гучыць дзіўна і па-свойму сімпатычна. Так што Валянціна Івановна Тур, выпускніца Ленінградскага дзяржаўнага універсітэту, вучаніца ўсесветна вядомага скандынавіста Сцяблін-Каменскага, якая мне чытала курс уводзінаў у мовазнаўства, фактычна моя фатальная свацця, калі не больш. З'ехаў бы я ў Маскву, была б у мяне іншая жонка, не быў бы я тым, чым я ёсць, не пісаў бы я гэтых нататкаў. Канешне, у Маскве можна было б стаць алігархам. Не кахайце дачку кадэбіста. Было ў мяне адно романтычнае захапленне і на нямецкім факультэце, якое скончылася дасадным канфузам. У нашай групе была толькі адна гарадская дзяўчына – Т.К. У яе быў прыгожы твар, рукі. Яна іграла на клавішных інструментах і спявала на канцэрце арыю Леля з оперы Рымскага-Корсакава «Снягурачка». Туча сограмам гаварывала такія пачатковыя словы. На першым курсе месяцы 2 я хадзіў у курсанцкай форме, хромавыя боты, афіцэрская гімнасцёрка і завужаныя галіфэ па дыяганалі. Такі я быў адзін на факультэце, увесь наспрунжынены, як мае боты са склыгамі, і да таго ж выдатнік па ўсіх прадметах. Адразу закахаўся па вушы вось у названую дзяўчыну Т.К. Ейны бацька быў вельмі строгі, бо працаваў у КДБ. Часта сустракаў яе пасля заняткаў на Волзе, на спатканні не пускаў. Закаханыя мы знайшлі выйсце. Завялі Liebesheft, па-нямецку гэта значыць «сшытак кахання». І кожны дзень па чарзе вялі запісы на расейска-нямецкай трасянцы. Былі там пасажы захаплення, піліпікі рэўнасці і зашыфраваныя тайны. Нямецкая мова выкарыстоўвалася як сродак іншасказання. На ёй фармуляваліся найбольш інтымна датклівыя паняткі. Так мы стыхійна, як сапраўдныя сексапатолагі, здымалі пачуццё сораму, пра што я пазней прачытаў, перакладаючы медыцынскія тэксты.
Першы канфуз закончыўся шчасліва. Не памятаю, хто з нас здаў таемны сшытак праз недагляд разам з пісьмовымі пераказамі на праверку выкладчыку куратару групы. На вокладцы рукою ТК было напісана па-нямецку «Сшытак кахання нумар 3». Два запоўненыя захоўваліся на таемным дэпазіце ў яе дома. Наш куратар быў чалавек цывілізаваны, прысланы паводле размеркавання з маскоўскага ін'язу. Стажыраваўся год у Аўстрыі, ягоны бацька быў даволі вядомы кампазітар у Серпухаве. Мой куратар дапамагаў мне пазней аформіць перавод на вучобу ў Маскву. Кароткі час я жыў у яго дома ў маскоўскай кватэры. Звалі нашага куратара Віктор Алексеевич Парцянікаў. Ён не прыжыўся ў менскім ін'язе, паехаў загадчыкам катедры ў Горкаўскі універсітэт. На жаль, сувязі нашы абарваліся. Ён аўтар выдатнага нямецка-расейскага і расейска-нямецкага слоўніка хрысціянскай лексікі. Дык вось, Віктор Алексеевич з усмешкай перадаў мне публічна ў аўдыторыі наш таемны сшытак, калі раздаваў правераныя працы, і па-змоўніцку сказаў: «Геноссы Садовскі, вы напісалі вельмі цікавы, але вялікі тэкст. Я не паспеў яго праверыць». Я больш чым пачырванеў і быў вельмі ўдзячны настаўніку. Мы ўсё ж працягвалі рызыкоўную гульню у амурным эпісталярным жанры. Другі канфуз закончыўся громам з маланкай. Бацька ТК з кадэбэчнай назіральнасцю западозрыў у вясновыя травеньскія дні нешта неладнае і правёў прафесійны ператрус у трэзорах сваёй адзінай дачкі. Знайшліся сшыткі нумар 1 і нумар 2. Перш чым пачаць працэс, ён, як высветлілася, спрабаваў са слоўнікам расшыфроўваць нашыя нямецкія абрэвіятуры, скарачэнні і прыдуманыя словы. Ён чамусьці вырашыў, што імя Вагнер мы выкарыстоўваем як эўфемізм для слова «швангер», значыць «цяжарная». І што ягоная дачка пытаюцца мяне, ці не зацяжарылася яна. У сшытку нумар 2 быў такі нямецкі сказ. «Ich kann doch nicht ein Wagner werden, oder du meinst es anders?» Дзе ты пісала, што трэба сур'ёзна заняцца моваю і кідаць музыку як хобі, што гэта з'едае шмат часу. Значыць, вось тое, што я прачытаў, перакладаецца як «Я ж не стану Вагнерам, як ты думаеш?» У дзень ператрусу бацька, як цэрбер, чакаў нас пад кветценню каштанаў каля выхаду з корпуса на вуліцы Захарова. Ён ужо ведаў мяне ў твар. Позімой падчас першай экзаменацыйнай сесіі, шукаючы дачку днём в інстытуце пасля кансультацыі, застаў нас на другім паверсе адных у аўдыторыі. Зашчапіўшыся знутры на ножку крэсла, як гэта рабілі звычайна студэнты, уцікаючы з інтэрнацкай гамерні, мы вучылі тэматычныя дыялогі па лексіцы. Менавіта вучылі і нічога больш. Мы засталіся там пасля кансультацыі, пра што яму паведамілі нашыя аднакурснікі. Аднак ягоная прафесійная падазронасць малявала апакаліптычныя відзежы. Тым травеньскім днём ён вельмі стрыманы ветліва запрасіў мяне праехацца па горадзе разам з дачкой. Нешта ёкнула ў маіх грудзях. Моўчкі ён дамчаў нас да вуліцы Брылеўскай, што каля аэрапорту, і моўчкі запрасіў мяне падняцца ў кватэру. Гэта быў 2- ці 3-павярховы драўляны дом тыпу бараку, але знутры вельмі ўтульны і дагледжаны. На лесвіцах ляжалі дывановыя дарожкі. Я быў запрошаны ў асобны пакой, дзе падобна спала і рыхтавалася да заняткаў мая каханая. Я пазнаў некаторыя прадметы ейнай вопраткі, якія без гаспадыні выглядалі зусім нецікава. Дзверы зачыніліся, і камандзірскім голасам мне было прапанавана сесці на табурэтку, менавіта так. Сам гаспадар сеў за стол, адкрыў ключом правую шуфляду стола і паклаў на стол знаёмыя мне сшыткі нумар 1 і нумар 2. «Ну што, малады чалавек, будзем расказваць, хто такі Вагнер?» Як не дзіўна, страх у мяне раптам прайшоў, і я вальяжна змяніў мізансцэну, перасеўшы ў мяккае крэсла, што стаяла побач.
Псіхалагічна я атрымаў перавагу, і маёрскія інтанацыі гаспадара раптам прапалі. Ён спрабаваў перайсці на лагодны тон, але я яго не слухаў. Я перакрычаў яго патасна, тэатральна сказаўшы, што ён не паважае сваю дачку, што яна крыштальна чыстае дзіця і, не развітаўшыся, пакінуў гэты шэры дом. На гэтым рамантычная гісторыя закончылася. Пэўна, гэта было не толькі каханне, за якое трэба было змагацца. Не хапіла ідэалогіі, якую я неўзабаве зведаў з маёй будучай жонкай. Мой лёс у інстытуце склаўся далей не лепшым чынам. Моя кандыдатура для паездкі на вучобу на год у Ляйпцыгскі універсітэт у ГДР не прайшла. В аддзеле кадраў мне сказалі, што з недагляду сакратаркі моя асабовая справа завалілася за сейф, і яе доўга не маглі знайсці. Тут трэба смяяцца. Атрымалася так, што вучыцца паехалі не толькі лепшыя студэнты. Сярод шчаслівых абранцаў аказалася і моя колішняя пасія ТК. Школа пачуццяў на сцэне. Пакуль моя будучая жонка Валянціна існавала недзе ў паралельным свеце, маю няўрымслівую душу пацягнула ў драматургію на падмосткі сцэны. У нас на факультэце ўтвараўся тэатр нямецкай драмы. На працягу 3 гадоў мы паставілі Эмілью Галёці Лесінга, разбойнікаў Шылера і стрэльбы сеньоры Карар Брехта. Сталася неяк так, што запрошаны прафесійны рэжысёр, ужо не малады дзядзька пенсійнага ўзросту, даваў мне добрыя ролі. І тут я перажыў сапраўдныя зігзагі пераўвасаблення. У Лесінгу я быў прынц, у Шылеру сам Карл фон Мор, верхавод разбойнікаў, а ў Брэхтавай драме нашага часу падрэ. Адпаведна, маё сэрца належала Эміліі, потым Амаліі, потым Богу. Ці ж не іронія лёсу, што і маю каралеву Марго з сувораўскай вучэльні звалі Эмілія. Нейкі злы кон пераследаваў мяне. Я сказаў сабе, больш ніякай Эміліі. Хаця лесінгаўская Эмілія была дзеўка нічога сабе, праўда, зноў жа дачка вайскоўца, і наша акторская прыязнасць развівалася паралельна з жыццёвай, аднак ніякай мяжы мы не пераходзілі. Наш немалады рэжысэр, як сапраўдны салядон-вуаерыст, любіў будаваць пікантныя мізансцэны, але мастацкі савет іх рэзаў. Самае фрывольнае, што ў нас засталося, я трымаю мёртвую Эмілію на руках у фінальнай сцэне. Так, што тут абышлося без канфузаў і жарсцяў. Другі год драматургічнага жыцця звёў мяне з шылераўскай Эмаліяй, якую я насуперак арыгіналу паводле задумы нашага пастарэлага, яшчэ на 1 год рэжысэра, павінен быў закалоць кінжалам, што я паспяхова рабіў на працягу больш чым году. З гэтага артыстычнага сезону запомніліся некалькі момантаў. Напрыклад, рэжысэр зноў вёў пастаноўку любёную карцінку, калі галоўны герой, это значыць я, Карл фон Мор, носіць гераіню каханую на руках. Наша факультэцкая Амалія, о злы кон, яе звалі таксама, як і тую маю першую каханую, на літару Т пачыналася яйнае імя. Мяне абсалютна вось гэтая новая гераіня, моя партнерка, яна мяне не хвалявала. Яна была гады на 2 старэйшая за мяне і была ўжо замужам. Але ж гэта не галоўнае. Як бы сказалі, у нас у Буцькаўшчыне, у маёй вёсцы роднай, яна была ачапістая, буйной шырокай касці і даволі цыбатая. Яна важыла амаль столькі, колькі я. Да таго ж мела вузкія губы і нейкія стомленыя валасы. Не разумею, чаму я бралі Амаліяй. Хаця лгу. У ейнай знешнасці была адна прывабная рэч. Яна мела вельмі прыгожыя локці. Кожны раз перад выхадам на сцэну, каб натхніцца і ўжыцца ў вобраз закаханая, я глядзеў тайна і пажадна на ейныя локці. Цяпер, праз дзесяткі гадоў, я не ўпэўнены, ці былі тыя локці сапраўды прывабныя, ці, прымушаючы сябе віртуальна закахацца, я прыдумаў сабе такое. Тут у падсвядомасці магла спрацаваць мая абазнанасць у расейскай класыцы
і здатнасць імгненна пераводзіць слоўны вобраз у візуальны. Ёсць класычны прыклад з ганчароўскага Абломава, як Штольц закахаўся ў Вольгу, менавіта за прыгожыя локці. Я ўжо казаў, што Т была дзеўка спраўная. Аднак, беручы яе на рукі ў адпаведнай мізансцэне, я кожны раз заўважаў, што яна робіцца ўсё цяжэйшая і цяжэйшая. У сабе я быў упэўнены, бо перад адказнай рэпетыцыяй спецыяльна добра наедаўся аўсянай кашы з салам. Кілбасы ды мяса ўжо тады былі дарагаватыя для студэнтаў. Пазней высветлілася, што мая партнерка чакае дзіця, сама таго не ведаючы, і хутка набірае вагу. Такое бывае ў прыродзе. Не буду ўдавацца ў падрабязнасці. Больш за ўсіх быў абураны рэжысэр, бо яму прыйшлося перарабляць любімую сцэну. Амалію ў перарабленай сцэне я проста пяшчотна гладзіў, але не браў на рукі. Яе я не мог проста падняць. Ось такая метамарфоза. Мая роля падры ў брэхтаўскіх стрэльбах была спакойная. Я быў не героем-любоўнікам, а сузіральнікам і рэзанерам. Ролю маці, як цэнтральнай сімвалічнай фігуры тыпу гераіні горкаўскай маці, выконвала Рая Роўда, сімпатычная мядзелская дзяўчына. Дарэчы, родная пляменніца нашага вядомага беларускага дырыжора, які не так даўно пакінуў гэты свет. Ставілі мы п'есу па Станіслаўскім, без брэхтаўскіх штучак з эфектам ачужэння, што немцы скарочана называюць фау-эфект. Праўда, у рэальным жыцці чальцоў драмгуртка эфект ачужэння меў месца. Усё той жа немалады рэжысэр, якому было пад 70, змог закахаць у сябе нашу студэнтку другога курсу Марту, уладкаваўшы яе ў прафесійную студыю і паабяцаўшы зрабіць яе тэатральную зорку. Зоркай яна не стала, але нарадзіла яму неданошанае дзіця на 1 кілаграм 800 грамаў, якое хутка памерла. Гэтая гісторыя – прыклад таго, як удзячна і самаахвярна жанчыны могуць любіць мужчыну, калі той, няхай сабе і авантурна, дапамагае ёй пазнаць уласныя глыбінныя вартасці. Мой сват Бенедыкт Спіноза. Ну, а што ж моя будучая жонка? Хто носіць яе на руках? Якую школу пачуццяў яна праходзіла ў гэты час? Яна сваіх успамінаў яшчэ не напісала, і, магчыма, я яшчэ не ўсё ведаю пра яе. Наша вырашальная гістарычная сустрэча адбылася на агульнаінстытуцкім сходзе, які быў запланаваны рэктаратам як ідэалагічнае шоу. На дварэ стаяў, здаецца, 1962 год. З цэнтральнага пляцу Менску ўжо быў даўно знесены бронзавы Сталін, ён стаяў прыблізна там, дзе цяпер палац Рэспублікі. І сёй-той ужо ведаў, што значыць слова «дысідэнт». Людзі пачыналі паціху начамі слухаць голас Амерыкі і BBC. Свабода тады прымалася горш. Пачыналася эпоха шасцідзесятнікаў. Дык вось на тым сходзе, які планаваўся як шоу, разглядалася справа Дмітрыя Багушевіча, студэнта 3-го курса факультэту англійскай мовы. Дзіма быў ціхі дапытлівы студэнт у акулярах са знешнасцю каўказскага чалавека з даўгаватымі валасамі, што на той час было прыкметай вальнадумства. Наколькі я чуў, ягоны бацька быў да вайны вядомы журналіст, а маці працавала тут жа ў інстытуце выкладчыцай ангельскай мовы. Ці то выпадкова, ці то КДБ за ім ужо сачыў, але здарылася так, што яго затрымалі на вуліцы за пераход на чырвонае святло. Цяпер для мяне гэта бачыцца як пэўная алегорыя або метафара.
Пры затрыманні з ягонай сумкі выпалі некаторыя незвычайныя на той час рэчы, якія прыцягнулі ўвагу міліцыі. Кніжкі і часопісы на замежнай мове, магнітафонная стужка і Біблія. Это тое, што мне запомнілася. Тут я магу памыляцца ў дробязях. І вось, як гаварылася на сходзе, ён паводзіў сябе груба тады, калі яго затрымалі. Міліцыя мусіла даставіць яго ў пастарунак. Там ён заявіў, што міліцыя не мае права рабіць ператрус ягоных рэчаў без ордэру пракурора, чым выклікаў вялікае падазрэнне. Тады такое рэдка хто заяўляў, а можа ўвогуле ніколі не заяўляў. Афіцыйна падключыўся КДБ. Самае страшнае знайшлі ў дзённіках Дзімы. Там сярод падазроных адрасоў выпісак з галандскага філосафа 17 стагоддзя Бенедыкта Спінозы знайшлі ўласныя запісы 20гадовага Дмітрыя Багушевіча. Перадаю прыблізна па памяці. Вось што было там у ягоных дзённіках. Мала быць проста чалавекам. Трэба адукоўвацца, каб звесці ўсё жыццё да адной формулы. Тады лягчэй зразумець жыццё і адчуць, падыходзіць табе тая сістэма, у якой ты паводле лёсу вымушаны жыць, ці не. Калі не, то трэба рабіць усё, каб змяніць гэтую сістэму або пакінуць яе. Я зразумеў, што ў гэтай сістэме я задыхаюся. Хочацца верыць, што ёсць недзе сапраўдная партыя, сапраўдныя людзі, якія думаюць так, як я. Як хочацца зліцца з гэтымі людзьмі. Вось такое стаяла ў дзённіку Дмітрыя Багушевіча. Усё гэта было зачытана ў актавай зале, дзе ў прэзідыуму сходу былі сакратар ЦК ЛКСМБ Ленінскага камуністычнага саюза маладзёжы Беларусі. Былі таксама выкладчыкі, студэнты ў зале, а ў прэзідыуме яшчэ сядзелі кіраўнік камсамольскай арганізацыі і парторг інстытуту, дэкан і таварыш з КДБ. Дзіма сядзеў на асобным крэсле каля першага раду, як абвінавачаны і чакаў прысуду. Забегаючы наперад, скажу, што Дзіму выключылі з інстытуту і паслалі на перавыхаванне ў войска. Цяпер ён доктар навук, прафесар. Зноў вяртаюся да сходу. Сход пачаўся, як было запланавана. Пасля палымянай прамовы сакратара ЦК камсамолу выступіў прадстаўнік КДБ і распавёў пра цёмныя старонкі жыцця студэнта Багушевіча. Спекуляцыя дэфіцытнымі кнігамі, замежнымі часопісамі сумнеўнага зместу, неразборлівасць у аўтарах, называўся нават нейкі сучасны сіяніст. Сувязь з алкаголікамі і наркаманамі і гэтак далей. Потым былі патрыятычныя савецкія выступы старэйшых і малодшых таварышаў кшталту. Вот он есть наше беларускае сало, а чытаю Боруха Спінозу. Няхай едзе да свайго Спінозы. Перевартнем не месца ў савецкім інстытуце. Ужо ўся праграма была пракручаная, і кіраўнік сходу расслабіўся і з інтанацыяй пераможцы дазволіў сабе фармальна пратакольнае. Можа, таварышы яшчэ хацеў хто што сказаць, выступіць, калі ласка. Вы б хацелі? Заля ўзарвалася, і пасыпаліся з'едлівыя пытанні каструбаватаму камсамольскаму лідару. Мне запомніўся чысты дзявочы голас з вельмі добрым расейскім вымаўленнем з апошніх радоў, які, як мне здавалася, канчаткова разбудзіў паярэмленую залю. Таварыш сакратар, а вы самі што-небудзь са Спінозы чыталі? А што ён такое дрэннае напісаў? Я разам з усімі павярнуўся назад і пачаў вачыма шукаць уладальніцу гэтага чыстага голасу. Ён належаў ёй, што спявала пра цяжкі лёс неграў у спякотнай Караліне. Это была моя Валянціна. Хто б мог падумаць, што яна на такое здатная? Заля загучэла яшчэ мацней, сакратар нешта мяўмліў пры неабходнасці засвойваць азы навук, але яго ніхто не слухаў. Студэнты, асабліва дзяўчаты, узбунтаваліся і пачалі самі браць слова і гаварыць. Заля прыціхла,
слухаючы самазваных аратараў. Як толькі прэзідыум спрабаваў уціхамірыць студэнтаў, пачынаўся шум. Я таксама далучыўся да пратэсных выступоўцаў і сказаў, адрасуючы сваё выказванне прэзідыуму, а больш уладальніцы чыстага голасу, што абавязкова пайду ў бібліятэкі гораду шукаць Спінозу. Калі ўсё ж такі бунт утаймавалі і быў зачытаны вердыкт сходу пры выключэння, на галасаванне пытання не ставілі. Гаварылі, кіраўніцтва баялася, што галасаванне не адбудзецца, а тады, глядзі, паляцяць галовы з рэктарату. Калектыўны бунт – гэта ж не жартачкі. Сапраўды рамантычнае каханне. Пасля таго сходу, дзе нас з'яднаў Бенедыкт Спіноза, мы ўжо паглядалі адзін на аднаго не зацікаўлена іранічна, а як людзі, якія ведаюць нешта такое, што ведаюць не ўсе. Нас паяднала прага свабоды. Я прыглядаўся да ейных сябровак. Яны былі розныя, але іх аб'ядноўвала адно. Яны былі інтэлігентныя, вельмі адкрытыя і бескарыслівыя. Праўда, пачуццё гумару ў нас было рознае. Я быў трошкі салдафонам. Адной з валеных сябровах, Людміле С., дзяўчыне аналітычнай у акулярах, будучы дзяжурным па інтэрнаце, я запісаў у кнігу наведнікаў, што да яе прыходзіў Фрыдрых Ніцшэ з пугай. Маючы на ўвазе вядомы афарызм з «Так сказаў Заратустра», «Калі ідзеш да жанчыны, вазьмі бізун». Яна пакрыўдзілася, Валянціна была на ейным баку. Яна і па сённяшні дзень з цяжкасцю пераносіць мае германска-салдафонскія жарты. Ну як ты можаш? Ты ж тонкі чалавек. Маё блізкае знаёмства з Валянцінай адбылося на Новы год на танцах у сталоўцы інтэрнату па завулку Румянцева, які тады называўся Омскі. Валянціна прыйшла сустракаць Новы год да сябровак у інтэрнат. Яна жыла на кватэры на вуліцы Смалячкова побач з домам, дзе цяпер наш беларускі пэн-цэнтр. Гэта яна жыла часова тады у сяброўкі Мар'яны Некрасавай. Для мяне гэта месца дарагое. Тут у нас было першае афіцыйнае спатканне, на якое я прыйшоў з кошыкам кветак, бо букета не знайшоў. Гэта быў першы дзень Новага году. Нам не было дзе прытуліцца. Інтэрнат спаў пасля навагодняй ночы, давалі на гаспадароў не хацелася ісці. Хацелася быць зусім асобна ад усіх. Была лёгкая мяцеліца, якая пад вечар пачала пераходзіць у завею. Як дзве аблудныя душы, мы патрапілі на нейкую бязлюдную прагаліну каля вайсковых могілак. Кошык з кветкамі паставілі ў гурбу пад уладу ветру і глядзелі, як яго заметае снежны пясок. Хай будзе, як будзе. На другі дзень пайшлі глядзець на свой кошык і не знайшлі. У прыкметы мы тады не верылі. Спасціжэнне сямейнай гармоніі. Ажаніліся мы прыблізна праз год. Нам трэба была ўзаемная падтрымка. У мяне пачаліся на вучобе ідэалагічныя непрыемнасці, а Валянціна ўжо была на завочным аддзяленні і выкладала ангельскую мову ў Касцюкоўцы пад Гомелем. Пра той час яна згадвае з цеплынёй. Школа была фактычна вясковая, і дзеці былі надзіва ўдзячныя і жывыя. Валянціна пісала мне ў Менск цікавыя доўгія лісты. У Гомелі яна падпісалася на Купрына, тады гэта быў дэфіцыт, і цытавала мне ў лістах квяцістае прызнанне Салямона да Суляміты. Я дасылаў Валянціне літаратуру для дыпломнай працы. Яна называлася ў яе так: «Праблемы перакладу некаторых традыцыйных паэтычных эпітэтаў з ангельскай мовы на расейскую». Так мы ўзаемна
удасканальваліся. Праз 2 гады пасля шлюбу ў нас нарадзілася дачка. Я быў выкладчыкам нямецкай мовы ў Альма-Матэр, а Валянціна працавала ў бібліятэцы. Нам далі пакоі ў інтэрнаце. Мы абое вадзянікі і змеі. Усе штормы адбываліся толькі ў маленькім акварыюме дробязяў. У вялікім мы ніколі не разыходзіліся. Сталенне прыходзіла з часам. Я зразумеў, што я не ведаю, што такое крыўда, хіба што магу адчуваць імгненную прыкрасць, якая праз хвіліну праходзіць, як я толькі зразумею прычыну. І тады, як сказаў антычны паэт, шалі чуйнага сэрца ў раўнавагу ціха прыходзяць. Моя жонка, як асоба з крыстальна чыстай дзіцячай лермантаўскай душой, якая не прыймала іржавага заходняга рэлятывізму і не любіла шукаць прычынна-выніковых сувязяў у воблаку аказіянальных пачуццяў, стала маёй ізаморфнай часткай. Маё існаванне без гэтага было б нецікавае. Это мой лёгкі крыж, які і па сёння дапамагае мне ў нялёгкім самаўдасканаленні. Асаблівасці нашага характару нараджалі пратуберанцы. Аднойчы адзін мой учынак, на мой погляд, зусім нерэлевантны з гледзяшча сапраўднага кахання, паставіў пад сумнеў моц нашага саюзу. Аднак мы паразумеліся і перажылі свой доўгі мядовы месяц, сведчаннем чаго засталіся 7 лістоў маёй жонкі, якія пісала яна мне з далёкага Кіславодску ў Менск. Лермантаўская пранізлівасць і скупая цнатлівая стрыманасць пачуццяў узнімае напісанае да космасу. Я захоўваю гэты лісты, каб, прачытаўшы чарговы раз, ачысціцца. Я ўзяў жонкі слова, што калі я памру першы, яна пакладзе мне тыя лісты ў труну. Калі моя жонка будзе паміраць першай, я буду салодка плакаць. Я буду ўспамінаць яе маладой закаханай, які наспявала мне калыханку, быццам я малое дзіця. Я буду ўспамінаць хвіліны адчаю і ейныя трывожныя вочы, калі яна ішла на цяжкую аперацыю, і мы не ведалі, чым гэта скончыцца. За ўсё жыццё яна ні разу не папракнула мяне, што я мала зарабляю, што купляю шмат кніжак, што мне трэба займацца не тым, а гэтым. Сабе яна не патрабавала нічога, акрамя самага неабходнага. Шкада, што я толькі пад канец жыцця зразумеў адну ісціну. Блізкі чалавек мяняецца і ўдасканальваецца толькі ў сапраўднай любові і павазе. І яшчэ адно, што, магчыма, будзе гучаць патасна, мы любілі свабоду і Беларусь. Я помню бунтарны чысты голас маёй Валянціны ў актавай зале Ін'язу, паходы па пад'ездах у час выбараў, спевы на мітынгах, сутычкі з міліцыяй, запіску, перададзеную мне ў Вярхоўны Савет, калі мы, дэпутаты апазіцыі БНФ, аб'явілі галадоўку. Нарадзіўшыся ў Маскве і маючы ўсіх сваякоў Расіі, моя жонка дзіўным чынам яшчэ да знаёмства са мной у гомельскай школе урасла ў беларушчыну. Калі я ўжо працаваў у Ін'язе, ад выкладчыка літаратуры Куляшова я пачуў расповед, як адна гарадская абітурыентка з 10-й школы Гомелю прачытала на памяць на ўступным экзамене ў 1958 годзе некалькі частак купалаўскай бандароўны. Гэтая абітурыентка была моя будучая жонка. Цяпер яна піша ў сямейным фармаце з нагоды сціплыя беларускія вершы, лірычныя і публіцыстычна-іранічныя. Вось такі, напрыклад, як бы ад імя унука на дзень народзінаў маці. Кажуць, пойдзем мы ў Расею, ты не вер у гэты блеф. Каб зрабіць цябе шчаслівай, запішуся ў БНФ.
А вось радкі, напісаныя з нагоды расстання з сябрамі, што ад'язджаюць жыць за мяжу. Хай знойдуць там няўрымслівыя душы, спакой і ласку, ды не забыццё. Пустыя гнёзды адляцелых птушак, заселіць хутка новае жыццё. У вялікім мы жонкай ніколі не разыходзіліся, хіба ў выбары любімых аўтараў. Мужчынскае рэзюме не з уласнага досведу, а з назірання за маімі знаёмымі, чый сямейны лёс прыйшлося наблюдаць зблізу. Хацеў бы на заключэнне сказаць наступнае. Немало хто з беларускіх жанчын вельмі часта праграмуе сваё жыццё з магчымым выхадам на трагедыю, жывучы правільна. Калі, напрыклад, з рамантычна-кансерватыўным разуменнем этымалогіі слова «замужам» перажываюць феномен так званай здрады, адчуваючы сябе без мужа, як у хаце, з якой вырвалі адну сцяну. У мяне ёсць блізкі чалавек, жанчына, маці 2 дзяцей, якая, здавалася, паводле свайго інтэлектуальнага і эмацыйнага развіцця магла б выдатна існаваць без мужа, аднак, знаходзячыся ў стадыі разводу, ужо з год з'едае сваё здароўе, траўмуе ўласных дзяцей і блізкіх, пералапачваючы гадзінамі крыўду з нагоды банальнага адультэру, колісь здавалася блізкага чалавека. Ці не пара ўсім нашым жанчынам трошкі ўзяць ад феміністак захаду і культываваць сябе так, як бы ты будуеш сабе паралельна з жыццём у шлюбе запасны аэрадром, назапашваючы інтэлект, набываючы хлебную прафесію, хобі і сяброў, каб быць самадастатковай і застрахаванай ад трагічнага стрэсу ў будучыні. Думаецца, што, пачынаючы са школы, наша грамадства павінна звярнуць увагу на стварэнне сістэмы сапраўды практычнай сацыялігізацыі жанчыны, як агента гендерных адносінаў, замест рамантычных заклінанняў пра роўнасць з мужчынам. Спевы і бахус. Там, дзе пяюць, сядай смялей. Малако, калыханка, жніво, цярэшка. Там, дзе пяюць, сядай смялей. Это ремінісцэнцыя з нямецкага фальклору. Нават такая пасіянарная і рытмічная нацыя, як немцы, што прыдумалі немала ваяўнічых песень, навеяных злымі дэманамі, унесла ў краязнаўчыя і лінгвістычныя даведнікі вельмі сімпатычнае рыфмаванае двухрадкоўе. Wo man singt, lass dich ruhig nieder. Böse Menschen haben keine Lieder. Сэнс такі. Спачні, вандроўнік, каля спеўных людзей. Не бойся, у злых людзей не бывае песень. Песня улілася ў мяне з першых дзён жыцця. Звычайна ў такіх выпадках гавораць пра калыханкі. Словы калыханкі, якую мне спявала маці, я памятаю абсалютна, без маны, бо маці спявала мне калыханку нават тады, калі мне было гадоў 5. Як згадвае моя сестра Лісавета, я заўсёды прасіў, каб маці ці яна сама спявалі мне нешта перад сном. Ранняе дзяцінства мяне зацягнулася. Ад грудзей я карміўся гадоў да 2, а то і болей, і гадоў да 5, пакуль паліцаі не забралі карову, карміўся амаль адным малаком. Як праз замыленае шкло я і цяпер чую: люлі, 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 все курачкі паснулі, адзін Пётрачка не спіць, спачываюць, усім дакучаюць. Спачні, засні, мой гулёнак, мой жоўценькі цяплёнак. Пры спеве было шмат пераносаў націскаў і доўгіх складоў. Але чамусьці словы калыханкі не ўспрымаюцца мною як першыя песні, якія я пачуў на гэтым свеце.
як нейкае дзіва, што запаўняе сабою ўсю прастору паміж небам і зямлёй, я згадваю песні, якія спявалі вясковыя жанчыны, вяртаючыся з поля. Мясцовасць наша была не плоская, пагоркі, лагчыны, канавы. Уявіце сабе, лета, час ужо другога пакосу і першага жніва. Ні вятрынкі, неба як крыштальная шклянка. Сяджу я малы каля хаты на посцілцы, гуляю з гільзамі ад кулямётных патронаў. За гарою, дзе ўжо пачынаецца парчызнянскі лес, парчызна гэта было і ўрочышча, і нейкі хутар, дзе людзі некалі жылі. За гарою, дзе ўжо пачынаецца парчызнянскі лес, як ледзь чутнае гудзенне рою, нараджаецца песня. Словаў нельга разабраць, але выразна чуецца, як гук чыстай струны, моцны жаночы голас, што адзін выводзіць прухкую мелодыю, якая падхопліваецца і аздабляецца шматгалоссем. Потым шматгалосы хор падводзіць усё слабей і слабей, і зноў гучыць адзінокі чысты голас, які, як з белай лебядзінай шыі, выцягваецца да неба і, як бы падаючы на зямлю, абрываецца. Вось з-за гары паказаліся рагатыя верхавіны грабляў і белыя дзюбы хусцінак, цераз якія праплывае першы радок прывітання вёсцы ад стомленых жнеяў. А ідуць жанкі з поля, ды жанкі з поля. Ужо відаць скупы бляск сярпоў на вечаровым сонцы. Сярпы ў руках, на саламяных вязьмах, на плячах. Ды жанкі з поля, як вутачкі з мора, туруюць рэхам вышэйшыя галасы. Самае галасістае, што нясе маленькі снапок, як дзіця, развязвае з-пад барады хусцінку і пераможна шчасліва абвяшчае: «Ой, нясуць, нясуць ядраное жыта, усё ў венках павіта». Мне тут каля хаты на посцілцы здаецца, што я зліваюся з гэтым хорам, ды імкну некуды ўвысь разам з песняй, што вырастае з зямлі. Песні, якія спяваліся падчас жаніцьбы цярэшкі, таксама прыпамінаюцца як нешта неземное і таямнічае, што звязвае неба і зямлю. Цярэшка, чаху, чаху, што ў цябе ў мяху, мяху, нітачкі і голачкі, розныя пярсцёначкі. Цярэшка цярэжыла, на печы не ўлежыла, цярэшка чахукала, на печы насюкала. Дзед бабу тапіць вядзець, а баба крычыць не ідзець. Дзед бабу чабох на дно, дзедзечка мне і тут ладно. Магло спявацца інакш, трошкі больш фрывольна, я ўжо не буду тут гэта ўсё ўзнаўляць. Пайду ж я за тын глядзець, як моя мілая прадзець. Тоненька, танюсенька, з пальчыком раўнюсенька, пастаіш дзядулька ў кутку, а я табе што-нікі вытку. Это можна бясконца даваць розныя варыянты. Ужо дарослым, калі я прачытаў апісанне абраду цярэшкі, зробленыя нашымі акадэмічнымі фалькларыстамі, і залатую галінку Джеймса Фрейзера, ды паглядзеў колькі дакументальных фільмаў пра звычаі афрыканскіх плямёнаў, наша цярэшка паўстала перада мной як частка ўсесветнага старажытнага кантынууму, свята радаснага юру, пададзенага з нашай адвечнай крывіцкай цнатлівасцю і пачуццём меры. Здаецца, уся племянная сям'я глядзіць, як ён яе, а яна яго ловіць, даганяе. А бацькі пара сядзяць на ганаровым пні, ды згадваюць маладосць
пад просценькую, але панадную мелодыю першабытнай часу матрыярхату дуды, якую ў наш час замяніў гармонік. Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Далёкія шчымлівыя мелодыі. Пайдуш я побегаю, як рыбка по берегу. Пайдуш я погуляю, як рыбка по Дунаю. Спявала моя маці, не ведаю нават з якой нагоды. Малы я не ведаў, што Дунай – это проста рака, як Двіна, Днепр, Днестр, Дон, Дн. Ну, такая фарманта з двухзычных, якая абазначае нейкую плынь, ваду, раку. Маці спявала пра ўвесь свет. Калі бацька паміраў, ён сказаў маці: «Як я памру, вы не плачце па мне, вы спявайце па мне, ты так добра спяваеш». Ці не таму маці, галосячы па бацьку, это я памятаю абсалютна выразна, нахінуўшыся над труной, што даставала ад покуцця да парогу ў нашай чыстай хаце, пакой быў невялікім, і з нейкім ніколі не чуваным мною меласам выводзіла: «А на што ж ты, моя зараначка, закацілася? А на што ж ты сваіх дзетачак пакідаеш? А ты ж парасіцы нам сенца касіў. А ты ж сваіх дзетак з дзюбкі карміў. А хто ж нам цяпер муражок пакосіць? А хто ж нам дроўцы ў хатку наносіць?» Это быў першы і апошні раз у маім жыцці, калі я чуў, як галосяць паўміручаму. Менавіта так у нас гаварылі, паўміручаму. На ўсё жыццё мяне ўразіла гэта галашэнне, бо тады я ўбачыў нейкую чужую жанчыну, не маю маці. Яна настолькі адышла ад свайго штодзённага вобразу і пераўтварылася не то ў варажбітку, не то ў знахарку, чым ніколі не была, наколькі я так ведаў. Яна магла ў пут выбіраць, магла яшчэ нейкія дзіцячыя хваробы лёгкія лячыць, але яна не была знахаркай. Яна загаварыла як паэтка, як апантаная нейкай незразумелай сілай. Спевы ды расповеды маёй маці не былі для мяне навіной. А тут яна як бы перайшла ў іншы свет, у нейкае іншае вымярэнне, бо гаварыла ўжо з мёртвым. А мёртвых я баяўся, хаця сам, здаецца, памерці не баюся. Паводле рытмічнага памеру мелодыя таго галашэння нагадвае мне нейкую мінорную сінкапічную цярэшку. Сказаць, што маці рабіла гэта на паказ, ніяк не магу, бо тады, калі яшчэ былі кругом немцы, на пахаванне прыйшлі толькі блізкія суседзі. Гэтае галашэнне маці засталося для мяне найвялікшай загадкай дзяцінства, як той Дунай-рака. Ужо свядома зацікавіўшыся этнакультуралогіяй, я аднойчы выпадкова натрапіў на параўнальнае апісанне галашэнняў з гераічнага эпасу пра Гільгамеша са старажытна-габрэйскімі, здаецца, это з назіранняў Аверынцава, і быў здзіўлены падабенствам семантычнага малюнку беларускага галашэння з тым фантастычным усходнім. Міталагічнае адзінства свету заварожвае. Як я выйду ў поле. Задаю адзін вельмі простенькі прыклад, ілюстрацыю з песеннага жанру, які мяне вельмі ўразіў і застаўся ў памяці на ўсё жыццё. Можа, гады 2 таму, тады, як я кніжку пісаў, гэта быў 2008 год. Дык вось, гады 2 таму, як гэта бывае ўжо ў мне маладых людзей, зачытаўся я на ноч і доўга не мог заснуць. Вырашыў уключыць прымач ды злавіць якую-небудзь станцыю на замежнай мове, якую слаба ведаю. Это добры сонны сродак. Эмоцыі не працуюць, пазнаецца толькі тэма, рытмічныя пульсацыі, незнаёмай,
або недобра знаёмай замежнай мове закалыхваюць. Вандрую па хвалях і выпадкова на расейскай свабодзе чую знаёмую гішпанскую песню пра вандроўніка, што на адзіноце выйшаў на разложысты шлях шукаць шчасця. Потым гішпанская мелодыя змяняецца ангельскай, расейскай. Это быў, наколькі помніцца, лермантаўскі герой. Выхожу адзін я на дарогу. І о дзіва і радасць. Чую беларускую мелодыю, якую адразу пазнаю з першых нотаў музычнага уступу. Это шумныя бярозы. Песня, якая мяне заварожвае. Яна вельмі беларуская. Хто з нас не марыў выйсці ў поле як бы на вайну, махнуць шабелькай і зрабіць свой народ шчаслівым. Это ўсё, канешне, у падсвядомасці, калі сэрца па радзімай старонцы баліць. Здаецца, гэтую песню любіў і Васіль Быкаў. У тую ноч шумныя бярозы спяваў Данчык. Чысты голас, шчыры спеў і зліццё з небам. У тым начным праекце, які рабіў вельмі разумны і добры чалавек, беларуская песня арганічна і гожа змясцілася ў вянок песень іншых народаў і заняла тут свой пачэсны пасад. Наколькі я магу меркаваць, гэта быў падбор лірычных песень розных народаў пра адзіноту, ноч, шчымлівую тугу і пошук шчасця, што выходзіць за межы свайго ўнутранага «я» і сягае да трансцэндэнтнага і нацыянальнага. Тады падумалася мне, вось бы так у розных жанрах ды ведах паспрабаваць сесці нам, беларусам, на адну лаву з суседзямі, і не толькі, яшчэ далей. Калі гэтага не зрабіць, то ніколі не будзе ў нашай айчыне свайго прароку. І ўсё чужое, нават каструбаватае, будзе заўсёды здавацца нам Майсеевым, а не тым, чым яно ёсць насамрэч. Спевы меланхалічныя і самасцвярджальныя. Як дыпламаваны германіст і аматар нямецкіх спеваў, я заўсёды адчуваў дыскамфорт ад той лякуны, якая зеўрае паміж нямецкім і беларускім мэлесам у частцы жанравай і рытмічнай напоўненасці. У нашых народных і аўтарскіх песнях амаль цалкам адсутнічаюць рытмічныя, мажорныя і такія вельмі рухавыя творы. Я магу зразумець гістарычна, чаму у нас фактычна няма сапраўдных вайсковых песень, не лічачы «Ты дуброва, ты зялёна», «Свішчакуля, йо-ха-ха», якую мы спявалі ў майстроўні, і яшчэ некаторыя. Але чаму няма, ці вельмі мала мужчынскіх аптымістычна-застольных? Дробна драбніца – нудная цягамоціна беднага аўтсайдера, здатна хіба гуртам з-пад цішка убрыкнуць багацейшага за сябе. Ну, не толькі убрыкнуць, можа і добра адкляўшыць. Некляеў пачынаў пісаць мужчынскія застольныя вершы, а тады кінуў. На жаль, беларускамоўныя аўтарскія творы і Сокала-Воюша, і Вайцюшкевіча, і Камоцкага, і Мельнікава, і рок-гуртоўскія, нават НРМаўскія і Шалкевічавы не далі пакуль сапраўднага рытмічнага шлягеру, які б заспявала ўся нацыя. Не маючы музычнай адукацыі і асаблівага таленту, я паспрабаваў укараніць напрыканцы 80-х гадоў на ўсякіх моладзевых і не толькі зборках, купалля, пікнікі, святы, сваю не вельмі уласцівую жанру аранжыроўку жартаўлівай песні, як служыў жа я у пана. Я туды уставіў нейкія маршападобныя акцэнты. Варыянт паспяхова прыжыўся, але праз пэўны час пачаў дрейфаваць у розныя бакі. На жаль, часцей зноў у традыцыйнае мінорна-наратыўнае рэчышча. Акрамя калекцыянавання Бібліі на розных мовах, я яшчэ маю адно хобі – гімны народаў свету з тэкстамі, мелодыямі, нотамі і гісторыяй узнікнення. Я ўважліва назіраў за дыскусіях пра беларускі гімн. На жаль,
авангардная супольнасць беларуская больш схілілася да гімну «Магутны Божа», чым да «Мы выйдзем шчыльнымі радамі», тым самым прадэманстраваўшы свой шыбалет, правільна кажучы, шыболет замілавання і трансцэндэнтнай сузіральнасці замест аптымістычнага руху наперад і разам. «Магутны Божа» – шэдэўр, які трэба спяваць у філармоніі, у накрухмаленай сарочцы, а не на мітынгах пад дручкамі амапаўцаў. Да гандзізму мы яшчэ не дацягваем. Адцягнуць у адзін голас, як авечкі, заморанай, сяк так апранутай купцы жанчын «Магутны Божа» у мізерабельным інтэр'еры ці на лясной паляне абсалютная капітуляцыя і ўкараненне шкоднага стэрэатыпу забітасці і фаталізму. Мне здаецца, што радыё «Свабода» магло б парушыць традыцыю і хаця б заключаць перадачы маршам «Мы выйдзем шчыльнымі радамі». На заключэнне варта сказаць, што гімну мы свайго і не прынялі талкова, хаця зашмат чаго можна было выбіраць. Песня нам дапаможа. Для мяне спеў абсалютная дабрыня. Спеў ніколі не шкодзіў, а толькі дапамагаў жыць. Мог бы прывесці мноства прыкладаў, аднак згадаю адзін выпадак, звязаны з Нямецчынай і маім амбасадарствам. Паводле нямецкага пратаколу, кожны амбасадар пасля перадачы даверчых грамат наносіць паступова візіты ва ўсе 16 федэральных земляў, дзе пажадана сустрэцца з прэм'ер-міністрам. Гэта прыблізна так, як акрэдытаваныя ў Менску замежныя амбасадары наведваюць нашы абласныя цэнтры і сустракаюцца з кіраўнікамі адміністрацыяў. На пачатку 1993 году, калі мы яшчэ не мелі свайго будынку і месціліся, як бедныя падсуседзі, у расейцаў на Віктарсхёе ў Боне, па ініцыятыве пасольства Шлезвіг-Хольштэйна я атрымаў запрашэнне з Кёльну з канцылярыі прэм'ер-міністра на двухдзённую сяброўскую сустрэчу амбасадараў і дэпутатаў Бундэстагу, якая мелася адбыцца на гасцявой палубе баявога карабля-музею на Остзее. Остзее немцы называюць Балтыйскае мора. І гэта павінна было адбыцца там побач з дацка-нямецкім этнаграфічным музеем Скансенам пад адкрытым небам. Форма дзення: першы дзень смокінг ці катэуэй, другі дзень дэфінітма інфармель. У любой, як хочаш, у такім адзенні з'яўляйся. Узяўшы на пракат катэуэй, які нагадвае шаты опернага дырыгента, з'яўляюся на гасцявой палубе колішняга баявога крэйсера кайзераўскага часу. Нешта падобнае беларусы бачылі ў савецкім фільме «Масква-Генуя», дзе першы савецкі міністр замежных спраў савецкай Расіі Чычэрын, гуляючы па палубе сваім нямецкім калегам Ратэнау, кідае дасціпныя шведскія заўвагі, што тут шмат фракаў і гарматнай сталі, а грэцкая «стымул» абазначае завостраны пруток, якім паганяюць валоў. У мяне меты меншыя, чым у Чычэрына на Генуэзскай канферэнцыі. На ўсіх сустрэчах з нямецкімі ўрадоўцамі і парламентарамі, акрамя стратэгіі, мой голаў швідруе джалам адна тактычная праблема: як хутчэй здабыць будынак для амбасады. Начальство ў Менску ніяк не можа прыйсці да парытэту з нямецкім бокам. Тут така, значыць, куды я еду, это хоць і сяброўская сустрэча, аднак у патыліцы працягваецца круціцца мой ваўчок. Як жа вырашыць гэтую задачу з будынкам? На пачатак цырымоніі спазняюся. З радасцю, бо нікога добрага знаёмага пакуль не бачу. Побач з прэм'еркай Шлезвіг-Хольштайн, сацыял-дэмакраткай Гайде Зімоўніс. Але вось заўважаю прафесара Горнхуса, хрысціянскага дэмакрата, старшыню камісіі замежных спраў Бундэстагу, майго колішняга калегу, які наведваў на пачатку 92-го году Менск і якога я прымаў у нашай камісіі ў Вярхоўным Савеце. Прафесар Горнгус
апантаны філатэліст. У Менску я падараў яму блок нашых першых нацыянальных марак з пагоняй, бел-чырвона-белым сцягам і эўфрасіняй полацкай. Па праве знаёмства тутака, на гэтым крэйсеры, ён прэзентуе мяне прэм'ерцы самай паўночнай зямлі Нямецчыны, Шлезвіг-Хольштайн. Гайде Зімоніс, хаця паводле асноўнай адукацыі з'яўляецца эканамістам, з зацікаўленнем слухае спадара Хорнгуса пра маё захапленне германістыкай і фальклорам. Пазней я даведаўся, што на пачатку сваёй кар'еры яна працавала ў Замбіі і Японіі, дзе апекавалася адукацыйнымі і культурнымі праектамі ў сістэме нямецкіх культурных цэнтраў імя Гёте. Ну дык вось, эксэлэнс, кажа яна, вы будзеце першы кандыдат ад амбасадарскага корпусу на ўдзел у конкурсе у нашай заўтрашняй праграме, фальклорных спевах у піўным садзе, Біргартен. Гэты сад прымыкае якраз да тэрыторыі Скансена, вось гэтага музея там камянёў і іншых цікавостак поўначы пад адкрытым небам. Першы дзень сустрэчы прайшоў пратакольна накрухмалена у адпаведнасці з парадкам дня, што быў прысвечаны супрацоўніцтву краінаў Балтыйскага рэгіёну. На другі дзень пасля экскурсіі па Скансене і кароткага перапынку на соладавае піва з селядцом і цыбуляй нас запрасілі да адкрытай сцэны ў Біргартен, піўным садзе. Тут усё было вельмі дэмакратычна, адзенне, манеры, пачастунак. На пачатку выступалі самадзейныя калектывы з Даніі, Польшчы, а пасля перапынку ад Літвы і Нямецчыны. Калі ўжо ўсе ладна павесялелі і засябравалі, мадэратар сустрэчы прапанаваў у заключнай частцы вечарыны дэпутатам Бундестагу і амбасадарам прыняць удзел у спаборніцтве з каштоўнымі прызамі, наборамі піва, віна і моцных элітных напояў. Бундестагаўцы выклікаліся на двубой, хто ведае больш нямецкіх народных песень. Спяваць трэба было па чарзе па адной страфе. А амбасадарам прапаноўвалася гэтак жа па чарзе, стоячы на сцэне, спаборнічаць у выкананні народных песень сваёй краіны. Хто заставаўся непераможаны, таго пакідалі на сцэне і падстаўлялі яму новага суперніка. Паўторы забараняліся, таму з кожным разам станавілася ўсё цяжэй знаходзіць новыя мелодыі і тэксты. Ведаючы, што нашы беларускія, трохі такія меланхалічныя народныя песні у сольным выкананні, у падагрэтым стане, або не ў падагрэтым, яны хутка стамляюць еўрапейцаў. Тым больш, сапраўды ўжо ўсе былі, вельмі вясёлыя, калі хочацца мажору і рытму, і я тады вырашаюся на авантуру і прашу дазволу паспаборнічаць з дэпутатамі Бундестага ў нямецкіх спевах, а не з амбасадарамі, каб спяваць нейкія свае песні народныя на сваёй роднай мове. Прысутныя сустракаюць мой кураж бурнымі воплескамі. Як жа я, чалавек з Беларусі, хачу спаборнічаць у выкананні нямецкіх народных песень з дэпутатамі Бундестага, носьбітамі мовы і фальклорных традыцый. Большасць гасцей старэйшыя за мяне або мае равеснікі, як і прэм'ерка Гайде Зімоніс. Тут патрэбны невялікі экскурс у мінулае Нямецчыны. Пасля 1945 году у Нямецчыне, асабліва заходняй, вырасла цэлае пакаленне, якое амаль не чула народных песень. Законапаслухмяныя бюргеры, перадольваючы нацысцкую мінушчыну, выконвалі непісаныя правілы новай этыкі. Усё, што было культываваным і вельмі папулярным пры нацысцкім рэжыме, пры Гітлеры, належала забыць. У гэты спіс папаў Вагнер з ягонымі дэманічнымі операмі, прэлюды Ліста, пад фінальную частку якіх перадаваліся пераможныя зводкі вермахту, некаторыя аўтары, скульптары, мастакі, і сюды ж папалі і народныя песні, бо іх надта любіў Гітлер, і яны тады былі, як сказаць, культавыя. Таму не дзіва, што ахвочых спяваць сярод дэпутатаў Бундестагу набралася не так і шмат.
Я выйшаў на сцэну пасля трэцяй пары. Зноў бурныя воплескі і цішыня пад адкрытым небам. Памятаю, моя першая суперніца была дама з партыі зялёных. Каб раскошна пачаць спаборніцтва, я ліхаманкава шукаў у памяці песню пра што-небудзь зялёнае, пра лес, траву, ваду, неба, але нічога не знаходжу і кажу, што праспяваю песню пра зялёную пшаніцу. Я заспяваў вельмі рытмічную і фрывольную песню пра свінапаса, які мілуюцца на ўзмешку з пухнатай сялянскай дзяўчынай, а свінячыя вушы толькі тырчаць з зялёнай пшаніцы. Ну, зрэшты, я магу праспяваць, як гэта песня гучыць. Man erkennt den Schweinehirten an dem Schritt dem Schnellen, hat geschnürte Stiefeln an und eine Tasche aus Fellen. Hey, das Leben eines Schweinehirten ist ein rechtes Leben. Hätt ich einmal Langeweile, lebt ich so wie er. Hey! Гэта швайнагірта, это значыць свінапас. Пасля першай страфы я спыніўся, але заля гула і патрабавала, каб я гэтую песню даспяваў. Што я ахвотна і зрабіў, ну вы чулі, як я спяваў першы куплет. Ты пазнаеш свінапаса па яго паходцы, ён апрануты ў скураныя чаравікі, і ў яго на баку вісіць скураная торба, eine Tasche aus Fellen. Уражаная зялёная дэпутатка здалася і адмовілася спяваць далей. Другім быў таксама зялёны дэпутат, што хацеў адпомсціцца за каляжанку. Але я яго дабіў на трэцяй песні, прыспяваўшы такія паўнародны паўкабарэтны шансон з Эльзасу, дзе расказваецца, як Марыета Марыён ідзе ў горад Ліён і рве па дарозе чырвоныя макі, пакуль ёй не сустракаюцца 3 мушкетэры, а там такая мелодыя. Ein Mädchen ging spazieren, Fidireia, Fidiron, und sie pflückte roten Mohn auf der Straße nahe Dijon. Und sie pflückte roten Mohn auf der Straße nahe Dijon. Ра-па-па-па. Ну, вось так я спяваў, вельмі вясёлы і вольны. Гэтую песню мяне прымусілі даспяваць да канца, яна даволі доўгая. Ашмялеўшы, я пачаў з залей развучваць прыпеў, што казалася вельмі лёгка, бо спеўная культура прысутных, піва і пэўная экзотыка, амбасадар з Вайсгусланд, рабілі сваю справу. Заля патрабавала, а я спяваў, і новыя іншыя канца не было, і ўся зала спявала са мной. Галоўны прыз аддалі мне. Мадэратар запытаўся жартам, якое я яшчэ маю жаданне тут, у Нямецчыне. Я таксама пажартаваў у адказ, сказаўшы, што я ніяк не магу знайсці будынак пад амбасаду. Зноў авацыя. І тут на сцэну выходзіць прафесар Горнхус, ён узначальваў фракцыю з хрысціянскіх дэмакратаў у Бундестагу і кажа: «Заўтра ж я, як член рады старэйшын Бундестагу, зраблю прапанову гаспадарчаму ўпраўленню Бундестагу па сяброўскай цане здаць у арэнду беларускай амбасадзе вілу на Фрыц-Шэферштрасе, якую плануецца перадаць праз 2 гады пасля рамонту нашай камісіі». Ну, той камісіі, значыць, гаспадара Горнхуса. Заля раве задавальнення, рэагуючы як на прыцяг сцэнару. Яны думаюць, што гэта мы ўсё задумалі загадзя, а тут усё ідзе проста так, само сабой. Мне, як загіпнатызаванаму, прыходзіць у голову некаторыя лацінскія выслоўі з першага курсу ім'язу, і рукі цягнуцца да прызавой скрынкі з напоямі. На выцягнутых руках, дэманструючы мужчынскую сілу Беларусі, я перадаю спадару Хорнхусу бахусавы дарункі і кажу на лаціне: «Bis dat qui cito dat, do undes, ergo bibamus». Ну, калі гэта ўсё перакласці, гэта гучала, быў такі пасаж: «Дадзеныя хутка ў 2 разы даражэй. Даю табе, каб ты даў мне. Дык давайце ж вып'ем». Ну, гэтым самым я збудаваў такую алюзію спадару Хорнхусу, што вот я даю напоі, а ты давай дапамажы мне будынак для амбасады здабыць.
Хачу на всякі выпадак перакласці гэтыя крылатыя выразы, вот як я цяпер зрабіў на нямецкую мову, але еўрапейская аўдыторыя ўсё так і зразумела, і мае словы патанаюць у воплесках. Вынікам маёй песневай авантуры сталі новыя сябры ў Нямецчыне і двухпавярховая віла з цокольнай плошчай 362 квадратныя метры ва ўрадавым квартале метраў за 700 ад Бундестагу. Думаю, што для немцаў мой месседж пра Беларусь быў не горшы, чым выйграны футбольны матч. А тую скрынку мы распілі потым разам з усімі канкурсантамі там жа у Біргартене. Падчас гэтага працэсу быў сказаны не адзін тост на адрас Беларусі, а мне прыйшлося з піўным кубкам у руцэ расказаць сёе-тое дарэчнае пра нашу краіну. Я спяваю, калі я шчаслівы. Без патасу. Самая шчаслівая песня ў маім жыцці праспявалася 25 жніўня 1991 году, калі мы, дэпутаты Верховнага Савета 12 склікання, прагаласавалі за наданне статусу канстытуцыйнага закону Дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце. Это было позна ўвечары. Людзі запоўнілі ўсю плошчу каля дома ўраду. Пасля галасавання перад выхадам на плошчу тадышні прэм'ер-міністр Кебіч запрасіў нас да сябе ў кабінет, там пэўную групу дэпутатаў, дзе мы выпілі па 20 грамаў гарэлкі. Ён дастаў у сваім халадзільніку, нічога больш далікатнага не знайшоў. Але гэта было вельмі смачна, бо было весела. Хто дакладна быў ужо і не памятаю, помню толькі Юзіка Сярэдзіча, ён тады быў і дэпутатам, і галоўным рэдактарам, пазней народнай газеты. На плошчы людзі віталі знаёмых дэпутатаў. Натоўп прыступаўся, і мы ўжо ішлі такія, як бы это сказаць, годныя, з пачуццём выкананага абавязку. Хтосьці падсадзіў мяне на аўтобус, это рэтрансляцыйны аўтобус беларускага тэлебачання. Сказаўшы нешта з слязамі на вачах, я заспяваў. Здаецца, адзіна магчымае і дарэчнае. Купалаўскую «А ў бары, тры дарожанькі, гэй, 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 тры дарожанькі». Можна нават цяпер спяваць дзве дарожанькі. Жаўнер выбіраў, куды пайсці. На ўсход за няволішча. На захад мелася на ўвага, Купала пісаў у 20-м годзе, гэта была Польшча, але тады ўжо Польшча была нам сяброўская, а неяк толькі мы баяліся ўсходняга суседа. Апошняя страфа «Выбіраў жаўнер трэцюю сцежачку, гэй, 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 трэцюю сцежачку, бо вяла яна ў родную межачку, гэй, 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 родную межачку». Я спяваў, і ўся плошча спявала разам. Пасля гэтага ўжо можна было паміраць. Апошнім часам я ўжо пачаў сумнявацца. Спяваў я гэту купалаўскую песню на плошчы сапраўды ў той дзень, ці, можа, іншым разам. Відаць, усё ж такі 25 жніўня. Зянон Пазняк, згадваючы дзень, калі былі зацверджаныя пагоня і чырвона-белы сцяг, як дзяржаўныя сімвалы, а гэта было 21 верасня, пісаў у сваіх успамінах. У той вечар Пётр Садоўскі спяваў на плошчы беларускія ваярскія песні. Пра добрых людзей і настаўнікаў. Як я не стаў доктарам і начфінам. На пачатку я ўжо згадваў, што частая змена жыццёвых і прафесійных кірункаў у маім жыцці вынікала не толькі з аб'ектыўных абставінаў і маёй рухомай эмацыйнай натуры, але ў значнай ступені была своеасаблівымі уцёкамі ад абсурднасці навакольных абставінаў. З 8 клясай сувораўскай вучэльні я займеў акуляры. Таму шлях у баёвыя вайсковыя генералы быў для мяне адрэзаны.
Ва ўсіх вайсковых установах сувораўцы вызваляліся ад уступных экзаменаў. Як адзін з 5 залатых медалістаў выпускной роты, выпускалася каля 100 чалавек, я меў магчымасць выбіраць, маючы акуляры, паміж гаруча змазачнымі матэрыяламі Калінінград, была такая вучэльня ГСМ, фінансамі Ярослаўль і медыцынай Ленінград. Я выбраў Ленінград, хаця без энтузіязму. Не вабіла нават тое, што гэта была славутая вайсковая медыцынская акадэмія з традыцыямі найлепшай еўрапейскай хірургіі, дзе некалі практыкаваў сам Пірагоў. І стаяла яна на Пірагоўскай набярэжнай. Я адчуваў, што лезці ў чалавека са скальпелем не маё пакліканне. Сам я страшэнна не любіў лекавацца, забалеў зуб і рві. Мне больш імпанаваў здаровы чалавек, які чуе і бачыць свет. На шчасце, у расійскім войску ўжо тады была карупцыя, і перад навучальным годам у акадэміі афіцыйна заявілі, што ў тым годзе прыём сувораўцаў адменены, і гэта вызваляла сувораўцаў ад тэрміновай службы, і што мы можам ісці ў цывільнае жыццё. Пазней я даведаўся, што это было не так. На нашае месцы ўзялі блатных вайсковых афіцэраў, якія мелі нейкае высокае начальства сваякоў у войску. Было радасна і ў той жа час боязна. Ва універсітэты, інстытуты ўжо прыём быў закончаны і пачаўся навучальны год, а я не меў ніякай прафесіі. Праўда, ў сувораўскай вучэльні я атрымаў пасведчанне вадзіцеля-аматара аўтамабіля, меў кваліфікацыю перакладчыка сярэдняй рукі з нямецкай мовы і мог сяк-так пераплетаць кнігі, дзякуючы неблагім урокам у пераплётнай майстэрні. Але ж гэта не магло пракарміць, не магло быць названай прафесіяй на бліжэйшыя гады. Каб неяк зачапіцца за жыццё і ведаючы, што гэта толькі часова, я перааформіўся ў Ярослаўскую вайскова-фінансавую вучэльню, калі мне было прапанавана у медакадэміі, што я павінен сам выбіраць, што мне рабіць далей. Вось прыехаўшы ў Ярослаўль і аддаўшы свой залаты медаль на захаванне ў капцёрку, пра гэта ведаў камандзір роты, месяца 1,5 я вывучаў такія дысцыпліны ў гэтым ВФУ, это скарочана, вайскова-фінансавае учылішча. Вывучаў такія дысцыпліны, як грошы і крэдыт, вайсковае забеспячэнне, абозна-рэчавая гаспадарка, фінансава-харчовая гаспадарка, таваразварот у СССР. І штодня па 3 гадзіны строевым крокам мерыў казармавы пляц пад пільным вокам старшыны звыштэрміновай службы ўкраінскага паходжання з не вельмі паэтычным прозвішчам Кубік. Да прысягі ў горад нас не пускалі. Вольнага часу мы мелі ўсяго трошкі больш за гадзіну, якую я праводзіў у бібліятэцы. Выбар кніг там быў надзвычай бедны, але была вельмі сімпатычная бібліятэкарка. Канкурэнцыя за ейную ўвагу была надзвычай высокая, асабліва з боку старэйшых курсантаў, якія паступілі сюды са звыштэрміновай службы і атрымлівалі амаль афіцэрскія аклады. Але я заваяваў свой уласны пляцдарм тым, што за гадзіну зрабіў ёй пераклад тэксту з кантрольнай працы па нямецкай мове. Яна была завочніца нейкага ВНУ. І з нейкай прыдуманай нагоды я прачытаў ёй пры першым знаёмстве на памяць малалог Гамлета, які мы вучылі ў МНСВУ як факультатыўны матэрыял па літаратуры. Я яшчэ паваражыў ёй на руцэ, сказаў, што я добры хірамант, і вываражыў ей, што яе чакае паспяховая кар'ера арганізатара. У яе, дарэчы, праўда, былі вузлаватыя кароткія пальцы арганізатара, як бы цяпер сказалі, менеджера, і надзіва мяккія рысы твару, што стварала пэўную інтрыгу загадкавасці. Яна нават дала мне свой хатні адрас. Дамовіліся, што пасля прысягі, калі мне дадуць увальніцельную, як гэта называўся, дазвол на выхад у горад, яна запросіць мяне ў госці.
Дагэтуль памятаю ейной рукой дробненько написанное: «Волжская набережная, дом номер 36, кватэра 1». Імя і прозвішча, на жаль, не запомніў. Кажу, на жаль, таму што гэтая дзяўчына адыграла станоўчую, вельмі станоўчую ролю ў маім жыцці. Романтычнай сустрэчы на берагах Волгі не было наканавана адбыцца. Інтрыга тут была зусім не шэльмаўская, а здарылася во што. За 2 тыдні да прысягі некаторых курсантаў з першага курсу, у тым ліку і мяне, выклікалі ў асобы аддзел да спецыяліста, якому звычайна наш узводны сакрэтчык з ліку курсантаў пасля лекцый і самападрыхтоўкі здаваў валізу з канспектамі пасупраць хімічнай абароне. Ні твару, ні прозвішча, ні нават вайсковага звання афіцэра са спецчасці я чамусьці не магу прыпомніць. Ён сабраў нас і прапанаваў прысутным даць згоду на ўдзел у навукова-практычным, паводле ягоных словаў, абсалютна бяспечным эксперыменце на занятках пасупраць хімічнай абароне. Побач з ім сядзеў нейкі незнаёмы нам маёр, які амаль нічога не гаварыў, толькі параўнаў гэты эксперымент псіхалагічна з тым, як малады салдат прапускае над сабой танк, седзячы ў індывідуальным акопчыку. Згодныя мусілі без супрацьгазаў правесці хвіліны 3 у задымленай кабіне, прыняўшы адразу пасля гэтага пэўны укол і ўзмоцненае харчаванне на працягу 3 дзён. Акрамя таго, абяцалі вызваленне ад стрававых заняткаў і нават групавы выхад у горад яшчэ да прысягі. Даваўся 1 дзень на роздум. Гэтай тэмы раілі шырока не абмяркоўваць, подпісаў пакуль ніякіх не бралі. У той жа дзень перад самападрыхтоўкай я пабег у вольную гадзіну, як звычайны, ў бібліятэку, і тут мой лёгкі язык заслужыў мне добрую службу. Злавіўшы момант, калі ў чытальнай залі каля стала выдачы нікога не было, я таямніча паведаміў бібліятэкарцы, што, магчыма, праз дні 3-4 я атрымаю дазвол на выхад у горад і што можна было тады сустрэцца ў яе дома. Пры гэтым я, каб падкрэсліць сваю мужнасць, амаль усё расказаў ёй пра эксперымент. Тут да стала нехта падышоў, і бібліятэкарка, як змоўніца, афіцыйна гучным голасам сказала, звяртаючыся да мяне: «Праз 15 хвілін падыдзіце, я вам складу спіс літаратуры». Я зразумеў, пачакаў некалькі хвілін і зноў падышоў да стала. Яна працягнула мне складзены аркуш з запіскай і прапанавала прайсці самому ўсё выбраць у дапаможным фондзе. Стоячы каля сталяжоў паўшэптам і збіваючыся, яна пераказала змест запіскі, дзе яна напісала пра тое, што чула ад свайго дзядзькі, намесніка начальніка стрававога аддзелу, пра гэты эксперымент. Што гэта вельмі рызыкоўна, што прэпарат умоўна называюць антыдот або антыгаз, што на гэта пагадзіўся начальнік вучэльні, каб хутчэй атрымаць чарговае званне ад начальства з Масквы. Наша ВФУ ўваходзіла ў маскоўскую вайсковую акругу. І галоўнае, што я запомніў, яна сказала: «Паглядзі, каго яны адабралі, пэўна, вясковых ці сіротаў, бо невядома, чым гэта скончыцца». На маю заўвагу, што сорамна адмаўляцца, бо скажуць, што спужаўся, яна паабяцала падумаць і дапамагчы. Для мяне гэта быў лёгкі шок. Ноччу я дрэнна спаў, сяк так праседзеў заняткі, увечары зноў пабег у бібліятэку. Яна дала мне некалькі таблетак горкай солі і нейкі парашок і раіла ўвечары выпіць, каб назаўтра захварэць на жывот. Ну, як мядзведзь хварэе на жывот ад упуду. Я так і зрабіў. 2 дні я прабыў у санчасці і, лежачы там, зразумеў канчаткова, якая я маленькая макрыца ў гэтай сістэме, што адгэтуль трэба тэрмінова ўцякаць. На 3-й дзень я ўжо быў у роце і не зрэагаваў на каманду «Пад'ём!». Праз 2 дні пасля гутаркі з камандзірам роты і начальнікам вучэльні я быў адлічаны паводле ўласнага жадання і атрымаў праезныя паперы і накіраванне ў Ветрынскі райваенкамат.
па месцы жыхарства маёй маці для прызыву ў савецкую армію на тэрміновую службу. Сувораўская вучэльня мяне тут, як бы сказаць, не ратавала. Пакідаў роту я ў суботу у шынялі з сарванымі курсанцкімі пагонамі і фуражкай без чырвонай зоркі. Бібліятэка працавала толькі да абеду, і сваю дабрадзейку ў той дзень у вучэльні я не бачыў. Не праз КПП, а праз гаспадарчую браму вучэльні, што вела прама на Волжскую набярэжную, я скіраваў на адрас, што быў дробненька напісаны рукой бібліятэкаркі. На жаль, нікога не было дома. Я так і не падзякаваў добраму чалавеку. Хацеў пазней нешта напісаць, але сам сябе адгаварыў, бо сюжэт атрымаўся смешнаваты. Ад гераічных армейскіх будняў і рамантычнага кахання ўцёк, мякка кажучы, з хваробай спужанага мядзведзя. Зноў нешта кафкіянскае, як у сувораўскай вучэльні, толькі трошкі з іншым флёрам. Добры міністр Дарашевіч. Другім добрым чалавекам, які паўплываў на чарговы зігзаг майго пакручастага лёсу, быў наш беларус, Дарашевіч Михаил Васильевич, што з вясны 1959 году быў міністрам вышэйшай і сярэдняй спецыяльнай адукацыі БССР. Я заўсёды згадваю яго, калі праходжу ў Менску па вуліцы, што носіць ягонае імя. Ён паспрыяў майму шчасцю, бо дапамог мне знайсці тую прафесію, якая мне, як я разумею, была наканаваная лёсам. Сэрцам выбраная прафесія, добрае здароўе, сям'я і радзіма, калі пакуль і не ўладкаваная, вось для мяне складнікі шчасця. З пэўнымі прыгодамі ў Маскве і на чыгунцы, бо меўся ехаць я з Яраслаўлю ў сваё ветрына на прызыву войска. Дабраўся я да Менску глыбокай восенню з залатым медалём за сувораўскую 11-годку і 30 хрушчоўскімі рублямі ў кішэні, што скінуліся мне новыя сябры на дарогу. Агулам гэта на 13 кілаграмаў доктарскай кілбасы. Ніхто з маіх сваякоў не ведаў, дзе я і што я. Я вырашаў усё сам. Грошай за прададзены на старажоўцы новы курсанцкі шынель хапіла на некалькі дзён, каб пракарміцца і пераначаваць у знаёмых. Прадаваў я тады на старажоўцы, гэта была такая, як казалі, барахолка, такі нейкі кірмаш, не вельмі арганізаваны, але там усё можна было купіць і прадаць. Трэба было тэрмінова вызначацца, каб не казацца дэзертэрам ад вайсковай службы, а ісці ў салдаты, шчыра кажучы, не хацелася. Рашэнне і рашучасць прыйшлі неяк самі сабою. Залатыя медалі тады не давалі ніякага права, ды і навучальны год ужо пад першую сесію падыходзіў. Аднак я вырашыў цвёрда папасці на прыём да міністра вышэйшай адукацыі і прасіцца ў ІНЯС, Інстытут замежных моваў. Калі не, паспрабую па-сапраўднаму хрысціцца і пайсці ў духоўную семінарыю. На самоце, пад чужымі дахамі па начах мяне раз-пораз ахоплівала незразумелае душэўнае тамленне. Я ўжо тады пачаў разрывацца паміж пошукамі трансцэндэнтнай ісціны і жывым жыццём. Гэта я, як бы, не то жартую, не то ўсур'ёз. Ужо глыбокай восенню, з трэцяй спробы, хвілін 40 до канца працоўнага дня, пападаю на гутарку да міністра. Міністр мажны мужчына з велікаватай галавой, уладарыць усім целам над доўгім і шырокім сталом, як на троне. Далоні паўкулакі надутыя, як вайсковыя зімовыя пальчаткі, вочы жывыя, не начальніцкія. Не ведаю, чым я яго ўзяў. Магчыма, нейкімі першымі сказанымі словамі, сваёй шчырасцю і пэўным уменнем распавядаць. Увогуле, ўсё далейшае жыццё я заўважаў, што ў мяне ў гутарцы з людзьмі, ад якіх залежала вырашэнне нейкага майго пытання, былі важныя першыя, можа 30 секунд,
якія першыя словы я знаходзіў, так усё далей і ішло. Нешта такое ў мяне сказалася, што міністр адразу пачаў слухаць, як мне здалося, заўважыў ува мне асобу. Ён прыязна ўчміхаўся, калі-небудзь нават рагатаў, слухаючы пра мае сюррэалістычныя прыгоды дзяцінства і юнацтва. Папрасіў сакратарку прынесці гарбаты з лімонам і печывам і адпусціў яе дадому. Праседзеў са мной, мусіць, з гадзіну, патэлефанаваўшы некуды, што затрымліваецца, і распавёў сам пра сваё дзяцінства, як 11гадовым пачаў працаваць з плытагонамі, як некалькі разоў тапіўся, як наймаўся працаваць пастухом і гэтак далей. Нават прадэманстраваў мелодыю песні, што спявалі плытагоны. Скончыў усё тым, што Михаил Васильевич, так звалі міністра Дарашевіча, сказаў прыблізна мне такое: «Я сам быў добры жэўжык, і горачка хлябнуў, і малым напрацаваўся. А міністр я яшчэ недаўна. Зраблю добрую справу. Вучыся. А свой залаты медаль апраўдай. Я пацікаўлюся, кажу шчыра, пацікаўлюся, як ты будзеш вучыцца. Будзеш мой хрэснік». Сам прадыктаваў мне тэкст маёй заявы і напісаў рэзалюцыю. На русской мове, конечно. Принять в виде особого исключения с освобождением вакантных мест. На рассвітанне паціснуў руку і сказаў: «Я патэлефаную рэктару, каб у цябе прывялі так званую праверку ведаў, бо экзаменаў цяпер нельга прымаць. Калі зможаш, здай зімою экзамены разам з усімі. За 2 месяцы зможаш дагнаць». Я кляўся спраўдзіць давер. Слово сваё я стрымаў. Праўда, спачатку на факультэце папаўзлі плёткі, што я сваяк нейкага вялікага начальніка. Іспыт па нямецкай мове я вытрымаў бліскуча, сачыненне пісаў на вольную тэму, моя любімая кніга. Я пісаў пра бяскрылых птушак Віліса Лацыса. А па гісторыі было пытанне пра перамогі Чырвонай арміі ў 1944-45 годах. Па ўсіх 3 прадметах я атрымаў 5. Я разумеў, што фармальна я стаў студэнтам незаконна, карыстаючыся сваёй трохі нахабнай харызмай. Аднак сумленне мяне не мучыла. Усё ж у мяне быў залаты медаль, бацька загінуў на вайне, маці была інвалід 2-й групы. Злыя людзі з гораду Леніна выштурхнулі мяне на вуліцу, я маю на ўвазе з медыцынскай акадэміі. Добры чалавек у Менску кампенсаваў злы чын дабром, сваім рашэннем, каб мяне прынялі ва ўніверсітэт лінгвістычны ў відзе асобага выключэння, калі вызваляцца вакантныя месцы. Сам я нікому не зрабіў зла, бо залічылі мяне на бюджэтнае месца пасля адсеву двоечнікаў. 2 месяцы я пражыў без стыпендыі, працуючы па начах на халадзільным камбінаце. А жыў я з зайцам у інстытуцкім інтэрнаце. Пра свае цяжкасці дадому нічога не пісаў, там ведалі, што я не прападу. Веды свае я набываў сістэматычнай працай, хоць без асаблівых высілкаў, неяк усё ішло лёгка і весела. Цяпер думаю, што было б са мною у 1959 годзе, калі б тады, як і цяпер, існавалі тэсты і лёс не сутыкнуў мяне з міністрам Дарашевічам. У інстытуце я міністра не падвёў. За ўвесь час навучання у мяне не было ніводнай 4 ў заліковай кніжкі, толькі 1 на дзяржэкзаменах па гісторыі КПСС, якую тады ўжо перарабілі ў прадмет з назвай «Навуковы камунізм». Праз гэтую 4 я не атрымаў чырвонага дыплому, як гэта гаварылі. Добрыя настаўнікі. На настаўнікаў мне шанцавала. Ужо студэнтам я з асаблівай удзячнасці ўспамінаў сваіх настаўнікаў сувораўскай вучэльні, маёра Шемяжона, выкладчыка замежных моваў, і падпалкоўніка Паграбнога, выкладчыка гісторыі. У літаратурным гуртку Язэп Шемяжон чытаў нам свае свежыя пераклады Бёрнса, Шекспіра і Гайне
на беларускую мову і знаёміў з навінкамі савецкай літаратуры. Мне асабліва падабаўся ягоны пераклад «Вам слова Джон Ячмень» з Роберта Бернса. Я тады яшчэ не быў патрыётам Беларусі, але сямяжонова беларуская мова эмацыйна захапляла мяне больш, чым расейская ў перакладзе Самуіла Маршака «Джон ячменнае зерно». Я ўяўляў сабе, бо ўсё это бачыў насамрэч, як ячмень кідаюць у зямлю, сеюць, як ён узыходзіць, як займаецца поле рунню, як калашіцца ніва, як наліваецца колас, як мужчыны пры ліхтарах ноччу малоцяць снапы цапамі, як зерне мочаць, сушаць, мелюць, як ходзіць брага, як нараджаецца залаты хмельны напой. Да таго ж я сам адчуваў сябе гэтым Джонам Ячменем. Як не было цяжка, які б не было прыгодаў, а я жывы, і людзям ад мяне не горка. Мне здаецца, тады ўпершыню у мяне мільганула недзе ў падсвядомасці, што беларуская мова ў пэўных гістарычных жанрах пераапранаецца ў чужыя ўборы лягчэй за расейскую. На гэты конт я штосьці пісаў пазней у нататках па стылістыцы перакладу. Вясною 1959 году Язэп Семяжон нават чытаў нам урыўкі з доктара Жывага Барыса Пастэрнака, калі той адмовіўся ад Нобелеўскай прэміі. Йосіп Ігнатович быў вельмі добры. Па характары зусім не вайсковец, цацкаўся з намі, як квактуха з куранятамі, радаваўся жывому руху душы сваіх вучняў. Мяне, без бацькавіча і дапытлівага вучня, ён некалькі разоў запрашаў у госці ў дом пад шпілем, што насупраць дому радыё, і дэманстраваў сваю жонцы мяне як вясковага вундэркінда. Я ад задавальнення чырванеў і моўчкі момніў піражкі з мясам, якія так смачна рабіла гаспадыня. У іх быў маленькі сын, мой цёзка, якога назвалі Пятрусь. Мяне звалі дома Пятрок ці Пётра. Ажаніўся маёр Семяжон пазнавата. Калі ўжо меў 48 гадоў, таму мне здавалася, вельмі танянёхаў свайго Петруся. Пры кожным наведванні гэтага гасціннага дому я атрымліваў у падарунак якую-небудзь кніжку. Аднойчы нават нешта з перакладаў на беларускую мову з аўтарскім прысвячэннем. Дагэтуль мяне мучыць сумленне за адзін учынак. Гадоў праз 20 я, здаецца, пакрыўдзіў свайго настаўніка, напісаўшы вельмі калючую рэцэнзію на ягоны пераклад песні пра зубра Міколы Гусоўскага. Рэцэнзія была надрукаваная ў полымі, дзе я таксама рабіў крытычны разбол перакладу Фауста Васіля Сёмухі. Я, канешне, меў рацыю, але па маладосці выбраў занадта крытычны стыль, пра што цяпер вельмі шкадую. Семяжон, як паэт-перакладчык, быў праціўнікам эквілініарнасці, это значыць перакладу радок у радок нават па колькасці радкоў, і рабіў часам пераклад на чвэрць або нават на трэць даўжэйшы за арыгінал, і праз гэта часта заходзіў у стылёва-культурныя аберацыі, такія адхіленні, што было прадметам маёй крытыкі. Да таго ж апошні сказ сваіх крытычных нататак я закончыў калямбурам, закляйміўшы ягоны прынцып суаўтарства перакладчыка як пяра стварэння, які ён называў перастварэння. Тады я яшчэ зусім не быў хрысціянінам, значыць, недзе пераступіў мяжу, магчыма, добра і зла. Падпалкоўнік Пагрэбной быў украінец. Праўда, выкарыстоўваў родную мову больш іранічна, нешта як Тарапунька і Штэпсель, гэта помніць мае сучаснікі такую пару эстрадную, якая жартавала па-ўкраінску на мяжы дазволенага. Гэты наш падпалкоўнік Пагрэбной, ён быў артыстычнай натурай і выдатным педагогам. Любіў і умеў праводзіць эфектныя прыёмы, каб завалодаць увагай. Спяваў рамансы, чытаў вершы, праводзіў на уроках віртуальныя экскурсіі па эрмітажы і дрэздэнскай галерэі. Першы урок пачаў з чытання вельмі праніклага ліста ягонага былога вучня,
тады ўжо афіцэра-падводніка, дзе той вельмі разумна разважаў пра гісторыю як навуку жыцця. Мы былі ў захапленні ад нашага гісторыка, але баяліся яму папасці на ягоны востры язык. Афіцэры роты недалюблівалі яго і таксама асцерагаліся уступаць з ім у спрэчкі, бо ён быў велізарны эрудыт. Як бы там ні было, ведаю, ён даў нам добрае. Ягоным канспектам ленінскай працы пра імперыялізм як найвышэйшую і апошнюю стадыю капіталізму я карыстаўся яшчэ 2 гады ў Ін'язе. Асабліва цікава ён распавядаў пра войны. Урок пра пераможныя ўдары чырвонай арміі ў 44-45 гадах. На гэтае пытанне мне прыйшлося адказваць пры маім запозненым паступленні ў Ін'яз. Вось гэты свой расказ пра тыя пераможныя бітвы апошніх гадоў вайны ён пачаў так. Ну што можа знаць дзявіца Панкратава пра 10 сталінскіх победоносных ударов? Академик А.Н. СССР Панкратова была навуковым редактором подручника. Слушайте, что я говорить буду. Пишите и нумеруйте. Тормосина, Снегиревка, Орел, Курск, Минский котел. Вось гэта так ён нам даваў зразумець, што дзівіца Панкратова ведае горш за яго гісторыю айчыннай вайны. У інстытуце замежных моў мне таксама вельмі шанцавала на выкладчыкаў замежных моваў. Пра аднаго з іх, Віктара Парцянікава, выхаванца Маскоўскага інстытуту замежных моваў, я ўжо згадываў у сувязі з рамантычным каханнем на першым курсе. Ён мне, што называецца, паставіў мову, вымаўленне, тэмп, інтанацыю, адчуванне стылю. І чалавек ён быў цывілізаваны, тактоўны, які пазнаём мяне, пэўна, з найлепшай носьбіткай нямецкай мовы ў Менску, тады ўжо не маладой асобай, Верай Юліўнай Эліасберг, выкладчыцай кансерваторыі, што мела за плячыма еўрапейскую гуманітарную школу і гаварыла аднолькава вытанчана на шмат якіх мовах, у тым ліку і на латышскай, бо вырасла ў рыскім культурным асяродку. Па бацькоўскай лініі яна была гебрайка, а па мацярынскай мела шмат розных каранёў латышскіх, нямецкіх, ангельскіх. Слухаць Веру Юліўну было для мяне захапляльна, асабліва тады, калі яна пачынала пераўвасабляцца і гаварыць пра нейкую рэч то як ангелька, то як немка, а то як габрэйка. Тут пераўвасабленне я разумею не як пераход з адной мовы на другую, а як погляд з іншага боку. Вера Юліўна была для мяне першым чалавекам, якім не растлумачыў, што, напрыклад, Шекспір ва ўспрыманні немцаў зусім не тое, чым ён ёсць ва ўспрыманні носьбіта расейскай культуры або пры ўспрыманні яго беларусам. Паводле ейнай рэкамендацыі я пазней прачытаў захапляльную іранічную кніжку П'ера Даніноса «Запіскі майора Томпсона», дзе побыт і норы брытанцаў люструюцца вачыма француза. У маёй прысутнасці Вера Юліўна гаварыла часцей па-расейску і па-нямецку, называючы мяне Петерхен, Петрусёк, бо тады, як і цяпер, мае гутарковыя ангельскія ды французскія былі даволі прымітыўныя. Калі-небудзь для каларыту яна ўстаўляла некалькі слоў на ідышы. Здаецца, ад яе ўпершыню я пачуў тум-балалайку. Мой знаёмец з часу дзяцінства, Шмэрка Шандзялоўскі, расказваў толькі смешныя гісторыі, але не спяваў. Унікальным чалавекам была наша выкладчыца іспанскай мовы Евгения Александровна Шастаковская, шляхетная сэньора вельмі сталага веку, жонка колішняга вайсковага аташэ Расійскай імперыі ў Італіі, што разам з мужам вярнулася на пачатку 50-х гадоў з аргентынскай эміграцыі ў СССР. Была такая хваля патрыятычных рэпатрыянтаў, якіх адносна цёпла прыняла савецкая дзяржава. Муж спадарні Шастакоўскай, Павел Шастакоўскі, нават напісаў даволі савецкую кнігу «Шлях да праўды», дзе распавядаў пра сямейныя блуканні па эмігранцкіх пакутах. Ейная дачка, Людміла Картес, выкладала мову на ангельскім факультэце, у яе, дарэчы, вучылася мая жонка.
Евгения Шастакоўская гаварыла на эмігранцкай расейскай мове, што нас вельмі цешыла. Рабіла шмат калек з еўрапейскіх моваў тыпу «Я зрабіла 4 лесвіцы і задохлася», што значыла «паднялася на 5-й паверх і задыхалася». Уступны фанетычны курс мы прайшлі за першыя 45 хвілінаў. У іншых групах і ў іншых мовах гэта, ведаю, цягнулася, можа быць, 2 тыдні. Дык вось, за 45 хвілінаў веды набылі мы па фанетыцы і арфаэпіі, а на другім уроку ўжо чыталі тэкст з падручніка Васильевай Шведа «Ленинградо es la cuna de la revolución socialista». Ленінград – калыска сацыялістычнай рэвалюцыі. Наша сеньора дрэнна арыентавалася, што пры саветах прынята гаварыць публічна, а што не. Таму, напрыклад, кажучы пра карысць чытання гэтага тэксту, дыдактычна тлумачыла. Гэтыя тэкставыя догмы пра рэвалюцыю вы ведаеце з гісторыі, таму звяртайце больш увагы на граматыку і нават параўноўвайце з вашай нямецкай. Еўрапейская мова граматычна падобная. На наступныя заняткі прапанавала ахвочым вывучыць на памяць асобныя кавалкі тэксту і параўнаць гішпанскія дзеяслоўныя канструкцыі з нямецкімі. Месяцы праз 2 мы ўжо згубілі страх і загаварылі па-гішпанску. Калі праходзілі тэму «Мая сям'я», яна вельмі цікава расказвала пра сваіх сваякоў. Я тый упершыню пачуў імя Сяргея Картэса, ейнага унука, які пасля вучобы ў кансерваторыі стаў вядомым кампазітарам і дырэктарам дзяржаўнага тэатра, оперы і балету. Заняткі па іспанскай мове запомніліся яшчэ тым, што мы пачуваліся на уроках абсалютна расслаблена, як дома. Выкладчыца дазваляла есці бутэрброды, сядзець у любой позе, глядзець у акно, дзяўчатам дазваляла вязаць спіцамі. Гаварыла ў жыцці ж вы так засвоіць мовы, едучы, вяжучы, гледзячы ў акно. Аднак міна таму, што яна гэта дазваляла, мала хто гэтым карыстаўся. Мы сядзелі на уроках заўсёды разявіўшы рты. Потым на занятках па методыцы выкладання замежных моваў нам расказвалі пра такія прыёмы рэляксацыі, як пра вялікае адкрыццё у тагачаснай балгарскай ды індыйскай педагогіцы. Евгения Александровна была наша добрая бабуля. Абсалютна славянскай крыві яна была чамусьці вельмі падобная знешне на Далёрас і Баруры, толькі трошкі яшчэ большая, манументальная, але зусім не пасіянарная. Заўважана, што людзі, пражыўшы доўга ў новым этнічным асяродку, паступова становяцца праз клімат і ментальны побыт падобныя да абарыгенаў. Італія, Гішпанія, Аргентына наклалі свой адбітак на знешнасць нашай выкладчыцы. Кожны урок яна пачынала з пытання, што добрага адбылося за гэтыя дні. Пыталася і пра дрэннае. Калі мы адказвалі, яна рабіла пасля сваё рэзюмэ, прычым вельмі нязвыкла, часта цытуючы нешта з Евангелія або з Толстога, Дастаеўскага, Сервантеса, Лопе де Вега, Сімона Балівара, Хуана Марейры. Была іранічнай эпікурэйкай. Для трошкі лянівых цытавала лацінаамерыканскія мудрасці таго ж Хуана Марейры. «Но por mucho madrugar amanece más temprano». Ад таго, што рана ўстанеш, раней не развіднеецца. Ахвотна дзялілася з намі сваімі навінамі пра добрае і дрэннае. Натуральна, ўсё гэта па-іспанску і амаль заўсёды з добрай іроніяй. Прыехаўшы з дрэннай Аргентыны ў добры СССР, рэпатрыянты з часам, мякка кажучы, трошкі расчараваліся. Напрыклад, пра добрае. Мой унук Павел працуе цяпер на камбольным камбінаце. Учора ён атрымаў прэмію за рацыяналізатарскую прапанову. Каб рабочым не капала вада на галаву, ён падвесіў у цэху на дроце 4 пустыя вядры, дык яго яшчэ выбралі прафоргам. А вось пра мінорнае. Мой унук Сяргей напісаў кампазіцыю для дыпломнай працы ў кансерваторыі і назваў яе «Зялёная яшчарка». Дык вучоны савет сказаў, што это не па-савецку. Чаму яны баяцца зялёных яшчарак? Методыка прамога метаду выкладання нашай настаўніцы была вельмі плённая.
Пад канец 5-го курсу я ўжо добра гаварыў па-гішпанску і нават працаваў вусным перакладчыкам, больш з даволі частымі тады кубінскімі дэлегацыямі. Ідучы першым паводле спісу па размеркаванні на працу, я маю на увазе, на факультэце быў я першы па размеркаванні. Я тады не меў у залікоўцы ніводнай чацвёркі, я прыняў прапанову застацца ў альма-матэр выкладаць іспанскую мову. Такі у мяне стаіць першы запіс у працоўнай кніжцы. Куба і Фідель былі тады вельмі папулярныя. Памятаю, на канцэрце ў кансерваторыі на бальконе з'явіўся цемнаскуры кубінец у вайсковай форме а-ля Фідель. І ўся зала ўстала, вітаючы ў ягонай асобе ўсю Кубу. «Віва Куба!» Кубінцаў было перакладаць цяжэй, чым аргенцінцаў ці гішпанцаў, якія карысталіся больш-менш стандартнай моваю. Кубінская манера гаварыць вельмі спецыфічная. Да таго ж большасць з тых, хто прыязджаў у Менск, былі з далёкіх правінцый і менш адукаваныя. Нават тыя, хто меў за плечамі кубінскі бачыльерато, бакалаўрат, з цяжкасцю цягнулі падрыхтоўчы курс у менскіх вышэйшых навучальных установах. Рэдкім чалавекам быў наш выкладчык гістарычнай граматыкі нямецкай мовы Леў Шыманскі, кніжны чарвяк, выдатны знаўца свайго прадмету, ён прыстойна валодаў галоўнымі заходнееўрапейскімі мовамі лацінай і старажытна-грэцкай. Хобі меў самыя неверагодныя. Не лічачы нумізматыкі, майстраваў мікраскапічныя, як клапкі, кішэнныя радыёпрымачы, калекцыянаваў жывапіс з выявамі чарцей, працаваў рэстаўратарам, прафесійна гуляў у шахматы. Ягонай кватэры ў раёне гадзіннікавага заводу каля парка чалюскінцаў штотыдзень збіраліся пасядзёнкі. З наведнікаў, ён мяне запрашаў на гэтыя пасядзёнкі. З наведнікаў мне найбольш запомніўся мастак Арленка Шкурэвіч, які там, дарэчы, упершыню паказваў свае эскізы ілюстрацыяў да беларускага Фаўста у перакладзе Васіля Сёмухі. Запомніўся і Владзімір Бойка, вельмі разумны і гаваркі выкладчык тэатральнага інстытуту. Перад Лявом Шыманскім я маю таксама пачуццё гістарычнай няёмкасці. Я не ведаў на 5 гісторыі нямецкай мовы. Але ён мне ставіў выдатна, таму што астатнія ведалі гэты прадмет нашмат горш за мяне. Я і цяпер дрэнна чытаю на Althochdeutsch, старой нямецкай сярэднявечнай мове. Адзінай заслужанай выдатніцай па гэтай дысцыпліне на факультэце, на мой погляд, была Галіна Скакун, якая нават захаплялася готскай мовай. На сёння яна, безумоўна, найлепшы перакладчык мастацкіх тэкстаў з беларускай і расейскай мовы на нямецкую ва ўсёй Беларусі. Гэта мой погляд. Прыкрыя догмы і добрыя людзі. Вучыцца в інстытуце замежных моваў было цікава і радасна. Замінаў толькі ідэалагічны абсурд на занятках па грамадскіх навуках. Большасць выкладчыкаў гэтых прадметаў працавалі як глухія дзятлы, ці то ад бязмежнага цынізму, ці то ад дурноты. Запомніўся толькі адзін сумленны выкладчык, які на працягу менш як семестру падмяняў наша асноўнага выкладчыка і вёў семінары па гісторыі КПСС. Яго звалі Верасаў. Ён быў майстар спорту міжнароднай класы па шахматах, член зборнай Беларусі. Адзін час ён, па-мойму, займаў пасаду старшыні таварыства дружбы з замежнымі краінамі. Ён вельмі ціха гаварыў. Хто хацеў слухаць, сядаў бліжэй. Ён не чытаў лекцыю як палатно, а браў толькі некаторыя праблемы і выказваў сваё бачанне. Гэта быў, па-мойму, 1961 год. Тады грамадства ўжо пачынала думаць. Верасаў валодаў талентам сказаць праўду такімі словамі, што мы разумелі абсурднасць актуальнага моманту. І ў той жа час гэта не гучала як антысаветчына. Гэта былі развагі былога, спакойнага чалавека з жыццёвым досведам. На занятках па філасофіі,
гістарычным матэрыялізме, дыямаце раздражняла неабходнасць канспектаваць творы класікаў марксізму-ленінізму і абавязковае наведванне лекцыяў, дзе проста пераказваўся змест падручнікаў. Напачатку я стараўся па-народнаму рэагаваць на гэта, як на нейкае непазбежнае зло, і, як кажуць, адбываць нумар. Не чапай жука, бо будзеш там, дзе жук. Аднак гэта не заўсёды ўдавалася. На 3-м курсе я ўпершыню папаўся на ідэалагічную заметку, і з гэтага пайшлі непрыемнасці. Пра адну я ўжо згадваў. Мяне выкрэслілі са спісу кандыдатаў для гадавой стажыроўкі ў Лейпцігскім універсітэце. Матывацыя была такая смешная, што папка з маёй асабістай справай завалілася праз недагляд сакратаркі за сейф. У дысідэнты я быў залічаны за адно інтэрв'ю журналісту з заходняга Берліну, з радыё «Рыас». Радыё ў амерыканскім сектары, гэта скарачэнне «Рыас». Гэта было не зусім інтэрв'ю, а магнітафонны запіс маіх тлумачэнняў падчас экскурсіі па Менску. Мае выказванні з'явіліся ў брашуры «Quo vadis Germania» «Куды ідзеш, Нямецчына», у якой паралельна падаваліся думкі людзей з усходу і захаду па адных і тых жа праблемах. Самае смешнае, што і журналіст гэты быў левы і прагрэсіўны, бо асуджаў мілітарызацыю заходняй Нямецчыны. І інтэрв'ю маё было банальна правільнае. Пустоючы каля помніка Перамогі на круглай плошчы, так тады называлася цяперашняя плошча Перамогі, я гаварыў пра злачынствы фашыстаў, пра пакуты беларусаў, пра неабходнасць узаемаразумення паміж народамі. Праўда, мною было сказана нешта і пра нашу прапаганду, што наганяе страх перад захадам. Маім галоўным злачынствам быў сам факт, што я насмеліўся даць інтэрв'ю заходняму журналісту і нічога не меў супраць, калі ён назаве маё імя. Як цяпер чытаю радкі з той брашуры «Quo vadis Germania», дзе заключны пасаж заходні берлінскі журналіст аформіў па-газетнаму размашыста, ужыўшы модны тады выраз навядзення мастоў паміж усходам і захадам. Цытаваліся мае словы. Нашы людзі разумеюць розніцу паміж гуманістычнай спадчынай Гёта, Шылера, Брэхта і чалавека-ненавісніцкай дактрыны Гітлера. Такімі словамі бялявы студэнт-германіст Пётр Садоўскі, які быў у Менску нашым гідам, закончыў сваю місію навядзення мастоў. Так напісаў у гэтай брашуры той прагрэсіўны нямецкі журналіст. Гэтую брашуру ён прыслаў мне поштай пазней, якая потым пачала хадзіць па розных калідорах раней, чым я яе атрымаў. Пасля былі гутаркі ў дэканаце, партбюро і першым аддзеле інстытута. Падобны прачуханец за кніжнае дысідэнцтва я атрымаў гадоў праз 10 у Акадэміі навук у 70-е гады. Калі за 2 бутэлькі армянскага каньяку, валюты мы тады не мелі, вучоны фізік з Нямецчыны, якога я перакладаў на акадэмічнай канферэнцыі па цепла- і масаабмене, прыслаў мне на адрас акадэміі. Гэта была манаграфія Арнольда Макмілена на англійскай мове. Гісторыя беларускай літаратуры ад вытокаў да нашых дзён. Яна выйшла ў ФРГ у горадзе Гісен. Там было сёе-тое нетрадыцыйнае і ладны раздзел, прысвечаны беларускай літаратуры эпохі сталінскіх рэпрэсіяў. Тады мяне выклікалі ў бібліятэку ў закрыты фонд, пацікавіліся, хто гэта мне прыслаў такую кнігу, і прапанавалі распісацца, што я яе атрымаў. Я не распісаўся, бо кнігі мне не далі, а патлумачылі, што я магу напісаць заяву ў бібліятэку з візай дырэктара інстытуту, для якіх мэтаў кніга мне патрэбная. Тады я, магчыма, змагу ў спецфондзе чытаць пэўныя раздзелы. Прыблізна ў гэты час на манаграфію Макмілена быў зроблены даволі крытычны аналіз у спецыяльным аддзеле інфармацыі Акадэміі навук, які ўзначальваў Лявон Яўменаў, тады блізкі да ЦК чалавек.
Самае смешнае, што і публікацыі яўменаўскага аддзелу захоўваліся ў спецфондзе, праўда, з меншай пазнакай сакрэтнасці. Вот такі, так бы мовіць, двайны палітычны прэзерватыў. Дырэктар інстытуту мовазнаўства, мой ветрынскі земляк з вёскі Пецюлёва, Михаил Романович Суднік, земля яму пухам, быў чалавек уладапаслухмяны, але добры. Паўшчаваў мяне для праформы за сувязь з замежнікамі, паклікаўшы парторга за сведку, ды параіў быць больш асцярожным. Михаил Романович, як і я, быў чалавек гаваркі. Мы ветрынскія усе балбатуны і вачапоры. Памятаю, як ён з захапленнем расказваў, як яшчэ аспірантам у 1952 годзе чытаў лекцыі паводле кнігі таварыша Сталіна «Марксізм і пытанні мовазнаўства». Нават для сённяшняй беларускай прапаганды сюррэалізм. Аспіранта Судніка выклікалі ў ЦК КПБ, дзе ў прысутнасці таварыша з КДБ адпаведным чынам праінструктавалі і даручылі чытаць лекцыі ў беларускай вайсковай акрузе. У самыя вялікія залі Менску звозілі сотнямі вайскоўцаў і 6 лекцый на дзень. Увечары банкет для вайсковага і партыйнага начальства, дзе і лектару давалі выпіць і закусіць. Сталы накрывалі за кулісамі. Найбольш мяне ўразіла, як Михаил Романович згадваў, што на адным банкеце замест гарэлкі ён выпіў цэлы літр сметаны. У іншым эпізодзе я ледзь не памёр ад смеху, слухаючы, як ён чытаў лекцыю перад танкавай дывізіяй у Пячах, што пад Барысавым. На вайсковым стадыёне без мікрафона, не маючы камандзірскага голасу, будучы дырэктар інстытуту мовазнаўства АНБССР, крычаў сталінскія думкі на працягу 6 гадзін, пасля чаго страціў голас. І ноччу, паводле ўказання загадчыка ідэалагічнага аддзелу ЦК КПБ, найлепшыя дактары рэспублікі адпойвалі аспіранта Судніка сырадоем і пігулкамі, каб не сарваць заўтрашняй лекцыі па кнізе правадыра у вайсковай частцы пад Плешчаніцамі. На заключэнне згадаю імя яшчэ аднаго чалавека, які дапамог мне на чарговым зігзагу уцёкаў ад абсурднай рэчаіснасці. Это быў Олег Сергеевич Шырокаў, выпускнік Маскоўскага універсітэту, спецыяліст па антычнасці, які 2 гады чытаў у Менскім Ін'язе як гасцявы прафесар некалькі спецкурсаў, у тым ліку і па модным тады структуралізме. На ягоныя лекцыі хадзілі лінгвісты, матэматыкі, прадстаўнікі прыкладных дысцыплінаў з Менску ды іншых гарадоў Беларусі. Выйшла так, што ён стаў кіраўніком маёй дыпломнай працы, якую я паспяхова абараніў на дзяржаўных экзаменах. Выкладаць у інстытуце любімую мною тады іспанскую мову мне не давялося, бо зноў спрацаваў, як у Коласавым вершы фатальны прынцып «Асадзі назад». Мае выступы на сходах, спрэчкі на семінарах, няўзгодненае інтэрв'ю, нават публікацыі ў насценным друку даліся ў знакі інстытуцкім ідэолагам і не толькі. Нават мой жартаўлівы адказ у навагодняй анкеце на пытанне, якія вашы планы працы ў кінематографе, студэнты бачылі мяне ў масоўках у партызанскіх фільмах у ролі немца. Дык вось, адказваючы на гэта пытанне, я сказаў, жартуючы натуральна, атрымаць хоць маленькую ролю, але са словамі, бо, як сказала гераіня вядомага фільму, добрае слова і кошцы прыемнае. На пасяджэнні партбюро, калі абмяркоўвалася мая асабістая справа паводле ўсёй сукупнасці грахоў, пасаж пра кошку быў інтэрпрэтаваны як упадачнічыцтво і пессімізм, а другі адказ у той жа анкеце пра падзею году я назваў палёт амерыканскага касмічнага карабля «Апалён-8», што абляцеў месяц. Мой такі адказ кваліфікавалі як захапленне заходнай ідэалогіі.
Большасць апытаных назвалі ў якасці галоўнай пазнакі нейкі чарговы юбілей, пра які пісалі ўсе газеты. Тадышні рэктар ін'язу прафесор Шмыгаў быў, канешне, як усе кіраўнікі ВНУ, ідэалагічна чалавекам артадаксальным, аднак быў даволі ліберальны і прагрэсіўны ў адносінах да навуковых лінгвістычных даследаванняў. У 1964 годзе ён прапанаваў прафесару Шырокаву быць старшынём дзяржаўнай экзаменацыйнай камісіі. Мая дыпломная праца прайшла на ўра, тым больш, што яе кіраўнікоў быў сам старшыня камісіі. А вось з гісторыі КПСС і навуковым камунізмам адбылася асечка. Мяне проста пачалі, што называецца, валіць. Адзначыўшы, што я нібыта слаба асвятліў асноўныя пытанні, мне пачалі задаваць дадатковыя. Пачалі пытаць дакладныя даты жыцця Клары Цэткін, назву апошняга раздзелу «Капіталу» Маркса, колькасць гектараў зямлі на душу насельніцтва ў дэрэвалюцыйнай Расіі і нават 22 прынцыпы камунізма паводле Энгельса. Олег Сяргеевич, як делікатны інтэлігент, сядзеў за старшынёўскім сталом і не мог зразумець, што адбываецца. Выглядала на тое, што мне могуць проста паставіць нездавальняючую адзнаку. Пасля няўдалага адказу камісія зрабіла вялікі перапынак і на закрытым абмеркаванні вырашала мой лёс. Як пазней расказаў мне Олег Сяргеевич, грамадазнаўцы хацелі паставіць мне 2 і выдаць не дыплом, а толькі даведку пра тое, што я праслухаў 5гадовы курс лекцыяў. Аднак, як старшыня дзяржкамісіі, прафесор Шырокаў дабіўся, што мне паставілі за навуковы камунізм 4 і выдалі звычайны дыплом, але не чырвоны. Завісла пытанне з працай. Пасля скандалу на дзяржэкзамене іспанская катедра дала задні ход. Маючы яшчэ студэнтам навуковай публікацыі, я планаваў пайсці ў завочную аспірантуру і шукаць працу за межамі альма-матэр. І тут лёс чарговы раз прыслаў мне добрага чалавека, Сергея Мироновича Гайдучыка, новага загадчыка катедры нямецкай фанетыкі, які ўзяў мяне да сябе. Ён сумеў неяк дамовіцца з рэктарам і з аддзелам кадраў. Сам Гайдучык быў беспартыйны і стары халашчак. З цягам часу мы сталі добрымі сябрамі і часта ездзілі на летнік у Зялёнае да нашага калегі Владзіміра Шатона, рэдкага паліглёта, які паміж іншымі мовамі яшчэ размаўляў на лаціне, як на жывой мове. Пазней лёс звёў мяне з Шатонам у беларускім гуманітарным ліцэі імя Якуба Коласа, дзе ён выкладаў лаціну, а я нямецкую мову. Вось паехалі мы аднойчы з Гайдучыкам да Шатона ў госці у Зялёнае, дзе быў ягоны летнік, ну і пачалі іграць у бадмінтон. Мы гуляем з Гайдучыкам, а Шатон каментуе. Сябе ён называў Цэзарам, Сергея Мироновича каралём польскім, бо той гадоў да 25 жыў пры Польшчы на вуліцы Гранічнай у Берасці, а мяне Пятром Вялікім. Як цяпер чую голас Цэзара. Сергиус Регулюс Полонія импульсат, Петрус Магнификус адвенит, статус лакримазиссимус, Sed regulus Polonie carpat instantia et facit paria cum Petro Magnifico. Ridicula culpa Петри Magnifici. Это приблизно значило: Сергиюс, король польский, дае імклівую передачу. Петр Вялікі гэтак жа энергічна адказвае: сітуацыя у караля польскага хоць плач. Але ён збірае ў кулак сваю настойлівасць і даводзіць Петра Вялікага да поўнага габэцкару. Пётр Вялікі прымітыўна спудлаваў. Злы фатум і дурны характар. Ін'язаўскі перыяд майго жыцця гэтак жа незвычайна скончыўся, як незвычайна і пачынаўся. Прынялі мяне як выключэнне ў студэнты, а з выкладчыцкага корпусу выключылі
пасля 5 гадоў паспяховай працы з прычыны неадпаведнасці займанай пасадзе з запісам у працоўную кніжку артыкулу 47В ГЗОТ СССР. ГЗОТ расшифровывается «Кодекс законов о труде». Артыкул 47В меў 3 падпункты: здароўе, кваліфікацыя і ідэалогія. Здароўе ў мяне было добрае. Як член зборнай факультэту па лыжах, на дзесятцы я выбегаў з першага разраду, амаль што кандыдат у майстры спорту быў. Кваліфікацыя моя была таксама неблагая. Апагеем маёй славы, не побоюсь этого слова, была прысутнасць на маіх адкрытых занятках з прымяненнем метадаў праграмаванага навучання у фармаце навукова-практычнай канферэнцыі самога інжынера-адмірала, акадэміка АНССР Акселя Івановича Берга. Это было ў 1968 годзе. У інстытуце ён быў толькі на 2 уроках. Калі выбралі маю групу, значыць, выкладчык я быў не найгоршы. А ўпісалі мне ў працоўную кніжку ідэалагічны 3 падпункт, які ператвараў яе, як казалі ў савецкі час, у воўчы білет. Начальнікі аддзелаў кадраў і кіраўнікі установаў глядзелі на ўладальнікаў такіх працоўных кніжак, як на ўцекачоў з лепразорыяў. Мая чарговая прыгода пачалася з таго, што, працуючы на прыёмных экзаменах, это быў 1967 год, я быў пасланы галоўным экзаменатарам падмяніць на абед выкладчыка нямецкай мовы, які прымаў іспыт у групе, дзе было шмат блатных. Пратэкцыянізм тады буяў ва ўсіх ВНУ, якія ў цэлым ва ўсёй савецкай сістэме. На ўступных экзаменах усіх пратэжэ можна было умоўна падзяліць на 3 групы. Дзеці і блізкія сваякоў выкладчыкаў, спіс высокага начальства, ну і выпадковыя. Кіраўніцтва ВНУ давала маўклівую згоду на падтрымку сваіх. Тут я ў двукосці ставлю, гэта тыя, хто працаваў непасрэдна ў навучальнай установе. Маўляў, яны будуць добрыя студэнты, ды і бедным выкладчыкам будзе пэўная маральная кампенсацыя. В асноўным тут ставілі 5. Па праўдзе сказаць, гэты кантынгент быў добра падрыхтаваны. Спіс дзяцей высокага начальства і патрэбных інстытуту людзей, напрыклад, дырэктар Будтрэсту, які ўзводзіў новы інтэрнат для інстытуту. Вось такім людзям даваўся экзаменатару з безумоўным наказам ставіць выдатна. У групу з блатнымі ў якасці галоўнага прызначалі пакладзістага, надзейнага, ужо, як правіла, не маладога выкладчыка. З выпадковымі блатнымі экзаменатар выкручваўся сам. Адным дадаваў сціплы бал, другім ставіў нізкі, калі там, як кажуць, не было жывога месца. Дык вось прыходжу я ў блатную групу на замену. Выкладчык, што дыходзіць на абед, звяртае маю ўвагу на 4 прозвішчы, якія ўжо атрымалі білеты і рыхтуюцца. Адзін з якіх толькі пры мне браў білет. І паказвае тых 2, каго я павінен апытаць першымі, бо яны ўжо даўно сядзяць. Першаму я ставлю выдатна. Ён выпускнік 24-й Менскай спецшколы, гаворыць бегла, амаль без памылак. Да таго ж я ведаю яго як паспяховага слухача падрыхтоўчых курсаў, дзе я працаваў пагадзінна. Адказваў гэты першы літаральна хвілін 5. Таму раю наступнаму пачакаць трошкі, калі ёсць патрэба. І вось тут расчыняюцца дзверы, і ў аўдыторыю ўсоўваецца галава, а потым і цела маладога чалавека, як бы цяпер сказалі, каўказскай знешнасці, са значком майстра спорту, і безапеляцыйна патрабуе на выхад абітурыента Аксёнова. Малады чалавек, што пры мне цягнуў білет, гэта і быў Аксёнаў, ускоквае, памыкаецца на выхад. Але я яго затрымліваю і прашу нахабніка са значком майстра спорту зачыніць дзверы. Мая асістэнтка, маладая прыгожая выкладчыца з французскага факультэту, група здае нямецкую мову, але будзе вучыцца на французскім факультэце. Вось гэтая прыгожая выкладчыца тузае мяне за рукаво і шэпча, што абітурыент Аксёнаў сын міністра ўнутраных спраў Аксёнова, які нядаўна быў намеснікам старшыні КДБ.
Абітурыент Аксёнаў кажа, што ён хоча адказваць зараз жа, бо яго чакаюць. Я раю яму падрыхтавацца, але ён нахабна сядае да стола экзаменатараў і патрабуе, каб мы яго слухалі. Я пагаджаюся. Але пасылаю асістэнтку пашукаць выкладчыка, які пайшоў абедаць, якога я замяняю. Выкладчык затрымліваецца з невядомых прычынаў. Пазней высвятляецца, што ён забег у стол заказаў, дзе давалі курэй і кілбасу сервелат і доўга стаяў у чарзе. Мы з асістэнткай пачынаем слухаць. У аўдыторыю ўбягае сакратарка прарэктара па навучальнай частцы і суне мне пад нос шматок паперы, дзе напісана: Аксёнаў, працяжнік, 5. Я кажу афіцыйна, гучна: вы нам перашкаджаеце працаваць. Абітурыенты, што сядзяць з білетамі, выдатна разумеюць сітуацыю. Абітурыент Аксёнаў адказвае дрэнна. Я на ўсякі выпадак амаль стэнаграфую памылкі. Па-шчыраму трэба ставіць 2. Экзамен зацягваецца, зноў адчыняюцца дзверы, і ў аўдыторыю заходзіць намеснік старшыні прыёмнай камісіі, дацэнт з кафедры методыкі і гучна, але канспіруючыся, кажа на сваёй каструбаватай ангельскай мове: «Give him a 4». Ужо патрабуе хаця б 4. Не кажу не 4, а 3. І стаўлю 3. Як высветлілася, не трэба была абітурыенту Аксёнаву тая 5. Ён і з 17 баламі прайшоў бы як кандыдат у майстры спорту па гімнастыцы. Але ж інстытуцкае начальства старалася дагадзіць вышэйшаму начальству. Пасля маёй 3 выкладчыкаў расейскай мовы прымусілі паправіць сачынення з 4 на 5, каб зрабіць прыстойных 18 балаў. Увечары ў інтэрнат, дзе я жыў на выкладчыцкім паверсе, прыйшло некалькі падпітых дзецюкоў разам з тым майстрам спорту, што усоўваўся ў аўдыторыю. І вось, прыйшоўшы в інтэрнат, яны ў прысутнасці дзяжурнай па інтэрнаце пачалі мне пагражаць, што я адкажу за тое, што зрэзаў сына шэфа Міністэрства ўнутраных спраў, што за ім стаяць людзі ў пагонах і не раілі мне позна гуляць па вуліцах. Натуральна, гэта было непрыемна. Назаўтра я дабіўся прыёму ў рэктара, расказаў пра атмасферу на экзамене і інцыдэнт у інтэрнаце, сказаў, што буду звяртацца ў міліцыі, што маю сведак. Рэктар папрасіў мяне на некаторы час выйсці і пачакаць у прыёмнай. Потым паклікаў і працягнуў слухаўку, сказаўшы, што на тым канцы проводу бацька абітурыента Аксёнава. Бацька быў ветлівы, амаль выбачаўся. Сказаў, што той хуліган, майстар спорту, выдае сябе за прыёмнага сына Андрэя Макаёнка, вядомага драматурга, і плішчыцца да ягонага сына ў сябры. І, натуральна, сын пра тое заступніцтва яго нават і не прасіў. Раіў мне, але не прасіў, па-даросламу паставіцца да інцыдэнту. Пра пастаўленую мною 3 і ціск на мяне як экзаменатара, каб я не згадваў, такая была яго парада. Сам факт тэлефоннай размовы пэўным чынам змякчыў мой гнеў, і я абяцаў падумаць. Да таго ж рэктар, амаль без усякіх цітлаў, даў мне зразумець, што ад маіх паводзінаў будзе залежаць вырашэнне майго кватэрнага пытання. Кватэрнае пытанне – гэта значыць, што я жыў в інтэрнаце і стаяў на чарзе у ліку першых, што мне дадуць сапраўдную кватэру. На душы было нядобра. Я адчуваў, што адступаю ад крыштальных прынцыпаў, але калі мая адзіная сведка пагрозаў, дзяжурная па інтэрнаце, сказала мне, што не пойдзе сведчыць ні ў які суд, я зразумеў, што нічога ў мяне не атрымаецца, і ў міліцыю не звяртаўся. Гісторыя стала вядомая ўсяму інстытуту. Шмат хто падыходзіў, выказваў падтрымку маёй прынцыповасці на экзаменах. Выкладчыца расейскай мовы, якую прымусілі падвысіць на бал адзнаку за сачынення, расказала мне пра сваё прыніжэнне і плакала. Але большасць абыходзіла мяне як неразумнага скандаліста. Паціху ўсё вляглося, і я працягваў працаваць. Як я уладкаваў валютчыка ў Ін'яс.
Прыблізна праз год нячысцік зноў падрыхтаваў мне пастку, выкарыстаўшы амаль маю зброю. Жыць на 105 рублёў, які атрымліваў малады выкладчык, было цяжка. Кілаграм доктарскай кілбасы каштаваў 2 рублі 20 копеек, чаравікі прыблізна 30 рублёў. Таму усе шукалі які-небудзь дадатковы заробак. Афіцыйна выкладчыкам не раілі займацца рэпетытарствам, асабліва з тымі, хто збіраўся паступаць у наш інстытут. Аднак амаль усе гэтым займаліся. Я не быў выключэннем. Паводле сувораўска-кадэцкай традыцыі сваім трэба аказваць дапамогу. Я выбраў з розных прапановаў, у мяне іх было дастаткова. Адну не самую выгадную. Былога выпускніка мінскай сувораўскай вучэльні, назовем яго скарочана ЗЮ, якога паводле ягоных словаў камісавалі з вайсковага вучылішча праз захворванне шыйных залозаў. Выглядаў ён, праўда, выдатна. Працаваў фотакарэспандэнтам у дзіцячай газеце «Зорка», дзе галоўным рэдактарам была стрыечная сястра Кірыла Мазурава, тадышняга беларускага прэм'ера. І дзякуючы гэтаму ён быў забяспечаны дэфіцытнымі фотатаварамі, з чаго, як ён расказваў, меў неблагую капейку. Плаціў ён мне дакладна, нават вышэй сярэдняга, але не сказаць, што вельмі шчодра. Жыў ён разам з маці і бабуляй, бацька пакінуў сям'ю і завёў новую. Займаліся мы з гэтым хлопцам амаль год, звычайна ў яго дома, бо афішаваць рэпетытарства было непажадана, ён да мяне ў інтэрнат не прыходзіў. Веды былога сувораўца былі нашмат горшыя, чым колісь мае, ды і заданняў ён амаль ніколі не выконваў, казаў, што яго і так прымуць, як першаразрадніка па бегу на 100 метраў. Да і хадайніцтва ад Мазуравай будзе добрай падтрымкай. Мой вучань часта некуды нечакана знікаў. Казаў, што едзе ў Маскву па фотатавары. Па ганарар, як гэта сказаць, той заробак, які ён мне плаціў за рэпетытарства, я ездзіў да ягонай бабулі. За месяц выходзіла 25 рублёў, якраз бабуліна пенсія. Пішу гэта так падрабязна, таму што потым гэтыя факты будуць фігураваць у судовай справе. Прыблізна за паўмесяца да ўступных экзаменаў гэты мой хлопец сказаў мне, што ён павінен тэрмінова ад'ехаць з Менску і вернецца толькі к экзаменам, а грошы за ўрокі я змагу атрымаць ад бабулі ці маці. Я сам праз колькі дзён паехаў у ГДР на 2 тыдні перакладчыкам з групай настаўнікаў і ў час экзаменаў у Менску не быў. Вярнуўшыся, патэлефанаваў свайму вучню, каб даведацца пра вынікі экзаменаў. Яго дома не аказалася. Да тэлефону падышла бабуля, сказала, што ўнук паступіў, што па нямецкай мове атрымаў 5 і прасіла, каб я сам прыехаў па грошы, бо ён пасля экзаменаў адпачывае на поўдні. Я паехаў, забраў свае 25 рублёў, а праз 3 дні мяне выклікалі ў КДБ у якасці сведкі па справе групы валютных спекулянтаў, у складзе якой быў і мой вучань, не буду называць яго імя. Пазней я даведаўся, КДБ мне пра гэта не сказалі, што падчас ператрусу перапужаная бабуля памерла ад сардэчнага прыступу, паспеўшы сказаць і пра мой візіт за 3 дні да гэтага, і пра тое, што яна пазычыла мне 25 рублёў. Менавіта так было запісана «пазычыла». Можа, думала, што так будзе лепш для ўнука. Забегаючы наперад, скажу, што і ўнук пасля датэрміновага вызвалення з турмы загінуў пры незвычайных абставінах. Утапіўся як бы ад разрыву сэрца, купаючыся ў Камсамольскім возеры. Ён збіраўся ажаніцца з грамадзянкай ФРГ і выехаць у Ізраіль. Ягоныя бацькі былі яўрэі. Самога яго затрымалі ў гэты час недзе на поўдні пры скупцы валюты ў замежных турыстаў. Адбыўся судовы працэс, дзе я выступаў як сведка. Потым у газеце «Знамя юнасці» з'явіўся велізарны артыкул пра валютчыкаў з назвай «Угол падзення», дзе ў самым канцы, паміж іншым, цытавалася вытрымка шчаснага апределения, так гэта па-руску, «Час на определение суду на адрес Институту замежных моваў»,
з упамінаннем маёй персоны. Пісалі, што я займаўся за грошы рэпетытарствам з грамадзянінам такім і такім, і акрамя гэтага пазычыў у бабулі падсуднага 25 рублёў, якія не аддаў нават да дня выкліку ў суд у якасці сведкі. Праўда, там не згадалі, што бабуля была ўжо мёртвая. Падавалася ўсё так, што я як бы за 25 рублёў хабару уладкаваў валютчыкаў інстытут. Больше абсурду нельга было прыдумаць. У час прыёмных экзаменаў мяне нават не было ў Беларусі. Аўтарам артыкулы быў адказны сакратар Савецкай Беларусіі, спадар Міхайлаў. Імя не памятаю. Пазней ён быў памочнікам у прэм'ер-міністра Чыгіра, і мне прыходзілася сутыкацца з ім як амбасадару. Праз пэўны час я зразумеў, што ў той інстытуцкай справе я стаў хлопчыкам для біцця. Было і хадайніцтва Мазуравай, і захады інстытуцкай катедры фізкультуры, паколькі ён быў кандыдат у майстры спорту. Залічылі яго, гэтага хлопца, паводле льготнага спісу як спартсмена. Але інстытуту трэба было захаваць чысціню мундзіра і, як кажуць, прэрэагаваць на крытыку. Выйшла добрая нагода пазбавіцца ад неспакойнага выкладчыка. Я нават не асільны думаць, што КДБ тут нейк асабліва стараўся ці помсціў за інцыдэнт з Аксёнавым. Тое, што адбылося потым у інстытуце, можна безумоўна разглядаць як пэўную ідэалагічную пазнаку часу, параўнальную з парадкамі ў прэзідэнцкай Беларусі. Для звальнення выкладчыка праз дэтэрміновы конкурс паводле неадпаведнасці трэба быў дазвол прафсаюзнага сходу ці мясцовага камітэту. Быў пры савецкай уладзе такі лібералізм. Сходу не склікалі, а вырашылі абысціся месцкамаўскім рашэннем дазволіць дэтэрміновае правядзенне конкурсу. Да гонару членаў інстытуцкага месцкаму трэба сказаць, што амаль палова з іх дэманстравала нязгоду з тым, што першы раз не прыйшла на пасяджэнне. Для таго часу гэта быў учынак. Потым, калі ўсіх сабралі пад асабісты подпіс, на пасяджэнні да галасавання не дайшло. Людзі патрабавалі нейкіх доказаў маёй амаральнасці і ідэалагічнай няспеласці, бо мая прафесійная прыдатнасць была бездакорная. У працоўнай кніжцы я меў 3 падзякі. Сабралі мяском 3-й раз, на які мяне ўжо не запрасілі, і прынялі рашэнне прапусціць мяне праз дэтэрміновы конкурс. Пасяджэнне адбылося без належнага кворуму, прысутнічала зноў менш за палову спісавага складу членаў мясцовага камітэту. Потым я хадзіў са скаргай у абкам прафсаюзаў ВНУ, дзе юрыст сказаў, што закон парушаны, але ніякі суд маёй справы да разгляду не прыме, бо я фактычна хачу судзіцца з дзяржаўнай установай. І да таго ж усякія конкурсы – гэта не прэрагатыва суду і прафсаюзаў. Люмпен-пралетарскі рамантызм. Самае дзіўнае адбывалася потым. Ніякага конкурсу ніхто не склікаў, бо не было ні доказаў маёй віны, ні нават легітымнага дазволу прафсаюзаў. Я заставаўся дэ-юра выкладчыкам, атрымліваў зарплату, але месяцы 2 мяне не ставілі ў расклад і пасылалі ад аднаго начальніка да другога. Чакалі, што я добраахвотна пакіну інстытут. Слухаючы бясконцыя спачуванні сяброў і накручваючы сябе эмацыйна, я зацяўся і напісаў эпісталярны шэдэўр на імя галоўнага рэдактара маскоўскай газеты «Ізвесція», красамоўна цытуючы ў лісце вытрымкі з развагаў героя антысавецкага раману Дудзінцава «Не хлебам едзіным» і робячы пэўныя экстрапаляцыі ды абагульненні на беларускай глебе. Газета «Ізвесція» мела тады пэўны ліберальны імідж. Народ зачытваўся кранальнымі нарысамі Тацяны Тэс, дзе заўсёды перамагалі дабро і справядлівасць. Яна вела не калёнку, а цэлую старонку, прысвечаную сустрэчам з аўтарамі праблемных допісаў у рэдакцыю.
Фантазія малявала маю сустрэчу з ТЭС і вялікі падвал на 4-й старонцы газеты, дзе будуць апісаныя непрыгожыя ўчынкі адміністрацыі ім'язу і мае пакуты, пакуты старазапаветнага Йова і больш позняга Робін Гуда. Пачакаўшы з месяц, я патэлефанаваў у Маску на Пушкінскую плошчу, дзе месцілася рэдакцыя аддзелаў лістоў. Паведамілі, што мой ліст накіраваны прыблізна тыдзень таму ў карэспандэнцкі пункт у Менску. Уласным карэспандэнтам газеты па Беларусі быў тады таварыш Матукоўскі, вядомы драматург і журналіст. Пішу таварыш, таму што ён вёў сябе вельмі па-партыйнаму і на нашай першай сустрэчы, якой я дабіўся не адразу, абраўся маім крытыканствам адносна фармалізму ў выкладанні грамадскіх навукаў, пра што я таксама пісаў у лісце. На другую сустрэчу ён запрасіў мяне ў сваю кватэру на бранявы завулак і быў больш прыязны, нават гарбату прапанаваў. Падобна гэта было нешта накшталт службовага кабінету ў кватэры, бо выглядаў пакой трошкі па-спартанску. Матукоўскі паведаміў мне, што наводзіў даведкі па маёй справе, але нічога пісаць не будзе, бо тут толькі канфлікт характараў, а сацыяльна значнага тут нічога няма. Як чалавек, які мае досвед у падобных справах, ён раіў мне не так хваравіта рэагаваць на так званую сацыяльную няроўнасць і менш крытыкаваць кіраўніцтва, а больш моўчкі працаваць і дабівацца вынікаў. Ён абяцаў сустрэцца з рэктарам, калі той вернецца з Нью-Йорку, дзе ён быў на сесіі прадстаўніком ад Беларусі. А пакуль раіў спакойна пагаварыць з прарэктарам. Той нібыта абяцаў паставіць мяне ў расклад, але на ўмовах пагадзіннай аплаты. Вынікі такога пасярэдніцтва прэсы мяне не задавальнялі. Я ў тым жа зацятым стане скіраваў свае ступакі са спартанскага кабінету ў раскошную вітальню з паркетнай падлогай. Калі я залазіў у рукавы майго демісезоннага плашча, позірк спыніўся на 2 дыхтоўных паліцах у вітальні, што былі прымацаваныя да сценак злева і справа. На правай стаялі 2 аднолькавыя новыя спідолы. Гэта прымач, там быў даволі вялікі расцягнуты кароткі дыяпазон, па якім можна было слухаць замежныя станцыі. Дык вось я звярнуў увагу на гэтыя 2 аднолькавыя новыя спідолы і адна старога выпуску. А на левай паліцы ў вітальні было некалькі зімовых шапак з натуральнага футра. І тут ува мне загаварыў люмпен-пралетар, які спаліў апошні мост магчымага плённага кантакту з таварышам Матукоўскім. У маім наструненым вобразным уяўленні паўсталі відзішы мардатых партыйцаў у футровых шапках, і мяне прабіла кляцавай маланкай. Непрыстойна, як апошні люмпен, я сказаў усё, што накіпела на душы. Матукоўскага я натуральна абразіў, паказаўшы на ягоныя спідолы і футравыя шапкі і сказаўшы, што ён не можа адрозніць сацыяльна значнага ад выпадковага, бо ў яго вочы заплылі тлушчам, таму што ён корміцца з таго ж тлустага партыйнага карыта. Я параіў яму схадзіць у магазин галаўных убораў і паглядзець, як людзі душацца ў чэрвах па заячыя шапкі і пішуць на далонях хімічным алоўкам, як у канцлягеры нумар чаргі. Пасля гэтага таварыш Матукоўскі, пэўна, не хадзіў да нашага рэктара, каб паспрыяць майму лёсу. А можа, дзе і паспеў сказаць пра мяне і пра маё хуліганства. З таго часу на дублёнкі і футравыя шапкі ў мяне ўстойлівая клясавая алергія. Апагей своеасаблівага алегарычнага камізму з партыйнымі дублёнкамі і пыжыкавымі шапкамі я перажыў пазней, на пачатку 70-х. Гэта было, калі я перакладаў у час фестываля ў Мінску замежныя фільмы. У доме кіно, а потым у Драздах, на партыйных дачах. Падчас фестывалю нямецкага кіно я перакладаў, чаргуючыся з маскоўскім перакладчыкам, з монтажнага ліста фільм рэжысёра Эрвіна Штранкі «Zum Beispiel Josef», напрыклад, Йозеф.
Гэта быў фільм вытворчасці гедэраўскай студыі дэфа. Фільм не ішоў у адкрытым паказе, бо меў шмат брутальных і эратычных сцэнаў. На сакрытым паказе ў Драздах, дзе сабралася залатая моладзь беларускай партыйнай эліты, уся заля была апранутая ў дублёнкі і футравыя шапкі, хаця на дварэ стаялі толькі першыя лёгкія маразы. На гэтым вечары, як прадстаўнік Саюза кінематаграфістаў БДР, прысутнічаў вядомы рэжысёр Конрад Вольф, малодшы брат Маркуса Вольфа, вядомага шэфа знешняй выведкі Штазі. Ён жа малады сын вядомага драматурга-антыфашыста Фрыдрыха Вольфа. І была актрыса, выканаўца галоўнай жаночай ролі. Рэжысёр Вольф прыйшоў на сустрэчу трошкі пад градусам, а падчас паказу фільму, відаць, яшчэ прыняў каліва, таму, калі запалілі святло, ён выйшаў да мікрафона разам з выканаўцай галоўнай ролі, то паводзіў сябе, мякка кажучы, абсалютна нязмушана. Абвёўшы залю ў дублёнках і футравых шапках шэльмаўскім поглядам, ён, як бы ў якасці сяброўскага прывітання, шырокай усмешкай здзіўленага чалавека запытаўся: «Warum sind Sie alle hier uniformiert? Sind Sie Offiziere?» Калі перакласці, то это значыла: «Вы чаму ўсе ў уніформе? Вы што, афіцэры?» Я звычайна рэагую імгненна пры такіх перакладах, і ўсё, што гавораць замежнікі, агучваю без эмоцыяў, як робат. А тут раптам спрацаваў нейкі ўнутраны цэнзар. Не хацелася ўносіць дыскамфорт у залю. Я раўняўся на сваю ментальнасць, і я дыпламатычна закашляўся. Хер Вольф паляпаў мяне па спіне і з лёгкім акцэнтам сказаў тое самае па-расейску, згадаўшы яшчэ свайго брата і надвор'я. «Чаму вы ўсе ў аднолькавай форме? Вы афіцэры?» «Мой брат Маркус таксама афіцэр, важны афіцэр. На дварэ зусім цёпла. Трэба грэцца чаем, ха-ха-ха». Заля дружна, я б сказаў, на нямецкі манер загагатала, па-мойму, без усялякага пачуцця няёмкасці, а наадварот, з карпаратыўным гонарам. «Мы тут такія, ха-ха-ха, усе свае, ха-ха-ха». Пераступаючы чарговы Рубікон. Назаўтра я пайшоў у аддзел кадраў забраць працоўную кніжку і за асалодай аблаяў начальніка. Як сказаў наш беларускі класык, хоць раз добра агрызнуўся. І гэта частка майго беларускага шыболету, што набліжаецца да расейскага авось. Не дабыўшыся перамогі, хляпнуць дзвярыма і пайсці, пакінуўшы далейшыя складанасці на будучыню. Ат, неяк будзе. Свет не без добрых людзей. Забіраючы працоўную кніжку, я нават не паглядзеў, што мне там напісаў начальнік аддзела кадраў, адстаўнік Смершавец, з братнім украінскім прозвішчам Андрушчанка. Акуратненькімі літарамі і пяром з націскам, фіялетавым чарнілам упісаў ён мне той славуты артыкул 47В «ГЗОТ СССР». На мотавелазаводзе, куды я пайшоў пазней працаваць перакладчыкам, а потым інжынерам-патэнтазнаўцам, калі вучыўся ў Маскоўскім інстытуце патэнтазнаўства, на гэты запіс начальнік аддзелу кадраў, адстаўны палкоўнік з расейскім прозвішчам Палканаў, асаблівай увагі не звярнуў, толькі цёпла па-вайсковаму сказаў: «Хер з табой, работай». Тое ж было ў акадэміі навук і ў педінстытуце. Там начальнікі, праўда, не мацярыліся. Потым прыйшла перабудова і першыя хвалі адраджэння, і той мой чорны артыкул нават трошкі забранзавеў. Калі я ўжо быў дэпутатам Верхоўнага Савету і старшынём камісіі замежных справаў, а потым амбасадарам, дапытлівыя журналісты, што дакопваліся да драбніцаў біяграфіі інтэрв'яваных, часам былі схільныя стэрэатыпна трактаваць
некаторыя старонкі маёй біяграфіі як вынікі дысідэнцтва. Гэта слушна толькі ў той меры, што перадумовы некаторых падзеяў былі закладзеныя ў тадышняй ідэалагічнай сістэме. Нічога па-грамадску значнага я не рабіў. Я проста быў рамантыкам з задзірыстым характарам, які меў ад прыроды пэўныя здольнасці, але згледзячы здаровага сэнсу, рабіў часта дурны выбар. А калі-небудзь, як я ўжо казаў, нават з люмпен пралетарскім акцэнтам. Напрыклад, гэтага нядобрага запісу ў працоўную кніжку я мог бы пазбегнуць, калі б напісаў заяву пра звальненне паводле ўласнага жадання, чаго ад мяне адміністрацыя м'язу падобна чакала месяцы 2,5. Калі плаціла мне заробак за нівошта, не ставячы ў расклад маіх урокаў. Я ніколі не быў па-сапраўднаму лідарам. Я проста дзейнічаў паводле свайго разумення прыстойнасці, часцей адзін. Часам да некага далучаўся, калі нельга было не далучацца. Сорамна быць з некім у хаўрусі, калі той нехта гаворыць глупства. Рабіць публічна абагульненні, заклікаць, выказвацца безапеляцыйна па ўсіх праблемах, для гэтага трэба мець спецыфічны характар і талент. Перакладніцкія універсітэты. Першы жывы перакладнік. Першага жывога перакладніка я ўбачыў у раннім дзяцінстве. Это быў аўстрыяк з трохі смешным для нас прозвішчам Пут. Мы, праўда, не гаварылі перакладнік, а па-ветранска-вушацку пераводчык. Гэтае слова ўваходзіла ў наш дзіцячы ваенны слоўнікавы запас, як немцы, акопы, калючы дрот, самалёт, партизаны, фітфебель, аўчарка, снарад, гільзы і гэтак далей. Як немцы адступілі, з братам Толікам мы нават малявалі крэйдай на пакінутай немцамі блішанай вараўні бытавы сюжэт. Фітфебель піпку курыць, а пераводчык яблак есть. Гэта на нашай гаворцы. Твару перакладніка я не памятаю. Памятаю толькі акуляры, шнар на левай шчацэ і акуратненькая брушка, такое як капшучок, як мы казалі. Гер Пут быў добры, даваў нам жуйкі, цукеркі, але калі-небудзь мог і ўпсюрыць па лытках тоненькім прутком, які звычайна меў пры сабе. Аднак мы яго не баяліся. Жанчынам, якія чысцілі немцам на кухню бульбу, ён паказваў фота сваёй сям'і. Матка прыма, дочка прыма. Так запомнілі жанчыны і так пераказвалі. Перад адступленнем ён трымаў вестку, што сям'я загінула ад бомбаў пад Венай. Плакаў п'яны і гаварыў жанчынам: «Амерыкана, нібелунген верке, бум-бум-бум, і мая фамілія Капут». Пад Венай месцілася некалькі танкавых заводаў з рамантычнай назвай Нібелунгенверке, заводы нібелунгаў. З дзяцінства перакладнік уяўляўся мне нейкім незвычайным чалавекам, як бы з іншага свету. Як гэта можна разумець тое, што гяргечуць немцы і потым казаць гэта па-нашаму, ды яшчэ з нейкім нянашкім вымаўленнем і словамі. Гэта здавалася мне дзівам. Пазней я даведаўся, што слова герменэўтыка са старажытна-грэцкай мовы значыць тлумачэнне. І прафесія сапраўднага перакладніка набыла ў маім успрыманні найвышэйшы рэйтынг сярод гуманітарных дысцыплінаў. Крокі ў прафесію. Мне страшэнна падабалася ў сувораўскай вучэльні гуляць у перакладніка на уроках нямецкай мовы. Асабліва было цікава, калі выкладчык прыносіў на заняткі арыгінальныя нямецкія карты, салдацкія кніжкі, зольдатенбюхер, апісанне зброі, схемы. Вось ён, як бы сказаць, сябе так бы гуляў у нейкага вайскоўца і казаў: «Я фрэйтар, што значыць гэтыя 3 крыжыкі на правым беразе ракі?» Гэта ён або мы чынілі суворы допыт палоннаму немцу, паказваючы на пажоўклай трафейнай нямецкай карце адпаведнае месца.
Паступова пацешныя заняткі перараслі ў нешта сур'ёзнае. Сапраўдная практыка пачалася ў мяне ўжо ў канцы другога курсу ін'язу. Пісьмова мы практыкаваліся, перакладаючы тысячы, як гэта казалі, студэнтам менскіх тэхнічных ВНУ. Тысячы гэта, пэўная колькасць слоў тэксту з нямецкіх арыгінальных тэхнічных часопісаў, а не проста тэксты, якія складзены самімі выкладнікамі. Адпаведныя былі ганарары. Пасля грашовай рэформы 1961 году адзін папяровы рубель быў прыблізна такога памеру, як цяперашнія 10 рублёў Рэспублікі Беларусь. Каштарыс тэхнічнага перакладу тады мы складалі так. Кошт перакладу раўняецца колькасці папяровых рублёў, якія змесцяцца на агульнай плошчы перакладу. Такім чынам, за адну старонку часопіснага тэхнічнага тэксту з улікам прабелаў і лякунаў можна было зарабіць рублёў 15, што раўнялася кошту 5 кілаграмаў добрай каўбасы або 5 пляшак шампанскага. Перакладаючы ўрыўкамі, з адной старонкай спраўляліся за 2-3 дні. Пры гэтым у нас склалася нешта накшталт сярэднявечнага цэху ці карпаратыўнага прафсаюзу. Цэны трымаліся, былі цвёрдыя. Сярод выканаўцаў былі майстры і чарвякі. Працавалі брыгадным метадам. Чарвяк загадзя выпісаў са слоўнікаў значэнне тэхнічных тэрмінаў, а майстар фармуляваў сказы. Тэхнары, нашы контрагенты, таксама калектыўна збіралі грошы на разлік. Гэта быў наш першы досвед рынкавых адносінаў і працоўнай салідарнасці, якая спрыяла ўсведамленню уласнай прафесійнай годнасці. Праца вусным перакладнікам замежнікамі, акрамя пэўнага заробку і пашырэння лінгвістычных ведаў, давала нешта большае. Знаёмства з іншай ментальнасцю, мастацкай і палітычнай культурай, ладам жыцця. Спецыфіка перакладніцкай дзейнасці давала магчымасць параўноўваць, аналізаваць, самому чытаць замежныя першакрыніцы, а не спажываць стэрылізаваную партыйнымі талмачамі кашу, запханую ў ідэалагічныя прэзерватывы. І, натуральна, штурхала ў ціхае дысідэнцтва. Зусім маладым я пачаў разумець, што жывём мы як бы ў двух вымярэннях. У прыдуманых імі, вось гэта нашым нейкім тым высокім начальствам, і ў рэальным жыцці. Яны гэта дзяржава з ейнымі мардатамі, ружовашчокімі і кастурбавата-моўнымі паслугачамі, а мы гэта такія, як я. Самапазнанне праз чужы досвед. Праца з грамадзянамі ГДР з гледзяшча ідэалогіі была нескладаная. Будучы дысцыплінаванымі бюргерамі і маючы генетычна-гістарычную схільнасць паважаць кожную ўладу, немцы з усходу рэдка калі прымушалі перакладніка хвалявацца. Усё бачанае хвалілі, выконваючы устаноўку сацыялістычнай адзінай партыі Германіі. Пераймаць досвед СССР – гэта быў такі лозунг. Такія расцяжкі віселі тады ў ГДР паўсюдна. З заходнікамі было значна цяжэй. Памятаю, раннім летам 1962 году давялося працаваць з групай журналістаў з ФРГ на семінары з вельмі ідэалагічнай назвай «СССР будуе камунізм». Семінар праходзіў у таварыстве дружбы з замежнымі краінамі, што на вуліцы Захарова ў Менску, побач з ін'язам. У той час КПСС прадэкляравала вуснамі Хрушчова лозунг «Цяперашняе пакаленне савецкіх людзей будзе жыць пры камунізме». Акурат плакат з такім тэкстам аздабляў уваход у будынак таварыства. Канфузы і адкрыцці пачаліся адразу пасля ўступнага слова сакратара ЦК камсамолу БССР. Канферэнцыя была моладзевая. Мой падапечны журналіст, дарэчы, з даволі левымі поглядамі, правых журналістаў не запрашалі, захацеў высветліць, што значыць выраз «людзі працы». У той час у Беларусі і цяпер
КПСС кокетничала з рабочей клясой, супрацьпастаўляючы людзей труда праслойкі трудзяшчайся інтэлігенцыі. Лозунг дыктатуры пралетарыяту тады яшчэ не быў знесены канчаткова. Ён заставаўся у выглядзе такіх, як ужо тады ўяўлялася, палітычных рэліктаў. І вось гэты журналіст будзе пытацца: а што, мая праца не ёсць працай? А што, доктар ці цырульнік не працуюць? Потым падчас круглага стала выступаў малады кінарэжысэр з Беларусьфільму, які, распавядаючы пра ролю кіно ў фармаванні камуністычнага светапогляду, пэўна, каб прадэманстраваць сваю эрудыцыю, спаслаўся на перапіску Леніна з нямецкай сацыял-дэмакраткай Клярай Цэткін і працытаваў вядомае ўсім савецкім людзям выказвання. Правадыр, маўляў, гаварыў, што мастацтва належыць народу, яно павінна быць зразумелае народу. І вось калі гэты нямецкі левы журналіст пачуў гэта, ён страшэнна абурыўся і дазволіў сабе пасаж, які ператварыўся ў доўгі выступ. Я тады ўпершыню пачуў ад замежніка, што Ленін называў інтэлігенцыю гаўном, аднак датычна перапіскі Леніна і Цэткін малады журналіст зануда распавёў нам, анямелым ад сенсацыі, што гэты крылаты ленінскі выраз пра зразумелае мастацтва ёсць памылковым пераклада ліста Леніна 1922 года, які ён пісаў Клары Цэткін па-нямецку. І што ў савецкім ідэалагічным лозунгу няслушна перакладзена пасіўная дзеяслоўная канструкцыя. У поўным арыгінале было: мастацтва належыць народу. Народу трэба сапраўднае мастацтва, а не панем эт цырцэнсэс хлеба і відовішч. І далей Леніна цытаваў ён: народ павінен любіць і разумець мастацтва. Яно павінна будзіць у ім мастака і падымаць да высокіх пачуццяў. Пазней я спраўдзіў цытату. Журналіст казаў чыстую праўду. Ленін як грамаатвод. Зраблю чарговае адступленне ад канвы ўспамінаў. Гэты выпадак вельмі глыбока ўзрушыў мяне. Падчас першых гадоў хрушчоўскай адлігі мы ўсе прагнулі ленінскай праўды. У самвыдацце хадзілі неапублікаваныя ленінскія лісты да Сталіна, якія пазней з'явіліся ў асобным томе. Нават такія паўдысідэнты-шасцідзясятнікі, як Евтушенко і Вазнясенскі, на паэтычных вечарах, што збіралі сотні слухачоў, спавядаліся ў любові да Леніна. На паэтычным вечары ў нашай менскай філармоніі Андрэй Вазнясенскі з рыфмаваным прыдыханнем патрабаваў святых адносінаў да Леніна-праведніка. «Уберите Ленина с денег, так цена его велика». Ва ўяўным паэтычным дыялогу з Сергеем Ясеніным у тым жа будынку Евген Евтушенко скрушна заўважаў, што сволочей хватает не беда, нет Ленина, вот это очень тяжко. Захапленне Леніным паступова праходзіла, аднак і гадоў праз 20, напрыканцы 80-х, каб нешта праблемнае апублікаваць у дзяржаўнай прэсе, даводзілася выкарыстоўваць ленінскія цытаты як грамаадвод. Дастаткова згадаць дыскусіі ў літаратуры і мастацтве, калі галоўным рэдактарам быў там Анатоль Вярцінскі. Публікацыі пра мову, нацыянальную гісторыю, школу нярэдка падмацоўваліся спасылкамі на аўтарытэт правадыра. Інакш шмат чаго людзі б не прачыталі і не даведаліся. Это было разумна. Каб абараніць дысертацыю, у спісе літаратуры пад першымі нумарамі трэба было абавязкова некалькі пазіцый з класікаў марксізму-ленінізму, нават калі на іх не рабіліся спасылкі. Мне цяпер смешна чытаць піліпікі нашых маладых патрыётаў-дэмакратаў, якія абураюцца падобным канфармізмам папярэднікаў. Калі б не было разумных кампрамісаў, мы б не мелі такіх вучоных даследчыкаў, як Грыцкевіч Анатоль, Владзімір Конан, Адам Мальдзіс, гісторыкі Біч, літаратары Ліс, Рагойша, Сцепан Хусейнович Александрович.
Не маючы акадэмічнай ступені, цяжка было надрукавацца, выступіць на тэлебачанні, атрымаць лекцыйны курс. Цікава, ад каго б тады студэнты пакалення Сяргея Дубаўца пачулі б нешта нетрадыцыйнае пра Купалу, калі б, напрыклад, не было Олега Лойкі, які таксама вымушаны быў цытаваць класікаў марксізму-ленінізму, але напісаў вельмі добрую кніжку пра Янку Купалу.